Сымон Музыка. Паэма Якуба Коласа. Ад роднае зямлі, ад гоману бароў, ад казак вечароў, ад песень дудароў, ад светлых воблікаў закінутых дзяцей, ад шолаху начэй, ад тысячы ніцей, з якіх аснована і выткана жыццё, і злучана быццё і небыццё, збіраўся скарб, струменіўся няспынна, вясёлкавым ірдзеннем мне спяваў і выхаду шукаў адбітак родных з'яў у словах, вобразах, у песнях вольнаплынных. І гэты скарб, пазычаны, адбіты, у сэрцы перажыты і росамі абмыты дзянніц маіх мінулых, для вас, душою чулых, як доўг, як дар дае пясняр. Частка першая. На галіне пры даліне ліст на дрэве марна гіне, ліст зялёны ды ўмірае, ліпа матухна старая, ой, сыночка свайго скіне. Ён пахілы, ён нямілы, у сям'і не мае сілы, ты мне любы, што адметны, і браты з ім непрыветны, мусіць, лёс такі пастылы. Пад каронай, парасонам ліпы пышнай і зялёнай адзінокі колас жыта рос замкнёна і забыта, адарваны ад загона. Мілы браце, в чужой хаце не нажыць табе багацце, ліст сіротцы спагадае, і вясенька маладая для цябе у вечнай страце. Так мне трудно тут, няўлюдна, я тут гіну неабудна, ды твой, лісцік, лёс больш цяжкі. Ты ў сваёй сям'і без ласкі, бы не родны, а прыблудны. От ж хлопец урадзіўся, і ў каго ж удаўся ён, ну, куды ты ўтарапіўся, лепш бы ты не жыў, Сымон. Ой, няўклюда мухамора, грэх адзін з ім, адно гора. Не адзін раз чуў папрокі ад бацькоў сваіх хлапчук. А за што? За што нарокі? З-за чаго той злосны гук? І завошта б'юць малога і чапляюцца чаго? Ну, скажыце, што благога у тых забаўках яго? Хіба грэх складаць казанкі або песенькі? Чаму? Але ж гэтыя спяванкі так і чуюцца яму. Я насыплю горку жоўтага пясочку, правяду разорку беленькім кіёчкам, шу-шу-шу, пясочак, шурхнуў залаценькі, пясок мой дружочак, дробненькі, драбненькі, на пясочку зайкі кідаюць слядочку. Ой, якія байкі баюць мне пясочкі. Хіба ж грэх казаць пра гэта? Чаго ж сварацца бацькі? Песняй сэрцайка сагрэта, казкай ясняцца дзянькі. Мусіць, я дапраўды ліха, сам сабе казаў Сымон і чагось смяяўся ціха, ды спяваў, званіў, як звон, той стары, што са званіцы адбіваў таемны зык, ды каціўся за крыніцы і дзесь там жалобна нік. А ён слухае, Ні слоўка, бо застыне бы, засне, і сама сабой галоўка заварушыцца, кіўне у тахт нейкім дзіўным спевам, што звіняць вакол яго і ласкаючым павевам песціць, гойдае ўсяго. Аж захопіць дух блазноце нейкі радасны парыў, і ў самоце, адзіноце песні, байкі ён тварыў. У яго быў свет цікавы, свае вобразы, жыццё, і ў душы яго все з'явы сваё мелі адбіццё. Ён і рэха сваё кліча, і размову вядзе з ім. Меў яшчэ ён такі звычай гаманіць з сабой самым. На смех хлопца падымаюць: «Вось дурубала, даўбня!» І ў патыліцу штаўхаюць, бы не хлопец, а шчаня. А ён нават не заплача, толькі голову прыгне, як яго рука лядача неспадзеўна штурхане. Адбяжыць бядак у страсе, разважаць пачне тады. Можа, ён у гэтым часе натварыў якой бяды? Мо зняважыў ён старога, мо на ўсіх пайшоў адзін? І не ведае нічога, ні праступку, ні прычын, так і праўда, не падобны быў Сымонка да другіх. Гэта быў хлапчук асобны. У яго вачах жывых думка нейкая бліскала, уторопіцца, глядзіць, і на губках смех, бывала, заблукае, задрыжыць. Пазірае і унікае, так аддасца марам ён, ды знячэўку запытае: «Чаго, мама, стогне звон?» О, звон гэты быў цікавы, незвычайны звон, стары. Пра якія ж гэта справы ён там бомкае ў гары? Чаго так у засмучэнні будзе там тыя лясы? І Сымонка ў захапленні ловіць звону галасы. Бо як толькі звон зазвоніць, як завойкае ў вышы, адгукнуцца, загамоняць струны все яго душы. Сэрца ў хлопчыка заб'ецца, сам увесь ён задрыжыць, і сама душа, здаецца, услед звону паляціць. Так узрушыцца хлапчынка, і тады, нібы праз сон, штось мільгнецца на хвілінку, але што? Не ўцяміць ён і не можа даць назовы, што чуваць у тых званах, бо ўлавіць там сэнсу мовы, адгадаць яе не мог. Але чуў ён, чуў душою, сэрцам чуткім і жывым, у тым звоне штось такое, што жыло і ў ім самым. Ды ніхто не знаў тых струнаў, патайных ніцей душы, што злучаюць гук пярунаў з немым голасам цішы, бо і ў той цішы зацятай ёсць і голас, і свой твар разнастайны і багаты, поўны музыкі і чар. Бедны хлопчык быў загнаны, у бацькоў нялюбы сын, бо відочныя заганы і меў толькі ён адзін. Не такі, як усе дзеці, нейкі вырадак, дзіўны, нёс віну за ўсё на свеце, вінаваты без віны. З ім і дзеці не дружылі, не прымалі да гульні, і ў самоце праходзілі веснавыя яго дні. І любіў ён адзіноту, бо так лепей было жыць. Тут ён мог сабе в ахвоту песні петь і гаманіць. Вось улетку дык раздольна. Выйдзе з хаты ў поле, луг, цёпла ўсюды і прывольна, сонца многа, чысты дух. На каменьчык сядзе ў збожжы, ці не схіснецца і маўчыць, ловіць сэрцам спеў прыгожы, як жытцо загаманіць, як зазвоняць, заіграюць мушкі, конікі, жучкі і галоўкай заківаюць, засмяюцца васількі. Спеў у сэрцы адклікаўся, і так добранька было, што Сымонка сам смяяўся, всё смяялася, цвіло, заміраў тады хлапчынка, і здавалася яму, што ён знае, як травінка, сваю думае думу, што гаворыць жытні колас і аб чым шуміць ячмень, і чаго спявае ў голас мушка, конік, авадзень, што ў гары над срэбрам жыта пяе жаваранак той так прыгожа, самавіта. І за чым увысь блакіту ідзе ветрык пехатой, увысь тую, дзе хмурынкі над зямлёй плятуць вянкі? Ці ж не мілыя часцінкі, ці ж не слаўныя дзянькі? Замляваў увесь Сымонка, як увосень жураўлі крык музычны роняць звонка над прасторамі зямлі. Шнур жывы, загнуты крукам, ледь чарнеецца ў гары, і ўсё стада смелым гукам журавель вядзе стары. Плыўка, згодна ходзяць крылы, як адно, у такт адзін, пакідаюць край свой мілы, родны кут глухіх лядзін. Шур знікае, тоне ў багне мора сіняга нябёс, у прастор і хлопчык прагне, там другі, напэўна, лёс, і ён доўга нерухомы там стаіць і ўсё глядзіць у край светлы, невядомы, дзе знікала тая ніць вольных пташак на ўсю зіму. Ну, прашчайце да вясны, поле, неба прад вачыма, і ўжо крыкі не чутны. Так і жыў ён, гадаваўся, быў пры сцежцы той гарох. Сам з сабою забаўляўся, бегаў, бавіўся ў палёг і размовы вёў з жытамі, і складаў ён песні дню з матылькамі бы з братамі, час дзяліў свой і гульню. Несупыннай хваляй плыні за парою ішла пара і прабіла час хлапчыне гнаць у поле са двара. Ён праслухаў навучанку, як быць добрым пастухом, справіў пугу спавіванку, вузлы вывязаў гурком і пагнаў авечкі ў поле на папары і на ролі. Ён цяпер глядзеў больш стала, ён асоба, пастушок, нават права меў на сала і на цёплы кажушок. Добра ў полі. Волі многа і прастору шырыні, вабяць далі там малога, як прынадныя агні. Што ёсць там, за тым унь гаем, дзе зляглі нябёс вянцы? Новы край і край за краем, і краі ва ўсе канцы. І снуецца думка тая, каб пашырыць свой прастор. Думка ўсюды залятае, за сяло, за хвалі гор, і на хмаркі кіне вока, што як гусанькі плылі, запытае, як далёка тое сонца ад зямлі, як глыбок той прастор немы і ці мерыў яго хто. І адкажа па-сваему: «Вёрст, напэўна, будзе 100». І яшчэ было чым міла тое поле хлапчуку, гэта тым, што дзед Курыла там яго трымаў руку. Гэты дзед пастух гуртовы, слаўны дзед, дзядок, душа, гаваркі, мастак на словы, і любіў ён малыша. Не смяяўся дзед Сымонкі, не ўшчуваў яго, ні-ні. Частаваў свае скарбонкі, бавіў цэлыя з ім дні. Забяруцца ў цень пад грушу і гаворку распачнуць. Тут Сымонка сваю душу мог прад дзедам разгарнуць. Запытаць пра сёе тое дзедку добрага свайго, бо Сымон не меў спакою, всё цікавіла яго. «Дзедка, чуеш, во, спявае. Ці ж не чуеш, дзедка? Вунь». «Гэта здань твоя такая. Адхрысціся, хлопча, плюнь». «Як то здань? А ты паслухай». Дзед схіляе галаву, шапкай круглай аблавухай чуць не ўлазячы ў траву. «Не, не чую». «От то, дзедка, мусіць, ты зусім аглух. То ж спявае з кветкай кветка». Вочы вырачыць пастух, на Сымонку пазірае. «Ой, хітрэц, от то лайдак, чаго ён не выдумляе, бач, знайшоў якіх спявак. Хіба ж краскі не спяваюць? А які ўжо іх там спеў? Краскі голасу не маюць. Прыйдзе, пройдзе, ветрыку павеў, закалышуцца, не ўчуеш. Кінь ты, хлопча, мары сніць». «А, дзядуля, ты ж жартуеш, каб малога падражніць». «Ой, дзіўны ты, — дзед гаворыць і пакруціць галавой, а Сымон сваё гуторыць, гледзячы ўдаль прад сабой. «Дзед, зірні, куды-то хмаркі унідуць, ідуць як дым. Там так добра, вольна, ярка, а яны ідуць, ці ім надта горача ад сонца, ці іх гоніць хто адтуль, ці ім блага там бясконца? І скажы, дзядок, адкуль хмаркі гэтыя выходзяць?» «Эх, дзівак ты, — кажа дзед, — што за мыслі ў цябе бродзяць? Так утворан гэты свет. Грэе сонца, ходзяць хмары, носяць снег і дождж і гром. Ночкай вынікнуць стажары, бяздонныя амшары, зоркі высцелюць руном, ды на поўдзень ад паўночы шлях праложаць без прысад. А куды ён крочыць? Хто адкажа табе, брат? Вее ветер і сціхае, як увойдзе ў берагі. Па зіме вясна ўбірае твар зямлі, лясы, лугі, і прачнецца ўсё да звання, жыццё ўзбудзецца ў зямлі, і без нашага пытання колас вырасце ў раллі». Хлопчык слова не прароніць. Дзеду ў вочы ён глядзіць і галоўку чуць прыклоніць, не варушыцца, маўчыць. «Не, дзядок, не тое, дзедку. А Ты вось скажы, чаму ветер песні пяе ўлетку, плачаш жаласна ў зіму? Схамяніся, Бог з табою, Унь ужо аб чым спытаў, і круціў дзед галавою і плячыма паціскаў. Вось дык хлопец, скуль узяўся? Не, сапраўды ты дзіўны, ці разумным ты прыўдаўся, ці з уроды ўжо дурны? Не, з цябе, відаць, штось выйдзе. Кінь ты гэтую думу. Усё будзе ў сваім відзе, сам пазнаеш той чаму. Вось каб ты вучыўся змаля, кніжку ў рукі б даць табе. Дзед і хлопчык замаўкалі, кожны думаў па сабе. Раз Сымонку давялося чуць, як граюць дудары. І яму тады здалося, што да гэтае пары ён дзіцятка быў дурное, што не жыў ён, аблукаў, што цяпер пазнаў ён тое, чаго шчыра так шукаў. Слухаў хлопчык тое гранне, пад сабой не чуў зямлі, бо ў тых зыках чаравання спевы ўласныя плылі, струны сэрца ў ім дрыжалі, як дрыжыць блісканне зор у надземнай цёмнай далі, і музыкам падпявалі і ляцелі на прастору салодкім заміранні, ясным зоркам на спатканне. Дудары ўсё перайгралі, дальш у свет яны пайшлі, а ў душы яшчэ спявалі зыкі дзіўныя, плылі, разрасталіся і далёка душу вабілі сабой і няслі яе высока над гаротнаю зямлёй. Зыкі душу папаўнялі, і куды б ён не пайшоў, над ім гралі і спявалі дуды, песні дудароў. Разоў пяць губляў авечкі, шкоды ў полі нарабіў, здрасаваў шнуроў тры грэчкі, вератнік аўса прыбіў, і за тое ж дасталося ад суседзяў, ад бацькоў. Многа выцерпець прыйшлося папіханак, кулакоў. Толькі ж хлопчык не чуў болю, і не тым занят быў ён. Зыкі смутку, песні волі чуў хлапчук з усіх старон. І цяпер, як непрытомны, стаў на гонях і стаіць, як выгнаннік, як бяздомны, што не мае дзе схіліць галаву сваю сірочу, і надзей у ім няма. Сам хлапчук не знаў, што хоча, дзе, аб чым яго дума. Ён не ведаў, што з ім стала, сэрца поўніў нейкі спеў, думка дзесь не тут блукала, дух як бы куды зляцеў. Эй, Сымон, заснуў ці што ты, а? То ты, ах, мой дзядок. Дзе ж авечкі? Ой, блазнота, ну і дадуць табе, браток. Тут Сымон ахамянуўся, бегчы кінуўся кулём. Стой, куды ты, не ачнуўся, унь, авечкі, за аўсом. Збілі хлопца зусім з тропу. Як ён рух яшчэ схаваў, б'юць, як цэпам тым па снопу, дзед з сабою разважаў. Ну, што думаў, брат Сымоне? Ах, дзядуня, любы мой, дудары тут шлі сягоння. Як жа гралі, ай-ой-ой! Дудары, стары спытаўся. Ха, дык унь што? Пачакай. Ты, відаць, няпросты ўдаўся. Дам табе я нешта. Грай. Вось пакуль што, мой бядача, дудку дам табе я у дар. Ты музыка, брат, не інача, будзеш некалі дудар. Расхінуў тут дед халат ды з кішэні бакавушкі выняў дудку весялушку і зайграў на гэты лад: Свінні ў рэпе, свінні ў рэпе, парасяты ў грэцы, а музыка без языка каля печы трэцца. І яшчэ дед разоў пару спрытна пальцамі прабег. У Сымонкі ў вочках твару бегаў ціхі-ціхі смех. Ён, працягшы сваю ручку, вочак з деда не спускаў. На, Сымоне, мае штучку, грай здаровы, дед сказаў. Як бы дар які там з неба, дудку тую ўзяў Сымон. Намачыць яе, брат, трэба, галаснейшы будзе тон. Непрыхільны, як сіротка, не прыласканы нікім, ведаў хлопчык, як салодка жыць вось так з сабой самім. На Сымонку даўно ў хаце ўсе махнулі ўжо рукой. Не радзіцца б лепш дзіцяці з такой чуткаю душой, у куточках, дзе спрадвеку беднасць лютая гняце. Цяжка жыць у цемнаце, у знявазе чорнай, здзеку, дзе адбітак свой з-за хлеба накладае талака, дзе так пільна праца трэба, плечы моцныя, рука, дзе рот лішні на прымеце, і так топчацца сям'ёй. Лепш бы там не жыць на свеце деткам з чуткаю душой. І Сымонка чуў і бачыў, як крыўляліся дзядзькі, ведаў, што ў сям'і ён значыў. Нават родныя бацькі папракалі сына хлебам пры абедзе за сталом. Ён завала, ён не згрэба, ён радзіўся гультаём. Горка стане бедачыне, не прыхіліцца нідзе, тады толькі жаль астыне, як пажаліцца дудзе. На прыволлі, сеўшы ў полі, смутна стане хлопчык граць. Льюцца, таюць зыкі болю, аж калоцяцца, дрыжаць, ды заплачуць, затрасуцца, капнуць дробнымі слязьмі, то ў гару яны памкнуцца, то зноў нікнуць па зямлі і жалобна заміраюць немай жальбаю глушы, то зноў ціха зачынаюць гоман сэрца і душы. Ось глядзеце, здольна грае, як дудар той запраўскі, так галубкі выцінае, што рве сэрца на куски. Смутак ж неяк тых апране разагнуцца і стаяць, як Сымон на дудцы стане жальбу сэрца выяўляць. Так жа грае ён прыгожа, серп застыне ў іх руках і павісне жменька збожжа на разогнутых плячах. Але дудка замірае, як бы той дзявочы ўздых, і паволі заціхае у прасторах дзесь пустых. Граў Сымонка, а дзед слухаў і ківаў у тахт яму, як бы ён з вялікай скрухай думаў нейкую думу. Добра граеш. Хвацка граеш, дзед, ачнуўшыся, казаў. І вялікі талент маеш. Я, брат, зразу адгадаў, што музыкам ты радзіўся. Малайчына ты, Сымон, адно б толькі не пабіўся і ты сам, як той звон. Здрыгануўся хлопчык злёгку, к деду ціснецца бачком, такі шчупленькі ён, крохкі, вочкі ж бліскаюць агнём. І хлапчынка не стрымаўся: «Не, дзед, будзеш рагатаць, я даўно, дзядок, збіраўся деду нештачка сказаць, ды ніяк не прыбяруся, не асмелюся ніяк, смеху дзедава баюся». Эх, Сымон, от то дзівак, праўда, молада зялёна, ах, каб ты здаровы рос! Да сябе ўзяў дзед Сымона, за плячук яго патрос. «Ну, расказвай, кажы смела, мой музыка малады, што ў цябе там зноў наспела? Можа, песня для дуды?» Вось што ўперад я спытаю, дзед, ці чуе зямля боль, як па ёй саха крывая робіць боразны і роль? Як зямельку конік топча, ці баліць ёй, ці чутно? Мудра ты пытаеш, хлопча, просто слухаць мне дзіўно. Не, не чуе, бо не жыва. Хіба можа чуць пясок? Заўсягды зямля маўкліва, як не біе маўчок. Змоўк Сымонка і прыгнуўся, цень задумы на ім лёг, ён у думках зноў замкнуўся ды скуб траўку каля ног. Не, дзядок, а мне здаецца, што яна такі жыва, бо адкуль усё бярэцца: краскі, дзерава, трава, ўсё з зямелькі, дзедка мілы. Хто ж іх корміць, дарагі? Хто дае ім моцы, сілы, як, з чаго растуць лугі і чаго зямля так сумна познай восенню, зімой, і чаму прыветна, шумна і так весела вясной? Бо яна, відаць, штось знае, бо яна жыве, дзядок. Всё жыве і душу мае, краска, дрэва і жучок. Хто ж яго, Сымонка, знае? І не нам судзіць аб тым. Это справа патайная. Не мне розумам дурным гэты белы свет тлумачыць. Бо хто ж я? Сляпы мужик, бо твой розум далей бачыць. Мо ты ўпраўду глыбей унік, а стары ўжо, бач, дурнее, як за 70 залез. Ты зірні, дзядунь, чарнее, показаў хлапчук на лес. Пара хвоек так прыгожа, ты прыгледзься добра к ім. Ці не праўда, як не схожа одно дерево з другім? Тая хвоя, што пры полі, бач, стаіць, як важны пан, разгарнуўшы на прыволі свае лапы бы каптан. А другая, небарака, пахілілася на ніз, стан пагнуўся, як кульбака, і верх жудасна абвіс. А чаму? У іх дзве долі, лёс няроўнага жыцця. Ну, Сымон, не чуў ніколі, каб тваіх гадкоў дзіця ды так мудра разважала. Толькі ведаеш, браток, мне здаецца ўсё, што мала пажывеш ты, галубок. Бо не любяць свет і людзі, каб іх тайнасці пазнаць, каб заглянуць у іх грудзі і зняць тайнасці пячаць. Ну, а што ж ты мне, старому, думаў хлопчыку, сказаць? Тое, дзетка, што нікому, табе толькі можна знаць. Дзякуй, хлопча, за ўвагу, надта рады, мой каток, сядь бліжэй, а я прылягу, бо штось ные трохі бок. Хе-хе, брат, адспявана моя песня. Ды пора, всё нутро ўжо папсавана, чуць, трымаецца кара. Застагнаў дзед, кладучыся, лёг, шчаку рукой падпёр. Смерць падходзіць крадучыся, як да стада воўк з-за гор. Ты, Сымон, баішся смерці? Не, сапраўды гавару, я б хацеў скарэй памерці. Дзед, памрэш, і я памру. Жыць табе, мой хлопча, трэба. Ты малы яшчэ, дзіця. Расквітнее твоя глеба, прыйдзе час твайго жыцця. Уміраць хоча старэча. Смейся з гэтай гаманы. Ды ў той момант дзесь далеча ціха бомкнулі званы. І між імі звон пабіты, той надтрэснуты стары, зыкі смуткам апавіты, млеюць жаласна ў бары. Вось цікава, аб тым звоне я і хацеў апавядаць. Ну, кажы, кажы, Сымоне, бо цікава гэта знаць. Песня аб званох. Гудам, звонам срэбна-медным звоняць звоны на званіцы, звоняць звоны ў час дзянніцы над вячэрнем ясна бледным, звоняць звоны галасныя. Іх віталі сонца косы, агнявыя пасмы стрэлы, нёсся звон іх у свет белы, плыў іх гоман пад нябёсы у пустэлі патайныя. Срэбралітаю расою іх віталі краскі травы, промень ясны і ласкавы у той росцы ззяў красою і вясёлкам ткаў кароны. Так званілі тыя звоны. Меж званамі на званіцы быў адзін звон незвычайны. Меў ён голас разнастайны, чараў дзіўныя крыніцы і размовы нейкай тайны. І быў сэрцам ён чуллівы, срэбраструнны, златагукі, успрымаў ён радасць, мукі, то маркотны, то шчаслівы, як пакажа час разлукі, як павене міг спаткання, і ніколі не маўчалі струны гуды звона тога. Неба шыр, зямлі разлога, залатыя сонца далі на яго адбітак клалі чары дзіўнага спявання. Аклікаўся ён і громам неба, плыні віхрабежнай, буры чорнай і мяцежнай, і слядкам над Божым домам ад хмурынкі беласнежнай. Ён зліваўся ў тон суладны шумам лісцяў і травінак, спевам красак і былінак, на ўсё чулы, успагадны і прыемны быў спамінак. А ў час ночы глуханемы, калі месяц блеск свой кіне. У твар ночкавай пустыні, і пад вэльмам ціхай дрэмы зоры высуплюць бы іней. Ажываў ён, і чароўна гралі струны яго самі, і іх спевам, галасамі месяц цешыўся бязмоўна з хорам зор і небясамі. А калі званар, бывала, залатыя ўзбудзіць струны, тады хмарка свае руны ніжэй к долу апускала, каб спявалі ў іх пяруны. Ды маўчаў прастор бяздонны, навакола ўсё нямела, бура ўзняцца там не смела, бо мінута песень звонных дабратою сэрцы грэла. Так званіў ён, так ён клікаў, каб пазнаць дабро адзіна, каб айцец не крыўдзіў сына, ды для гэтых яго зыкаў не прыйшла, дзядок, часціна. Кожны раз, як свет здзіўлёны слухаў спеў той з заміраннем, праразлівым бразгатаннем спеў яго глушылі звоны і сціхалі з насмяханнем. Ім зайздросна дзедку стала, што меў дар такі звон гэты і што свет, у цьму адзеты, тая песня асвятляла, як і сонца светліць кветы. І заглушан быў званамі гэты звон, вяшчун прарочы. Не трывожыць ён больш ночы, цьмы залеглыя над намі, каб узвысіць лёс сірочы. У няроўным тым змаганні надарваўся звон чуллівы. Змоўклі песень пералівы, зноў пануе бразгатанне, пустазвонаў клік фальшывы. І смуткуе звон разбіты аб тых песнях разнастайных, што ў прасторах у бяскрайных зоры слухалі сукрыта, каб пазнаць іх сэнс патайны. Але голас праўды, згоды не замрэ ў душы ніколі. Будзе клікаць ён даволі, будзе ў сэрцы жыць заўсёды, як той вобраз лепшай долі. Нікла жыццё ў шумным лесе, агаляўся твар зямлі, і ляцелі ў паднябессі звонкім крыкам жураўлі. Восень ткала ўжо красёнцы мяккай чырвані ў лістах, восень спеў вяла бясконцы, з ветрам ходзячы ў кустах, восень прала кужаль тонкі, павуціння белы лён. Восень шэрыя заслонкі моўчкі клала на адхон. Восень шла ў сырым тумане, восень клыгала ў гары, восень песні пела зрана, восень ныла ў вечары. Восень слала дзень свой хмурны па падатак у лясы, каб на долы стол хаўтурны там заслаў ёй абрусы. Ішоў зранку дзень пануры, ахінуўшыся ў імглу, вочы шэрыя прыжмурыць і міргне вятру арлу. І падыме ветер спевы, захітаюцца лясы і даюць падатак дрэвы, лістам сцелюць верасы. Адзін верас і красуе, там чуваць яшчэ жыццё, а той ветер ліст драсуе, размятае бы смяццё. Глухла поле, замірала, як бы дух пранёсся злы, і ў задуме пазірала даль з-пад шэрае імглы. Так на дзетак глядзіць матка, як расходзяцца яны па ўсім свеце з роднай хаткі на мяжы свае вясны. Нейкім жалем павявала ад аголеных палёў, ад шнуроў тых, дзе, бывала, нёсся шолах каласоў. Там цяпер ралля чарнела, глыбы ўскопанай зямлі, і па кошу сеткай белай павуцінкі заплялі. Пад агульны смутак гэты граў Сымон цяпер адзін. Граў прашчанне жыццю лета, спеву радасці далін. Граў разлуку з дзеткам мілым. Дзед не ўздужаў далей жыць. Пад крыжом, пад тым пахілым, дзетка друг яго ляжыць. Нейк нежданна смерць скасіла, хоць даўно яна, як цень, шла за ім, свой міг сачыла і забрала ў ясны дзень пры ўсіх людзях сярод поля, як ён трошкі прыкархнуў. Згас стары дзядок без болю, раз ці два адно зяхнуў, перацёр век дзед бязродны, ціха жыў, цішэй сканаў. І ніхто ў пясок халодны слёз гарачых не раняў і не плакаў над труною. Быў пастух, цяпер няма, і халоднай цішынёю агарнула яго цьма. Толькі ў часе пахавання, як закопвалі труну, горкі смутак развітання вскалыхнуў душу адну. «Дзедка, міленькі дзядуня, нашто ты памёр, нашто? Хто ж мяне цяпер прыгорне? Хто мне слоўка скажа, хто?» Прытуліўшись пад крыжамі, ціха хлопчык галасіў. Стук каменьчыкаў нажамі біў яго і дух гасіў. Пахавалі і накрылі, бомкнуў звон разы са два. А на лета на магіле быльнік вырасце, трава. І цяпер вастрэй Сымонка адзіноту ў сэрцы чуў, нейкі смутак бы пялёнка моцна душу агарнуў. Гляне ён вакол на поле, там груша, там лясок, а там жоўценькі пясок, а дзядка не ўгледзіш болей, ён памёр. І што з ім стала? Дзе ж падзеўся яго дух? Ці душа в зямлі прапала, як агонь згарэў і стух? Ці яна па свеце ходзіць, як туман які, адна, і спакою не знаходзіць, і нікому не відна? Смерць, жыццё, дзіўно ўсё гэта. І нашто жыць? Каб сканаць? Смерць прыйшла, і песня спета, і прыложана пячаць. І няўжо не будзе следу, жыў на свеце ты ці не? Смуткаваў хлапчук па дзеду і з ім бачыўся у сне. А багацце, што дзед справіў за век доўгі, скрыпку, смык, ён Сымону всё оставіў. Ты, музыка, чараўнік, грай жа, дзеткі, скрыпка важна, смутак ты ёй свой вальеш, і душа заплача кажна, як ты смыкам павядзеш, бо хто Хто ў горкай паняверцы крыж нясе свой, жывучы, у таго ў людское сэрца ёсць праўдзівыя ключы. Грай жа, хлопча, і старога ты хоць раз успамяні. Бо мне жыць, браток, нямнога, мае злічаны ўжо дні. Скрыпкай збудзеш сваё гора, з ёю ты ўжо не адзін, скрыпка — хлеб твой і апора. Дык шануй яе, мой сын, скрыпка верна ўсім служыла, каб і ты ёй верны быў. Гаварыў пастух Курыла, як духоўніцу рабіў, і цікава была скрыпка, як бы у ёй быў хтось жывы. Мнагаспеўна, звонна, гібка бы выказвала словы, як па струнах смык, бывала, ручка здольная вяла. Добра гэта скрыпка грала, і звенела, і гула. Рад быў хлопчык, дар вялікі, неспадзеўны то быў дар. А Сымону лёс музыкі усміхаўся ў сонцы мар. Ён са скрыпкай неразлучны, не спускае яе з рук, а ў час вольны і спадручны граў і цешыўся хлапчук. А як часам горка стане, ці засмуціцца чаго, скрыпку вспомніць, сонца гляне, асвятляючы ўсяго. І што ён не ўчуў бы толькі, і пальецца з-пад смыка гоман песні, віхар полькі, вір бурлівы казака. Ось глядзі, музыка новы, і які яшчэ скрыпач, спрытны, здатны, адмысловы, звузел сам. А ўжо пабач. На Сымонку і дзяўчаты паглядалі цікавей, ім пацешыць сэрца ў святы запрашалі ласкавей. І Сымонка падбародку дар старога дзеда браў, ды, прысеўшы на калодку, каваля кадрылі граў, спрытна пальчыкі хадзілі, смык то плаваў, то лятаў, дружна струны гаманілі, бы іх віхар калыхаў, то разгульна і шалёна, то спакойна ледзь чуваць. Нават дома на Сымона сталі іначай пазіраць. Ну што ж, хлопец не загіне, маці думала аб ім, можна будзе жыць хлапчыне скрыпкай, талентам сваім, падзаробіць і на хату, дапамогу сваю даць, хоць не будзе тае страты, хоць малую нясе часць. Бацька хоць не прызнаваўся, ды таксама трохі мяк, калі часам даставаўся з-за сынка увагі знак. Ды Сымонка неахвотна граў кадрылі, кавалі, біў ён больш на лад маркотны, дзе пакутаю зямлі аддаваўся спеў гаротны, слёзы жаласці цяклі, і дзе чуўся жаль, уціскі, крыўда, гора бедака, бо свет смутку болей блізкі быў для сэрца хлапчука. Час падходзіў за Пакровы. Ветер ліст з лясоў атрос і на поле сваяковы кінуў злёганьку мароз. Агалела поле, знята збажына з яго даўно, глуха, пуста і зацята, і нікога не відно. І ціхутка быў магіле, звіс нязрушана туман і свае валокны крылля абапёр на той курган. Адзінотай пустэчай всюды веяла з палёў, нейкай млявасцю старэчай аддавала ад лугоў. Жыццё ўнікла, быў у жалобе. Неба цьмілася, зямля, толькі ў руневай аздобе вочы песціла ралля. У такі час наш музыка пасвіў статак авечок. Ціха, глуха, ані зыку. Сеў пад хвойкай пастушок, а авечкі рунь шчыпалі каля лесу тут адны, ды трывожна пазіралі і пужаліся яны. Але іх такая ўдача: з глупства пудзяцца, бягуць, камень, хвойку, куст убачаць, капыткамі землю б'юць. І Сымонка з іх смяяўся: «Вось дурныя! Куст ім страхам паказаўся». Пад гаворку пастуха заспакойвалася статка, і час зноў праходзіў гладка. Але сёння надта путкі штось авечачкі былі. «Ну, што з вами, мае шуткі? Што вы ў головы ўзялі?» — гаварыў Сымонка з імі, ды і самога страх шугаў, і трывожна ён вачыма поле, хвойнік азіраў. Ці не воўк іх тут пужае? Толькі так памысліў ён, і затросся ўвесь Сымон. Воўк з ядлоўцу вылятае ды ў авечкі проста садзіць злы раз'юшаны быкат, і дзе хлопцу з ім тут зладзіць, бо такі драпежны гад. Пасць разяўлена зубата, сам вялізны, сівы, хіп адкочан, шэрсць узнята, нават клык відаць крывы, вельмі страшны з галавы. Драпанула раптам статка, аж па полі пайшоў грук, а ён хоп за карк, лапатку ці за горла і каюк. Воўчым зубам чуць кранецца ці грудзінай дасць у пол, ні адна не страпянецца, трупам кінецца на дол. З немым крыкам перапуды хлопчык кінуўся туды: «Га, ага, ты га, паскуда! Людзі, воўк, сюды, сюды!» Разагнаў усіх звяруга, трох на месцы палажыў, а баранчыка схапіў і панёсся ў лес зладзюга. І такі быў страх блазноце. З крыку ён зусім ахрып, перасохла хлопцу ў роце, і язык яго прыліп. Не мог вымавіць і слоўка, пабялеў, як той папер. Ох, нагнала ліха воўка! Што ж рабіць, чыніць цяпер? Страх і жаласць агарнулі, плача горкімі слязьмі. Людзі гэты плач пачулі, з лесу едучы з дрыўмі, і на крык хоць беглі жыва, ды не ў пору ўжо прыйшлі. Пазбіраць авец пудлівых толькі хлопцу памаглі. Гнаў Сымонка рэштку статка, а самога страх шугаў. Не даруе яму татка, што авец не ўпільнаваў. Чула сэрца, што праборкі і папругі не мінуць, што скрозь столь убачыць зоркі, як на джэгі зададуць. А аб тым, што ён не вінен і не думаў хлопчык тут, хіба ж быў яму адчынен справядлівы бацькаў суд? Але ж не, ён скажа: «Тата, крукам я стаяў, глядзеў, ды знянацку воўк пракляты, як той віхар, наляцеў, я гукаў, ахрып ад крыку, га!» Ён голас тут падаў, ды ў яго хрыпаты, дзікі голас з грудзяў вылятаў. Толькі ж дома не павераць. Ох, раскоціцца там гром, не хацеў бы ні вячэраць, ні паказвацца і ў дом. Ішоў хлопчык у трывозе, замаркоціўся, прыціх, а прад ім вязлі на возе трох авечак нежывых. Вот сяло ўжо недалёка, затрымаўся ў полі ён, унь іх хата, і высока шэст убіт каля акон, вось спыняюцца мужчыны і авец у двор нясуць. На спатканне ім з адрыны два дзядзькі яго бягуць, штось гавораць, там і маці, людзі сыпнулі туды. Ну, прапаў ты, Сымон, браце. Ой, бяды будзе, бяды. А вось чэша дядька Юрка. Добра выпасвіў авец, дзе ж баранчык? Ось і шкурка, ось і мяска. Маладзец, страты добрая палова. Скубяну, дык скубяну. І больш дядька ані слова, толькі поглядам кальнуў, сам пагнаў у двор авечкі, а Сымон адзін зусім, торбу звесціўшы праз плечкі, ідзе воддалек за ім, ды маўклівы бы, акуты гэтым горам і бядою і бязмернаю жудою да зямлі быў дух прыгнуты. Вось і дворык іх, і хата, людзі ў весніцах, дварэ, шуму гоману багата, нейкі рух усіх бярэ, а туман і мгла пустая цяжка звісла над сялом. Хлопчык цьмяна памятае, што тварылася кругом. Так, абрыўкі з'яў малюнкаў, слоў, не звязаных нічым, недарэчных вырахункаў, всё вілося перад ім. Але ўсе ж папарываны. Ты ж чаго глядзеў, дзе быў? Вужу, гадзе шальмаваны, лепш цябе б ён задушыў. Бацька ў роспачы, у злосці кінуў жмут калючых слоў: не, чакаць няма мілосці. Але ён на ўсё гатоў: будуць лаяць, няхай лаюць, будуць біць, няхай і б'юць, тыя грозьбы не пужаюць і не кратаюць нічуць. Усяму, усім старонні. Ён стаіўся ў кут адзін, ён не быў пустым бяздонні, стаяў некалькі часін. Што стаіш там, як закляты? Гора ты нам не дзіця, кажа маці, ідзі ў хату, недапека ты, куцця. І ўздыхнула, мусіць, матцы шкода стала бедака. Трэба ж к сыну хоць азвацца, а ідзе бацька з хлевушка, ён узбураны, сярдзіты, бровы сунуты на нос, годзе ўжо па нас. Не біты. І так розум ён растрос. Вон адгэтуль, каб і смуроду мне твайго тут не было. Ты што дзень мне робіш шкоду, за цябе і на сяло паказаць мне брыдка вочы. Бяры скрыпку, смык і вон. Ідзі з дому куды хочаш. Больш не сын ты мне, Сымон. Хлопчык, змешаны з гразёю, з дому выгнаны, стаяў каля пуні пад страхою і ў мрок ночы пазіраў. Ён не плакаў, зніклі слёзы, яны все на дне душы. А дзесь ветер вербалозы над балотам варушыў, а ён глух, не чуў нічога. А куды ісці, да кога? Ён не меў нідзе нікога. Хто б схіліўся да яго? Пастаяўшы, хлопчык рушыў, пералез знаёмы плот, скрыпку ўзяўшы, і патрушыў уперод, і ўсё ўпярод. Трэба, бацька, ведаць меру. Хіба так ён вінават? Дзе яму даць рады зверу? Ідзі, кліч яго назад. Сэрца маткі не ўтрывала. Хлопец страху пабялеў, перапудзіўся немала, за дзень гэты пастарэў. О, Няхай там паскавыча, не, дзе дзенецца, не ідзі. Змерзне, сам нябось прысмыча. Сядь ты лепей і сядзі. Толькі ж маці не ўсядзела, выйшла ціхенька на двор. «Дзе ты?» — клікнула нясмела. Неба цёмнае без зор непрыветна пазірала, тьма холодная маўчала, матцы кідала дакор і папрокі ёй за тое, што пакрыўдзілі сынка. І за што? За так пустое, ці ж ухіліся ваўка, хлопца выгнаць проціў ночы. О, Сымон! І ціха зноў, і глядзяць дарэмна вочы па куточках між платоў. Выйшаў бацька. «Ідзі ў хату, не туляйся, то дам, чуеш? Слухаць трэба тату. Што хаваешся ты там, нябось бачу». Ды нічога ён не бачыў і не чуў. А мрок багна строга, строга неба, землю агарнуў. Бацькаў гнеў даўно мінуўся, як не страшыў, не гукаў, ды Сымонка не вярнуўся. Слыху голасу не даў. Частка другая. Калі вясною над зямлёю раняла сонейка праменні, яно сказала ім тады: «Ляцеце, промені, туды, на баль мой выклічце стварэнні, удыхнеце дух ім малады, цяплом сагрэйце і каменні, няхай зямля на ўсе лады спявае радасць адраджэння, няхай там знішчыцца суценне, адбітак смерці і жуды». І косы тыя агнявыя, свайму пакорныя закону, ляцяць з нязмераных вышынь, і жыватворна іх плынь зняла цямраную заслону, зацяты сон нямых пустынь. Выходзь, зямля, свайго прыгону, развей ты сон і чары скінь, і ткуць праменні ёй карону свайго надземнага амбону, яе вянчае неба сінь. Адна палоска сонца коска каля пустэлі пралятала, сустрэла хмарку на пуці. «Спыніся, промень, не ляці, сагрэта ўжо зямная гала, мяне ты, промень, асвяці». Яна ад холаду дрыжала і нікла ў жудаснай муці. Праменю сонца шкода стала прыгожай хмаркі, што ўмаляла ёй косы сонцам заплясці. І ён спыніўся і скланіўся перад няшчасцем хмаркі Божай. Яна адна, навокал жуд, пякельны холад, мрок і мут, і кінуў промень блеск свой гожа, нібы стварыў ён з ёю цуд. Заззяла хмарка так прыгожа, што хто не бачыў яе тут, звесці вачэй з яе не можа. Ён з ёю дзеліць падарожжа, але завуць яго на суд. За што? За тое, што святое парушыў сонца прыказанне і, не дасягнуўшы зямлі, куды ўсе посланы былі, каб знішчыць цьмы там панаванне, адстаў свавольна ад сям'і, разліў свавольна сваё ззянне у цемры хмарчыннай раллі. Блукаў жа ты ў пустой далі. Ён быў асуджан на выгнанне і на бясконцае блуканне паміж нябёсаў і зямлі. Ноч над светом панавала. Поле жудасна маўчала і халоднай цішынёй непрыветна сустрачала тых, хто скрыўджанай душой смутак нёс свой, сваё гора у свет гэты, гэту даль, каб рассеяць на прасторы слёзы горкія і жаль, і ў дарозе між крыжамі гэты жаль узгадаваць, потым песнямі, слязамі людзям зноў яго аддаць. Шоў Сымонка на спатканне змроку, цемрадзі палёў, у круг гора і блукання, мусіць, лёс яго павёў. І ён шоў, куды? Не ведаў, ды аб тым і не пытаў, пад убогі крыжык дзедаў неўзаметкі прыблукаў. Тут ён толькі схамянуўся, стаў патрошку разважаць, путка ў страсе азірнуўся. Глуха могілкі маўчаць. Ён прысеў на край магілы, скрыпку збоку палажыў і заплакаў. Дзедка мілы, ты адзін у свеце быў, да каго я прыхіляўся. Ты адзін мяне не гнаў і не крыўдзіў, не смяяўся і ў нядолі памагаў. Голуб сівы мой, ачніся, пашкадуй мяне, дзядок. Плакаў хлопчык, і ліліся градам слёзы на пясок. Плача бедны, прычытае, вуха к долу прыхінае, ды маўчыць зямля сырая, і ў зацятай цішыне прычытанне замірае. Змогся хлопчык, абяссілеў, толькі ўсхліпваў ды ўздыхаў. Ён слязамі жаль свой выліў, смутак імі спаласкаў. І яму так лёгка стала, як бы што яго ўзняло і так ціханька гайдала, і так лёганька нясло. Вось узняўся над крыжамі і паплыў, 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 толькі ветрык за вушамі ціха-ціха захадзіў. А ён дальш усё нясецца, хмаркі гоняцца за ім і смяюцца. Ён смяецца смехам радасным такім, а над імі сонца зяе, іх цалуе, як дзяцей, і праменні пасылае сустрачаць сваіх гасцей. Лёгка, вольна і лагодна, бы на крыллях светлых мар, ён лятае так свабодна у клубах купчастых хмар. Але раптам стала змена: у багне пустых глыбінь бурнай плыні коціць пена, і чарнее неба сінь, нікне сонца ў чорным муту. Хмаркі спуджана бягуць, і з мінуты на мінуту свет затопіць тая жуць. А ён больш ляцець не можа, страх яго апанаваў, толькі ж чуе: гэтак гожа хтось на скрыпцы зайграў. І вярнулася зноў сіла, страху скінуты гужы, азірнуўся: зноў магілы і пахілыя крыжы, а на прыкладзе драўляным бачыць сівенькі дзядок, дзед Курыла, у бель убраны, галаву схіліў на бок і ўсё грае. Ды так гожа, як ніхто яшчэ не граў. Ці не дзедка з падарожжа небу скаргу пасылаў за дзіцятка, што марнее без прызору, без бацькоў, што не песціць і не грэе ласка мацеры, братоў? Слухаў хлопчык спеў нязнаны і не спеваны нікім, і гаілись сэрца раны, нікла крыўда перад ім. А дзед грае. Смыкам водзіць, плачуць струны і дрыжаць, і такую жальбу родзяць, што ніхто не мог стрываць. І крыжы на дол прыпалі, і схінуўся верх лясоў, і граць дзеду памагалі хорам згодных галасоў. А Сымонка, як прыкуты, не мог пальцам возварухнуць, не мог гэтых чараў путы ні разбіць, ні адхінуць. Толькі ж чуў, што не ўздужае, да і не схоча далей жыць, бо то дзедка выклікае яго душу супачыць. Вось-вось ён ужо канае і ўжо чуе смерці ўзмах, ён не плача, не ўздыхае, і яго не пашыбае ані жаласць, ані страх. Ды ў той час, калі, здавалось, дух яго ўжо пакідаў, дзіва новае зноў сталась. Дзед у скрыпку улез, прапаў. І сама ўжо скрыпка грала, покі лопнула струна, а як лопнула, прапала сну праявіна мана. Здрыгануўся, прахапіўся, галаву падняў Сымон. Это ж толькі сон мне сніўся. І галоўку звесіў ён. Азірнуўся, скрыпка збоку. Праўда, лопнула струна. То ж сапраўды ненарокам, аж яшчэ гудзе яна. Страшна, сцішна хлопцу стала, увесь тросся ён, дрыжаў, песня ў сэрцы не змаўкала, смутак, гнеў у ёй гучаў, скрыпку ўзяў ён, азірнуўся, страх пашыб яго мацней. Тут ён боязна прыгнуўся, ды з тых могілак барзджэй бег, пудліва азіраўся, ды зноў бег па камянёх, толькі ў полі затрымаўся, пастаяў на растанцох пад тым крыжам, дзе дарогі секлі следам сваім след, ды праз нетры і разлогі беглі дальш у белы свет. Гэй, дарогі ў край шчаслівы, гэй, дарогі паясы! Колькі ножак пранеслі вы праз аблогі, праз лясы! Гэй, дарогі, ніці кросна, тканкі кола і зямлі! Як зацята безгалосна паўзверх долу вы ляглі! Гэй, дарогі, пуцявіны, чыёй волі вы ганцы? Што гамоняць каляіны і на полі растанцы? Вы паведайце нам былі, што пісалі вам тут дні. Няхай скажуць вашы мілі, як знікалі тут агні. Няхай скажуць вашы далі, дзе звісае мгла, туман, што яны нам абяцалі, хто не знае гэты зман. Гэй, дарогі ў чыстым полі, ніці шэрыя зямлі, колькі к долі і нядолі ног людскіх вы пранеслі! Выйшла б казка, ды якая, каб маглі вы расказаць то, што і думка не згадае, што адным вам толькі знаць. Над Сымонкам думкі ўюцца, што рабіць, куды пайсці, ці назад дамоў вярнуцца, ці ў свет гора панясці. Ды вялікі свет бясконца, а ён толькі мошка ў ім, лёгкі пыл у косках сонца, у прасторы тонкі дым. Чужаніца між сваімі, непатрэбны дармаед. Як пагодзіцца з чужымі, як сустрэне яго свет, і дадому ж ён не пойдзе, здзек цярпець і спіну гнуць. Долю знойдзе ці не знойдзе, гайда ў путь, далёкі путь. Заблішчала, зазяла на ўсходзе лука, бераг неба над краем зямлі. Залатыя чаўночкі ўсплылі з безбярэжнай далі. Разлівае ўжо блеск агнявая рака, і чыясь там рука аднімае заслону з зямлі. А з-за краю нябёс вочы ўскінуў дзянёк, сыпнуў чырвань на шапкі лясоў, несе жмут залатых каласоў, абрусоў, паясоў, белы свет убіраць, небу сплесці вянок. І рассеяўся мрок, адамкнуўся цямраны засоў, і балуе пажар, і іскры сонцавых кос, разнімаецца шырай, дужэй, ясны дзень павядзе цяпер рэй. На душы весялей, а ўчарашняга дня кроплі вылітых слёз замарозіў мароз, срэбрам іх парабіў чарадзей. Шоў Сымонка, углядаўся, як гарэў і зяў усход, як дзень новы з ім вітаўся і зваў весела ўпярод. І ён шоў, мінаў сялібы, што чарнеліся ўдалі, шоў прасткамі цераз скібы свежаўзоранай зямлі. Каб з людзьмі не сустракацца і хітрэй схаваць сляды, бо мог кожны запытацца, хто, адкуль ён і куды ідзе рана так да свету, абарваны, чуць адзеты і абуты ў пасталы. Доўга ён трапаў, далёка кінуў роднае сяло. Над лясамі ўжо высока сонца ў гору падышло і выгнанніка ласкала, грэла, песціла цяплом і, як матка, цалавала тою коскаю святлом. Як смяюцца толькі дзеці, усміхнуўся тут Сымон, бо пачуўся, што на свеце не адзін ён, скрыпкай ён, вочки хлопчыку скідае, каб акінуць гэту даль, крэпне сілка маладая, чаго шкода, чаго жаль? Эх, што можа быць дарожай вольнай волечкі палёў, этой сіняй далі гожай, невядомай, прыгожай, без конца, без берагоў, гэтых хмарак злататканых, ветру посвісту ў палёг, думак светлых, мар нязнаных і нікому не казаных, казак лесу і дарог? Што цікавей падарожжа, не гаданых з'яў быцця, шуму лесу, спеву збожжа, новых песень Запарожжа, спеву новага жыцця? Эх ты, шыр, прастор далёкі, і шчаслівы будзе той, хто душою адзінокі, вольны сэрцам, яснавокі, згодна злучыцца з табой. Ды Сымонка з-за трывогі ночкі жудаснай не чуў, што балелі яму ногі і што голад яго гнуў. Ой, задача дык задача! Дзе і як здабыць яды? Папрасіць хіба не інача, да дзе сунуцца, куды? І ён стаў шукаць вачамі, дзе б спыніць іх і на чым. Унь там хата за карчамі, якраз з коміна ідзе дым, коціць лёгкія клубочки, дужкай звіўшыся ў гары, і так вабяць яго вочки тыя ціхія двары. Пэўна, там пякуць аладкі. Вось каб блінчык, ну, хоць адзін. Ён вачэй не зводзіць з хаткі, мысліць некалькі хвілін. Не, брат, трохі рызыкоўна, спытаюць, хто такі. Небяспекі ўсюды поўна, не, туды ісці не з рукі, ды сабакі там ліхія. Далей лепш пайсці адсюль. Ён мінае хаткі тыя, а ў жывоціку буль-буль, слабасць чуе, млеюць ногі, але ідзе, куды, за чым? Трудны першыя парогі, а што далей будзе з ім? Так ідзе ён, а з ім поруч думак коціцца клубок. Раптам нікне ў сэрцы горыч. Унь, худзеліцца дымок, як ён мілы і павабны, толькі можа знаць пастух. Чэцца сіні шнур ядвабны і спакойны такі рух, сам агонь у полі тлее. Нікагусенька няма. Хлопчык зразу весялее, духам падаў ён дарма, знікла гора, як бы труска, дым знёс цяжкую думу. Будзе хлопчыку закуска, будзе снеданне яму, бо на полі бульбы многа, бульбы можна напячы. І бярэ тут рух малога, на агонь несе карчы, чуць, агоньчык разгарэўся, ён у бульбу на загон. Так капае, аж угрэўся, бо свой клопат не прыгон, бульба ў прыску, а над прыскам бурна полымя гарыць, шумам, трэскам, з нейкім піскам бы з ім хоча гаварыць. Той агоньчык разгараўся, бойка полымя шугаў, з-пад карчашкі выбіваўся, тонкай стужачкай звіваўся і паленцы ахінаў, і дымок пагульваў жвава, гнаў клубочак за клубком, браў улева, рваўся ўправа, бег раўнюсенькім слупком у прасторы горных светаў і губляўся там, знікаў. Жартаўнік агоньчык гэты, дзе ж наўперад ён блукаў? Думаў хлопчык, ён цікавы, дзе ж ён быў, дзе будзе зноў? Ён і злосны, і ласкавы, ён спакойны і рухавы, ён і стар і вечна ноў, ён патухне, а жыць будзе. Хіба ў ім жывы дух ёсць? Я ж у свеце толькі госць, як і госці ў свеце людзі. Дзіўна гэта, страх цікава, я б хацеў быць сам агнём. Я б дымком па небе плаваў, па зямлі б хадзіў святлом. Дагарэлі дровы, полудзень гатовы. У Сымонкі бальды годзе, ён усеўся на калодзе, ён у лесе быў гасподзе, а настольнік пласт імшысты, ды прыгожы, ды іскрысты, з густам вытканы і чысты, тыя ніткі зямля прала, тую пражу сонца ткала. Коскі сонца хлопцу служаць, а бульбінкі толькі тужаць. Ён не можа іх адужаць, аж зайздросцяць яму сойкі, што сярдзіта свішчуць з хвойкі, справа чуць не ідзе да бойкі. І мурашак бярэ дзіва, прыпаўзлі сюды маўкліва, пазіраюць унікліва, па-сваему б'юць у лапкі, а Сымон сядзіць без шапкі, бульба тая смачней бабкі. Узмацніў хлапчынка сілы, уздужаў ён і ажыў. Тут куточак такі мілы, так ён добра паслужыў. Нават кідаць яго шкода. Ён прысеў на гладкі пень. Зацішно, і ў сэрцы згода, хоць сядзі тут цэлы дзень. Ён сядзіць, а ў ім штось грае, нейкіх спеваў шум дзіўны. І няма ім канца краю, ім валодаюць яны. Дзе ж ён чуў іх? І адразу ноч успомніў тут Сымон, постаць дзедаву, выразу і ўсё, што навеяў сон. Ён наладзіў скрыпку жыва, чуць крануўся струн смычок, звонкіх зыкаў пералівы поўняць лес, маладнячок, свет забыў цяпер Сымонка, скрыпцы душу всю аддаў. І пайшла, пайшла гамонка, лес смяяўся і рыдаў, а скрыпіца галасіла смутнай восені дажджом. Адчувалася ў ёй сіла, што лілася ручаём, і адразу адрывала спеў магутнасці яна, каб зноў квола задрыжала яе чуткая струна. Граў Сымонка і часамі смык ад скрыпкі аднімаў і кудысь углыб вачамі пільна-пільна пазіраў. Потым зноў ён ачынаўся, сэрца білася ў грудях, і агоньчык запаляўся ў яго кругленькіх вачах. Зноў над скрыпкаю жалобна смык хадзіў бы, штось раняў і слязамі дробна-дробна лес, дубраву напаўняў. Хлопчык змоўк і здрыгануўся, аж падскочыў: перад ім сівы дзед стаіць, сагнуўся, вокам міргае сляпым, страшны, бледны, абарваны жыцця пасынак, бядак, на ім торбы і лахманы, ў руцэ кій. То жабрак. «Хто ты, хлопча?» — дзед пытае. «Чый сынок, якіх бацькоў? Ну ж і хлопец, моц святая, маладзец, каб я здароў, тваё гранне гоіць раны. Ну і мастак ты, хоць малы». Хлопчык бачыць, дзед рахманы, хоць і страшны, ды не злы, але што сказаць адразу, праўду вылажыць, салгаць? Дзед стаіць і ждзе адказу, потым зноў давай пытаць: «Я так, хлопец, падарожны, пра сябе сам, я нічый». І пры гэтым асцярожна ён зірнуў на дзедаў кій. «Як жа гэта сам сабою?» — дзед ускінуў плечуком. «Ты ж не вырас под вярбою ці ў бары баравіком». «Я, дзядок, прагнаны з хаты і іду куды? У свет». Больш дзівіўся дзед кудлаты, разважае нешта дзед. Хлапчынка. Свет вялікі, а прыпынку ім няма. Прападзеш бы, яблык дзікі, цяпер восень, там зіма. Дзе ж ты дзенешся зімою? Хто табе прытулак дасць? Эх, спазнаешся з бядою, эх, шырока яе пасць. Горка, горка давядзецца. Ты старога запытай, ой, часамі так прыпрэцца, што хоць рэпачку спявай». А на свеце, хлопча, всякіх многа знойдзецца людзей. На пахілых і сабакі брэшуць злосней і гарэй. Як жа ты надумаў, дзеткі? А не ведаю. Ніяк. Ха-ха, то кепска, моя кветка, галавой матнуў жабрак. Змоў, дзядок, маўчаў Сымонка, апусціўшы вочы ў дол, а стары разважыў тонка і так кажа: « Што ж, сакол, вось што я табе параю, каб не траціць лішніх слоў. Я стары і лепей знаю, што рабіць, каб я здароў. Пойдзем, хлопча, маім шляхам. Будзе нам латвей удвух. Ты не будзеш жыць пад страхам, што злы голад выне дух. У мяне ж ёсць свая хатка, нажабруем, купім дроў, печ прыгорне нас, як матка, добра там, каб я здароў. І не трэба чыёй ласкі, хай сабе трашчыць мароз. Мы расказваць будзем казкі, у мяне іх цэлы воз. Ну, а біцца дзед не будзе? Што ты? Не, каб я здароў, каб памёр на гэтым грудзе. Калі так, то я гатоў. Дзед сядае на калоду і замест барышу дае сальца малышу, каб азначыць тую згоду. Нікне ночка. Дзень чуць значна смехам ясным на вуснох ідзе з ёю ў стэп няўбачны і губляе ў глыбінох цёмна-сініх і далёкіх, там, дзе зорачкі гараць і дзе хмарак адзінокіх віхр не смее заганяць. Як той дзень за ночкай следам ходзіць кожную пару, шоў Сымон за старцам дзедам, дзед уніз, ён угару, дзед слабеў і траціў сілы, круг жыцця ён замыкаў і ступаў на край магілы. Хлопчык круг свой пачынаў. Шлі яны ад хаты к хаце, з вёскі ў вёску, з краю ў край, у сярмяжках латка ў лаце, з адным толькі словам: «Дай». І ў прыгодзе ўсё бывала, ціснуў холад іх, мароз, снегам вочы засыпала, ветер торбачкі іх трос, як шалёны выў, смяяўся, біў у твары, з ног скідаў, ды ў лахмоцце забіраўся, шапкі з іх галоў зрываў і ганяў па снежным полі злы безжаласны вар'ят. І Сымонка, як ніколі, зазнаў горачка тут шмат. Але хлопча шоў пакорна мерным крокам, як і дзед. Сцежка ўсюды ім прасторна, ім адчынен белы свет. Ды што нам у тым прасторы? Што нам шыр без берагоў? Калі мы чаўночкі ў моры, без вясёл, без жагелёў. І арлу прастор не мілы, хоць і волен яму путь, калі ён не мае сілы вольна крыллямі ўзмахнуць і ляцець, куды ён хоча, у бяздонне глыбіні, там, дзе ў хмарах гром ракоча, самі паляцца агні. Неразлучны скрыпкай другам хлопчык шоў, у снезе вяз, а па хатах. З дзедам цугам, вочы ўзняўшы на абраз, пеў жабрацкія літаніі. У тон дзеду патрапляў, і дзядоўскія спяванні ён на скрыпцы выйграваў. І тады, як зрэдку спевы песень дзедавых святых ціхім жаласці павевам струн краналіся жывых, скрыпка раптам ажывала і ўжо новым языком жаласць сэрца выяўляла і звінела пад смыком. І тады вакол Сымонкі все збіваліся цясней, а дзядоўскія скарбонкі накладаліся паўней. Грош завёўся ў дзеда ў латах, запамог Сымон яму. Так па дворах і па хатах перакідалі зіму. Надакучыла ж зіміца, прыхадзі хутчэй, вясна, ты, крылатая зарніца, ты, прызыўная струна, ты, дзяўчынка чараўніца, ты прыветна, ты ясна, гучнай радасці паўна, ты, надзеі мар злучэнне, ты, гром песень, цішыня, ты, надзорнае імкненне, ты, прастора шырыня, ты, прыгожасць летуцення, ты, развага глыбіня, усмех радаснага дня. Прыхадзі ж, вясенька радасць, буйна росамі зазяй. Хай твоя краса добра дасць і абудзіць гэты край. І прыйшла яна, княгіня, пазганяла снег з зямлі, і дзе толькі вочы кіне, ажыўлялася пустыня, травы красачкі раслі. А Сымонка нецярпліва, сам не знаючы чаму, ждаў вясеньку, ждаў як дзіва і кляў холад і зіму. І цяпер ён быў вясёлым, бо ён чуў, што ён жыве, што жыве з ім лісцік кволы, жыцце чулася ў траве, у гаёчку, у лясочку, на палях і на лугах, і ў зялёненькім лужочку, і ў крынічных берагах, і ў душы бы што спявала, а пра што? Душа не знала, так спявалася само. Чуў хлапчынка, што спадала шыі цяжкае ярмо адзіноты, долі горкай, свет хацелася абняць і людзям бліскучай зоркай у іх цемрадзі заззяць і сказаць ім, як шчасліва можна жыць і на зямлі, а яны ўсе злы, маўклівы і гняўліва абурлівы, з рубяжоў добра зышлі. Ён любіў і неба гэта, недасяжную глыбсінь і бязмежжа горных светаў і адвечную іх плынь. Ідуць часам яны з дзедам, месца слаўнае, цяпло, час паўднёвы, прад абедам. Куды наша не шло, кажа дзед, прысядзем хіба. Хлопчык згодзен, хлопчык рад, хоць не любіць деда грыба, дед залішне скупават. Толькі цешыць абяцанкай, а не справіць халата, і стары, а жыве з манкам, дед шалыга, шалахта. А дед сядзе каля дуба, кій паложыць на траву, люльку возьме ў рот без зубы і пахіліць галаву, ды пачне сваё казанне, як павінен жыць Сымон, каб простое навучанне лепш прыбраць яго ў палон. Бо таму не збыць пакуты, хто б над старасцю накпіў. А скажы, дзядок, чаму ты мне халацік не купіў? Бач, халат мой, кучка гною, і няма ў ім рукавоў. А на што халат вясною? Ну, на што, каб я здароў? Меў бы ты халацік новы, дык які б ты быў жабрак, людзі пальцам ткнуць гатовы. Жабраку абнова брак, людзі скажуць: «Ён багаты, паглядзі, які халат». На парог не пусцяць хаты, крыкнуць: «Вон пайшлі назад!» Зацкуюць яшчэ сабакам ды дадуць і кулакоў. Рвань ёсць беднасці адзнака, беднасць — доля жабракоў. А азірнуць вось на такога, хіба той не дасць, хто ліх? Слухай ты мяне, старога, лепей ведаю я іх. А скажы, дзед, ці не можна жыць праўдзіва, а не так? Ну, а як, скажы, а як? Галава твоя парожна. Дзе ж тут зман той, вось дзівак. Раз узяўся ты за гуш, не кажы, што я не душ. Трэба ведаць тут парадкі, зверам будь сярод звяроў. Між авечачак ягняткам, толькі так, каб я здароў, ты паслухай, што скажу я. Думала ворона чорная хвальбона, хай не марыкуе, думала, гадала, што ёй свету мала і чагось бракуе. Пташкі ўсе як пташкі, лёгкі лёс ці цяжкі, а жывуць як трэба. Хто жыве ў балоце, гнёзды ў яўчароце, мае свой кус хлеба. Чапля ловіць рыбу і ў сваю сядзібу носіць бусел жабы. Плюхаюцца качкі, гусі іх сваячкі, ім вада была бы. А хто жыў на полі, меў там свае ролі, свой парадак пэўны. Толькі той вароне паў на глуст Сымоне замер неспадзеўны. Хоча быць арліцай, бліснуць бліскавіцай у надземнай багне, каб ва ўсім стварэнні выклікаць здзіўленней, славы сабе прагне. І варона шула крыллямі ўзмахнула вышэй, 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 і яна ўжо высока, чуць угледзець вока, і здаецца мышай. Толькі ж хто не гляне на яе лятанне, кажа: «То ж варона, бачыць, прагарэла, бо не выйшла дело, не па ёй карона». Але не шманае пташына дурная, новы шлях цярэбіць. «Спаганю сваё я, спробую другое, паплыву, як лебедь», дэбае варона на Атхон затону, дэбае, гергеча, стала над вадою і бух з галавою. Шугнула бы з печы, вымакла бядачка, бо яна не качка, чуть не затанула. Вылезла на бераг, і цана ёй шэлег, не ўзляціць на шула. Кінула варона дасяганне трону, зноў ідзе на летнік, і да гэтых часаў ёй зачынен засаў, ёй прызначан сметнік. Дык не будь, Сымоне, падобен вароне і не круці носам, слухай ты старога, не кажы пустога, ты змагайся з лёсам. Хлопчык слухаў ды не верыў. Лжэ ён, гэты стары пень. І дзядоўскія намеры ясны хлопчыку як дзень. І Сымон даўно заўважыў, як дзед пазухі бярог, як размовы меў аб кражах, як казаў аб зладзяёх. «Ці дзед хвор, — пытаў хлапчына, — што хапаешся за бок?» «Ды не дуж такі, браток, — крэхча хітры старычына, стогне, войкае нарокам, як бы і праўда што баліць, а ў старога там за бокам срэбра цэлы спрат ляжыць. Вось ён байкі выдумляе, як зладзеяў моцна б'юць, што за доля іх спаткае, калі ў пекла попадуць, як іх толькі не ўшчуваюць. Вараць іх чарты ў котлох, скуру кіпцямі здзіраюць з іх зладзейскіх рук і ног, б'юць у спіну бусакамі і жывое мясо рвуць і па пальцах малаткамі жараць, косці іх таўкуць. А найгорай тым трапляе, хто няшчасных жабракоў крыўдзіць або абкрадае. Не сказаць, каб я здароў». Быў якраз пачатак мая. Ну і была тады вясна. Ось такая, што бывае, можа, ў сотні лет адна. Было ў меру ўсё і ў пору. Дожджык пройдзе, зноў цяпло, травы, краскі гнала ў гору на прастору, на святло. Выйдзеш з хаты на дасвеце, так і піў бы дух зямлі, і раслі б, здаецца, дзеці, каб іх кінуць на раллі. А дзянёчак як настане, тая ранічка вясны. Кропля роскі, на каштане блеск запальвае дзіўны, у ёй зорчын смех блукае, і вясёлкі ў ёй дрыжаць, а лес радасцю гукае, шчасцем веяся нажаць. А вакол так ціха, гожа, а паслухаеш, чутно, як расце трава і збожжа, нівак свежае руно. І з зямлі празрыстым парам к небу ўзносіцца туман, як малітва сонцу, хмарам, і дрыжыць, гарыць пажарам скат узгоркаў і курган. Ну, вясна была на дзіва. Не, Сымонку не забыць той вясны, пары шчаслівай, покі ў свеце будзе жыць. То было нейк у суботу. Слаўны выдаўся дзянёк, моцна парыла, а потым стаў павейваць ветерок, ды густы падуў з заходу і засценьваў неба край, будзе нейкая прыгода. Ходу, хлопча, падбаўляй, ці не пройдзе дождж, глядзі ты, млявасць чуецца, цяжар, так і спаў бы, як забіты, і так парыць, такі вар, што на сілу цягнеш ногі, хоць лажыся дзе пад плот. Дзед з Сымонкам шлі дарогай між палёў у свой абход. А ўжо сонца невысока, не мінуць бы хутароў. Бачыш ты іх, ці далёка? Тут, дзядок, няма двароў, паглядзеўшы, хлопчык кажа. Зноў маўчком яны ідуць, а на захадзе, як сажа, хмары цёмныя ўстаюць і варушацца клубы іх, як жывыя і сівыя, нібы головы на шыях нейкіх волатаў дзіўных, з багна неба насланых, ды як змей многагаловых націскаюцца цяжэй, глушыць землю шум іх мовы і выконвае ім словы гром выразней і мацней. Ідзе хмара, бліскавіцы палыхаюць і гараць, сам Пярун там грозналіцы перайшоў зямлі граніцы і вядзе над ёю раць. Лук яго з маланак звіты, хмара шчыт, а стрэлы гром, бура конь многакапыты, ён віхрамі апавіты, неба ўсё яму шатром. І ўсё ніжэй, і ўсё ніжэй абвісае хмар страха, і ўсё грозней ды ўсё бліжэй гром, зачаўшыся сціха, забушуе, бухне ў боры гукам, грукатам Пярун і пагоніць гуды ў горы, гне лясы, гудзе лясун, як гудзе струна гітары. Пазіраў Сымон на хмары, што ж яны там выраблялі, як клубіліся яны, як маланкі іх аралі, як траслі іх перуны. Дарма выбраўся ў дарогу, дзе ж схавацца нам цяпер? Вер у Бога, але Богу не заўсёды, браце, вер. Дзед ісці хутчэй стараўся і Сымона падганяў, шоў, на момант прыпыняўся, хаты поглядам шукаў. Ну, грымоты, ай, грымоты, і ўвальеш нам ого-го. А скажы, дзядок, чаго ты на гром хрысцішся? Чаго? Толькі блісне бліскавіца, ты хрысцішся. Чаму? Ты, Сымон, яшчэ дурніца і тлумач усё яму. А затым, каб злога духа гэтым крыжам адагнаць. Як жа гэтага не знаць? Каб не лез злы дух псяюха, бо Ілья яго, паганца, лупіць стрэламі грамоў, раз'язджаючы ў маланцы над зямлёй між аблакоў. Вось ён схованкі шукае пад хрышчонаю душой, бо на свеце чорт блукае, каб пакепліваць над ёй. Хлопчык слухаў у здзіўленні, вочы кідаў на карчы, а ў пужлівым уяўленні ўсталі чэрці рагачы. Унь на дереве з бярозы рожкі вытырклі і хвост. Штось пабегла там у лозы, нешта скокнула под мост, а что там у пні за дзіва? Вушы, нос і капыток. Ну, напэўна, там чарток прытаіўся палахліва. А па хмарах на маланках громы кідае Ілья, аж калоціцца зямля, цёмна стала на палянках. Дзедка, бачыш, унь сядзіба, понад лесам хутарок. На ачосы пойдзем і хіба ды хутчэй, хутчэй, сынок. Са шляху яны звярнулі, на цянькі ідуць мяжой, хмары ж неба апранулі, даль закрылася імглой, як жывое срэбра, важка з хмар пярэдніх дождж упаў. За маланкай следам цяжка гром страшэнны загучаў. І здалося, не стрымала хмара цяжару грамоў. Раптам ставы разарвала, нібы лёд рака ўзламала і пабегла з берагоў. Слепіць вочы бліскавіца, бура, громы, навальніца, па зямлі бягуць крыніцы. Вайшлі ў хату дзед Сымонам, чэсць далі гаспадаром, старасвецкім пахвалёным, прывіталі гэты дом. Стаў Сымонка каля лавы, хату поглядам абвёў, а халацік безрукавы цёк у 10 ручаёў. Загарэў бядак ад сонца твар, лушчыўся і ліняў, і мізэрна так. Бясконца гэты хлопчык выглядаў. Толькі вочки асвячалі твар замораны, худы і так многа прыдавалі хлопцу гора і нуды. І было ў іх задумленне не дзяціных яго лет, і адбітак засмучэння палажыў на вочы след. І той погляд раз даволі хоць на момант улавіць, каб ужо яго ніколі назаўсёды не забыць. Бо жыццё прайшло няскладна па дзяцінай паласе. І на хлопчыкаў спагадна пазіралі тут усе. Што, дзядуля, гэны блазан свой табе, чужы ці як? Не, панюхна, не сваяк. Так, нядоляй са мной звязан. А радню ж якую мае, ёсць бацькі ці сірата? Хлопчык вочы опускае, падаецца ў бок кута. Як сказаць вам, збег ён з дому, выгнаў бацька яго вон. Што ж было рабіць малому? І са мною ходзіць ён. Тут на хлопца вочы строга сам ускінуў гаспадар. Бацька выгнаў, бойся Бога. Ты, відаць, штукар. Што зрабіў ты? Прызнавайся, мусіць, печаны ты гад. Кінь ты, бацька, не чапляйся, можа, ён не вінават, кажа ціха гаспадыня. Што карыць яго дарма? Ад добра свой дом не кіне, добра ведаю сама. Як заплача тут хлапчынка, як прарвецца яго жаль, аж дрыжыць ён, бы націнка, ну, канчаецца амаль, бо ён першы раз, няшчасны, слова жаласці пачуў, слова ласкі, погляд ясны, сэрца хлопцу павярнуў. Стала ў хаце ўсім нялоўка, бо пачулі чэрствасць, стыд, бо з-за ласкавага слоўка гэтак плакаў ён наўзрыд. Сціхні, годзе, а то брыдка. Хто не бачыў тваіх слёз? Дзед тузноў яго за світку, за плячук яго патрос. А чыя што скрыпка гэта? Зноў спытаўся гаспадар. А яго, о, граць ён мэта, першай гільдыі штукар. Ну, Сымон, утні ты, браце, хай паслухаюць паны. Зацікавіліся ў хаце, больш Сымон ім стаў дзіўны. Ён уцёрся кулачкамі і ўжо плакаць трохі сціх, больш вясёлымі вачамі ён акінуў тут усіх мімавольна, і выпадкам чыйся погляд ён спаткаў, хтось сачыў за ім украдкам і вачмі вачэй шукаў. Ён ніколі не забудзе, покі жыць на свеце будзе, пары ясненькіх вачок, тонкіх бровак, твары кветлы і на губках такі светлы, такі добранькі смяшок. Ён яшчэ раз вочки ўскінуў, зноў той погляд улавіў, тут Сымонка скрыпку вынуў, чуць галоўку пахіліў і зайграў. Ды так прыўдала, як ніколі не іграў, скрыпка нібы вымаўляла, душу радасць авявала, душу смутак ахінаў. Змоўклі ў хаце все да звання. Зачароўваў ён усіх, толькі зрэдку без пытання сам сабою чуўся ўздых. Галаву рукой апёршы, Гаспадар прысеў за стол, нерухомы, бы абмёршы, апусціўшы вочы ў дол. Гаспадыня як стаяла і застыла так, маўчыць, бы яе штось прыкавала, на твары сляза блішчала, а струна гучыць, гучыць. Грае хлопчык, ды часамі кіне вочки ў той куток, каб спаткацца зноў вачамі з парай ясненькіх вачок. А яны глядзелі пільна і ўспагадна, і прыхільна. Ды так міла, ды так гожа, як дзяўчынка глядзець можа. Ад тых вочак шлі праменні, сэрца лашчылі цяплом, адганялі мрок суценне, душу цешылі святлом, і тады струну раптоўна ажыўляў вясёлы тон, плаваў смык той лёгка, роўна, ды струнамі палюбоўна вёў суладны гоман звон. Так на полі ўвечар мая ветру лёгенькі павеў, чуць, калосікі гайдае, ды з іх гутаркі складае нейкі гожы ціхі спеў. Скончыў ён, а вобраз грання жыў, звінеў яшчэ ў душы, як той голас развітання, што гучыць табе ў цішы. Хлопчык, родны ты мой мілы, як жа граеш ты, браток? Як завешся ты, пахілы, залаты мой ты чаўнок. Хваліць хлопчыка малога гаспадар на ўсе лады. Ну, хадзі. Хадзі за стол, нябога. Сядь і ты, стары, сюды. Пасілкуйцеся з дарогі. Ты знімі, дзед, свой мяшок. Крэхча дзякуе убогі. Не турбуйцеся, панок, от прысяду я тут, з краю. Хай вас Бог усіх цаліць. Я, панок, на што хлусіць, надта хлопца паважаю. Слаўны хлопец, малайчына, як бы ў ім моя ёсць кроў, і гляджу ў яго як сына і люблю, каб я здароў. Але ён худы да змору. Што ж, Сымонка, не ясі? Ганна, збегай ты ў камору, сыру хлопцу прынясі. Дык то Ганна. Ну і дзяўчынка, і прыўдалая ж яна. Станік тонкі бы націнка, тварык ветлая вясна, а як гляне, вочки ўскіне, усміхнецца, ясны дзень. Хоць якая злосць астыне, раптам згоніць з твару цень. Ну, частуй музыку, Ганя, застыдзілася яна, як цвет маку ўся да звання, шчочка стала чырвана. Але вочки ўскідае на Сымонку, ды і зноў іх саромліва спускае і ніяк не знойдзе слоў папрасіць яго як трэба, і Сымонка сам не свой, сырам сыр есть замест хлеба, трэ галушачкі рукой. Ніжэй гне свой стан сірочы, рук не знае, дзе падзець, і не смее ёй у вочы смела просто паглядзець. Дзед тым часам твар жагнае, вочы ўзняўшы к абразом, і прад імі выслаўляе ён прыветны гэты дом. «Дзякуй вам за падвячорак», — кажа ён гаспадаром. «Ну, Сымон, да першых зорак, можа,. У ліпы сціганём. Хлопцу стала нейк маркотна. «Пойдзем», — кажа, і ўздыхнуў, і падняўся, ды гарод на хату тую азірнуў. І заныла, так заныла сэрца беднае яго, і журбота падступіла. А па чым яна? Чаго? Зноў ісці жабрачым шляхам і жыць гэтак дзень за днём, калі тут, под гэтым дахам, ён навеяны святлом. Тут начуйце, хто вас гоніць? Унь на небе колькі хмар. Ды ўжо і позна ім гамоніць, іх спыняе гаспадар. Клуня блізка, і на сене можна добра адпачыць, чым вы мелі па калені гразь па поцемку мясіць. О, няхай вам Бог спрыяе, нам абы які куток, кажа дзед ды зноў знімае свае торбы і мяшок. Адгрымелі час свой громы, гром пярун імчыцца далей з грознай раццю, грознай хваляй, а па лесе бураломы засталіся нерухомы, хто ўцалеў, маўчыць зацята, толькі дуб над трупам брата роніць з лісцяў слёзы жалю. Дзесь на ўсходзе нікнуць хмары, дзесь адсвечваюць зарніцы блескам ззяннем таямніцы, скаліць зубы слуп пажару, бляск над лесам, дзе стажары, там няшчасце, там згінота, нехта спален з тых грымотаў, спален свечкай бліскавіцы, а ў бяздонні пас бліскучы, з туманоў і зор сатканы, у небесных лёг палянах. Там зліліся зоры ў кучы, неба зяе, неба дыша, як бы нейкі напіс піша, неўчытаны і цякучы. Лёг Сымон з дзядком на сене, не змыкае вочак сон. Перад ім плывуць, як цені, і ўстаюць з усіх старон, як улетку хмаркі тыя над прасторамі палёў, думкі, вобразы, такія, для якіх не знойдзеш слоў, каб іх выказаць дакладна і ўлавіць іх рух дзіўны, то трывожна, то павабна звалі, клікалі яны. І адзін з іх, вобраз Гані, ад усіх ясней, ярчэй, зяў бы зорачка ў тумане мілым усмехам вачэй. Ён і вабіў, і смяяўся, ён гарнуў к сабе, ён зваў, краскай майскаю вагаўся, нейкі голас падаваў. І ў Сымонкі гожа ў сэрцы песня пелася сама. Адчыніць ёй трэба дзверцы, ёй спакою там няма, хоча вырвацца з палону, каб парушыць гэты сон. Волі песням і разгону, здзек над песнямі, прыгон. І не можа хлопчык зладзіць сам з сабою, каб не граць. Ён ціхутка з торбу злазіць, волю сэрцу хоча даць. Ноч зямельку агарнула, лісцік дрэмля, спіць трава. Краска лісцечка згарнула, дзесь кігікае сава, а над цёмнай паласою, дзе стыкаецца з зямлёю край далёкіх небясоў, бы па слову чараўніцы, вочы ўскідваюць зарніцы над зямлёй паўзверх лясоў. Погляд тых вачэй іскраных мрок калыша, мрок дрыжыць, ды завесак тых цямраных ён. Не думае злажыць, каб не страціць панаванне, каб закрыць дарогу дню. А Сымонка слаў вітанне, і вачамі на спатканне ён імкнуўся да агню. І па струнцы па шаўковай тромкнуў пальчыкам Сымон, адазваўся песняй новай і панёсся стройнай мовай чуткіх струн удалы звон, і казалі струны тыя, струны чуткія, жывыя: «Як прыгожа павабны вы зоры, нібы высыпаў іней агністы, нібы пацерак шнур прамяністы асвятляе глыбіны прасторы. Ці не вам чэсць, хвалу даюць горы і бясконцыя моры даляў сонца імглістых? Ці не вам гэтых хмарак зарніцы песень блескаў звіваюць вяночки? Выплываюць з усходу чаўночкі, слугі сонца і яснай дзянніцы, каб дзяньку адчыніць акяніцы, адсланяе граніцы гэта песня паўночна. Быць хацеў бы я сонцавай коскай, зазірнуў бы я у надзор'е, я гаманіў бы ж чыстаю роскай, я бы каціўся з хмарчынай слёзкай, я б крынічкай бег с узгор'я, і праз гэты цёк бы двор я. Зоркі ў небе, неба вочки, месячык вартаўнічок, хмаркі ветравы сарочки, неба шыр пастаўнічок. Дзе ноч тьма снуе красёнцы, дзе чаўночак ладзіць сонца, каб усплыў на іх дзянёк. А зарніцы — пыл агнёвы з панадземнага гарна, громы — водгулле размовы бліскавіц і перуна, знічка — зорачак канання, а вясёлка — выплыванне златадзеннага чаўна. Але ша! Там штось мільгнула, голька шурхнула лістком. Под парканам каля шула штось стаілася цішком. «Хто там?» — ціха ён пытае. «Гэта я, Сымонка, я». Тьма парушана пустая. «Не палохайся, свая». І як козачка лясная бы той лёгкі матылёк Ганна вішні расхінае. Ён назад ступіў на крок. Ганна скрыпку чула, не стрывала і, схаваўшыся ў кусты, з паўгадзіны тут стаяла. «Вельмі ж добра граеш ты. Век бы слухала, здаецца». Так гаворачы, яна села радам з ім, смеецца, ціхай радасцю паўна. Хлопчык здзіўлен, ён бязмовен, ён таксама шчасця повен. Ганна: «Чаму ж ты маўчыш, Сымонка? Ці пашкодзіла? Не рад?» Сымон: «Мне здаецца, узышло сонка, асвятліла гэты сад, бо ты добрая, з душою ты вся свецішся добром, і здаецца, што з табою я даўно-даўно знаём, бо душа душы шукае, бо ёй цяжка на зямлі». Ганна: «Не хвалі, я не такая, не, мяне ты не хвалі, поиграй». Сымон: «А як прагоняць? Лепей так пасядзімо. Няхай ноч адна гамоніць, няхай граецца само». Ганна. Хіба ж ночка голас мае? Ночка проста ноч і цень, калі ўсё адпачывае, ноч тады, як згасне дзень. Сымон. І ні разачку ніколі ты не чула, як жыва, галасоў начных у полі, ці як шэпчацца трава, як у лесе дрэва з дрэвам ціха, важна загудзе, і як жыта шумам спевам мову песню павядзе? Ось прыслухайся, Гануся, ды навокала ты глянь. Ганна. А мне страшно. Я баюся. Можа, гэта толькі здань або нечысная тхлань? Сымон, ты не бойся, не пасмее злыдзень нават падступіцца, бо добром і згодай вее, ён той згоднасці баіцца. Спіць усё, а дух сусвету з духам лучыцца зямлі і адводзіць ліхасць гэту, каб шчаслівы ўсе былі і ўсім добранька. Раслінкам, пташкам, рыбе і звяром, і тым беленькім хмурынкам, дзе грымеў нядаўна гром, і тым зоркам нерухлівым, і тым зоркам, што дрыжаць, і прасторам тым маўклівым, што над зорамі ляжаць, і цяпер у часе згоды хоры песень іх чутны, голас нейкай асалоды, мы жывём, жывуць яны. Ганна. Я не ведаю нічога. Ты ж гаворыш, бярэ дзіва. Так на свеце ўсяго многа, як размысліш унікліва і падумаеш над гэтым. А скажы, і краскі жывы? Ім баліць, як рвеш іх летом? Сымон. Ну, напэўна, балець будзе. Можа, нават яны плачуць, толькі слёзак іх не бачаць ці не хочуць знаць іх людзі. Ганна. Ах, Сымонка, вось цікава. Я не буду рваць іх болей. Хай жывуць сваёю долей, бо на гэта маюць права. Як дазнаўся ж ты, спытаю, аб жыцці тым, што за намі? Сымон. Я так, Ганя, адчуваю. Бачу уласнымі вачамі. Быў я меншы, жыў я з дзедам, ды не з гэтым, а з другім, і ён многа чаго ведаў. Шмат гуторылі мы з ім. Ён і скрыпку даў мне гэту, навучыў вадзіць смыком. Ён памёр у канцы лета, я ж вандрую жабраком. Ганна, ты жабрак? Чаму ж так стала? І ці ж гэта справядліва? Ты павінен жыць шчасліва, а табе разгону мала. Мне так шкода цябе, шкода. Ёсць бацькі, ты ж сірата, твоя долечка люта і пагана, ох, прыгода. Сымон. Можа, так, а можа, і не. Служыць шчасцейка і мне. Вось паслухай, зрабі ласку, раскажу табе я казку. То няўдалы, непрыкметны быў дубок, не хлемяжы, заняпалы і пахілены на бок. Хто быў дужчы і праворны, той грунт лепшы карыстаў, а слабейшы і пакорны жыцце толькі марнаваў. Дрэвы ўсе раслі, таўшчалі, а закіданы дубок за няма што зневажалі, і ён быў так адзінок, змізарнелы і адметны, для другіх дубоў чужы. З ім быў кожны непрыветны, як той камень на мяжы. Збоку глянуць, дуб нікчэмны і не варты нікуды. Ды чужы свет патаемны, хто зірне ў нутро туды? А ў яго быў кут багаты думак розных, спеву, сноў, казак вугал непачаты. З ім парады ветрык вёў, з ім размовы мелі хмаркі, перасмейваліся з ім, плывучы ў адзенні яркім, тканным сонцам залатым. З ім улетку дзень і ночку булькаў светлы ручаёк, а з палёў, з лясоў дубочку нёс навіны матылёк. Углыбіўшыся ў плынь свету, з тым злучыўшыся жыццём, часта ў жаль яго адзеты, ён зрабіўся песняром. І спяваў ён так прыўдала у той час, як свет сціхаў, што аж неба замірала, і зямля ўся замаўкала, і дух згоды ахінаў тады ўсё яе стварэнне. І ўсё слухала той спеў. Чэзла здраднае насенне, і знікалі злосць і гнеў. Ажывала ноч глухая, зноў займаўся ясны дзень, застраслася сіла злая, чуе, кепска, згіне цень. Сціхла песня. Цёмна стала, згаслі ўраз усе агні, і сякера заблішчала пры дубовым карані. Секлі злыдні дзіва дрэва, сэрца вынялі з яго, каб не чулі болей спеву найдзіўнейшага таго, а дубок без сарцавіны злосна кінулі на дол. Змоўклі песні з той часціны, смутна стала навакол. Толькі зрэдку на світанні, як павейваў ветерок, журба чулася, стагнанне, плакаў сечаны дубок. Шоў тым месцам падарожны і спыніўся, чуе ён не то голас чый трывожны, не то струн балючы звон, аглянуўся — не кагутка, бліжэй к дрэву ён ступіў, што за дзіва, што за чутка? Дуб жалобна галасіў, як бы скаргу слаў на кога ці на долю наракаў. Падарожны з дуба тога дудку жыва змайстраваў, і пайшоў у свет ён божы з тою дудкай жабраваць. Але ўжо не так прыгожа гэта дудка стала граць, бо не тое на ёй гралі, чым душа яе жыла, бо яе дар зневажалі, бо нявольніцай была. Смуткавала дудка тая аб тых родных каранёх, аб праўдзівых песнях краю, мілым лузе і палёх. Толькі ж раз яна пачула родны голас, родны зык. Воля, ласка ёй вярнула злымі выняты язык, а за момант ласкі, волі всё гатова дараваць, і за гэта сваю долю стала дудка выслаўляць. А як волю всю пачуе, дрэва тое ажыве,. Песня радасць запануе, у прасторы паплыве, а на тых яго карэннях дрэвы новыя ўзрастуць і другому пакаленню тую песню дапяюць. Скончыў хлопчык казку гора і галоўку пахінуў. Зноў Сымонку, як учора, нейкі смутак агарнуў. Ганна слоўка не ўраніла і маўчала, як і ён, бы жуда іх ахапіла, надышла з усіх старон. І раптоўна Ганна ўстала, міг, памкнулася маўчком, абняла, пацалавала крэпка, крэпка і прапала ў садку за вішнячком. А на ўсходзе чырвань грае, цень радзее, нікне мрок, і зямелька ўжо вітае новы радасны дзянёк. Частка третья. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў! Што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць? Гэтых гмахаў безгранічных, балатоў тваіх, азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, дзе вясной лугі цвітуць, дзе шляхом старым бярозы адзначаюць гожа путь. Гэй, адвечныя курганы, сведкі прошласці глухой, кім вы тут панасыпаны? Чыёй воляю рукой вы раскіданы па полі, даўных спраў вартаўнікі? Эх, не скажаце ніколі, што казалі вам вякі. Вы пуцінаю няроўнай бежыце ў далечыню, у бок Віліі чароўнай і пад светлую Дзвіну. Край мой родны, дзе ж у свеце край другі такі знайсці, дзе б магла так поруч смеццем гожасць пышная ўзрасці, дзе бы вобруку з галечай расквітнеў багацтва цуд і дзе б з долі чалавечай насмяяліся, як тут? Скрозь вяночкі дрэў вясёла над мястэчкам ці сялом церквы, стромкія касцёлы, вежы ўзносяць к небясом. А званіцы перад святам у касцёл, царкву завуць, каб прад Богам і прад братам віны все свае пачуць. Родны край, у Божа імя, у чэсць косцелаў, царквоў, паміж дзеткамі тваімі многа легла камянёў, многа выйшла трасяніны, меч, агонь знішчалі край, з двух бакоў айцы дубінай заганялі нас у рай. Кроў лілася ручаямі, здрада чорная расла, што папамі і ксяндзамі ў сэрцы кінута была. І цяпер над намі, братце, яшчэ ў сіле той раздор і папоўскае закляцце, і ксяндзоўскі нагавор. Братце мае беларусы, у той кнізе людскіх спраў сам лёс мусіць для спакусы гэты край нам. адзначаў. Тут схадзіліся плямёны спрэчкі сілаю канчаць, каб багата адароны мілы край наш зваяваць. А нас цяжка ў сэрца раніць, пад прыгон узяць навек, нашы скарбы апаганіць, душу вынесці на здзек, каб у віхры той ашукі знішчыць нашы ўсе сляды, каб не ведалі і ўнукі, хто такія іх дзяды. І лілася кроў нявінна, швед набытак наш паліў, а ўрад царскі самачынна тут гвалтоўнасці тварыў, будаваў астрог народу і барбарскім капылом мерыў волю і свабоду, а культуру нёс скалом. І без жалю капытамі конь казацкі тут ступаў і збажынку з ярынамі талачыў і драсаваў. Родны край, ты разарваны, і на захад ад мяжы пан пыхлівы надзіманы моцна сцягвае гужы, каб з варшаўскай майстэрні беларусу сшыць халат. Ты не ксёндз, не пан не верне плынь гісторыі назад. Эх, чаго нам не прыйшлося, братце мілыя, ўжыць, колькі талентаў звялося, колькі іх і дзе ляжыць невядомых, непрызнаных, неаплаканых нікім. Толькі у полі адспяваных ветру посвістам пустым. Дык хіба ж мы праў не маем сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць? Эй, Сымон, Сымон, ты чуеш? Сонца ўжо ўзышло, пора. Ці забыўся, дзе начуеш, што нам час нам выбрацца з двара? Дед жабрак прачнуўся рана, будзіць хлопца. Уставай, хварэць нечага на пана. Хоць падзяку людзям дай, і збірае дзед манаткі ды бубніць сабе пад нос. Дзе ж ён дзеўся, небажаткі? Куды прах яго панёс? Эй, ты чуеш? Дзе ты згінуў? І няма адказных слоў. Дед трывожна погляд кінуў. Мусіць, збег, каб я здароў. І затросся дзед ад страху, думка мозг яго ажгла, абакраў гад і даў маху, і сама рука лягла на мяшэчак пад пахвінай. Але цэл той вузялок. І мысленна прад хлапчынай тут пакаяўся дзядок. Але дзіва, што з ім стала? Сам сябе стары пытаў. А тым часам сонца ўстала, промень першы завітаў у гуменца з-пад шчыцінкі, і ў палосцы залатой незлічоныя пылінкі закружыліся, як рой. Пташкі ластаўкі ляталі то на двор, то са двара, над гнездзечкамі снавалі і так міла шчабяталі, як бы жычылі добра. Злез дзед з торпу ў замяшанні. Дзе ж падзеўся той Сымон? Ці дзе ходзіць з пазарання непаседа ветрагон? Абышоў дзед двойчы клуню, клікнуў раз, другі. Няма. І напала на дзядуню неадчэпная дума. Кінуў хлопец яго. Кінуў. Эх, не ўмеў з ім ладзіць ён. І шкада яму хлапчыны. Збег музыка, збег Сымон. А дзе ж хлопчык твой, дзядуня? Няма, панюхна, няма, ні за клуняю, ні ў клуні, вось шукаю, ды дарма, ну, знік проста, як кампора. Ой, праспаў яго, праспаў. Ой жа ліха, гора, гора, я без хлопчыка прапаў. Гаспадар сам выйшаў з хаты, устрывожыўся ўвесь дом, абышлі ўсе клеці, спраты, аглядзелі ўсё кругом, нават збегалі к суседу, каб напасці хоць на след. Не знайшлося нідзе следу. Сіратою стаўся дзед. Ось як бы я страціў сына, так шкада, каб я здароў. Уцёк, дзедка, твой хлапчына да другіх гаспадароў. Ганна смутна і маркотна, яна думае аб ім. Дзе ж падзеўся ён, гаротны? І куды пайшоў, за чым і чаму ён не паведаў, хоць бы слоўка ёй сказаў? Эх, нядобры хлопчык дзедаў, свет дзяўчынцы завязаў. А яна ж аб ім гадала, думку марыла аб ім. Ці ж было б тут свету мала? Ён бы і тут быў не чужым. Папрасіла б яна тату, так, напэўна б, і было, каб яго прыняць у хату ці прыстроіць дзе ў сяло. А мо ён дзе спіць на сонцы у садку за вішнячком? Ёй надзеі ткуць карасёнцы залаценькім чаўначком. І дзяўчынка ў той надзеі ідзе ў сад, ідзе сама, але там, на санцагрэі, пуста ўсё. Яго няма. Пуста ў садзе і журботна, як бы страціў нешта сад, нават лісцечка дрыготна шум вядзе на смутны лад. А вось тут, под гэтай грушай, ён сядзеў, а з ім яна. Ён тут сэрца ёй парушыў, вымаўляла тут струна. Выйшла Ганна на дзядзінец, сэрца сцісквае туга. Унь у свет бяжыць гасцінец, над ім сцелецца смуга. Навакол ляжаць прасторы, чэем наметкі туман, і замлелі ў хлебным моры хвоя тая і курган. Знаць, не вернецца ніколі, там чужыя рубяжы, а на ростанях таполі ды збуцвелыя крыжы. Куды ж ён пайшоў? Куды? Дзе ляглі яго сляды? Нікнуў зорак блеск холодны, і святлеўся неба край. Лёгкі пар, туман усходны апяразваў лес і гай. А Сымон, ачараваны гэтай раніцы красой і выпадкам негаданым добрай ночкі веснавой, сам не ведаў, што з ім, дзе ён, проста чуў, што ён шчасліў, чымся новым быў авеян, новых сілак чуў прыліў. Ён пазнаў тут асалоду, ён пазнаў тут новы свет, то, чаго не ведаў зроду, ласкай хлопчык быў сагрэт. Ён цяпер бы на граніцы, на высокім рубяжы, па адзін бок блеск дзянніцы, па другі цьма, дзе ён жыў. Ён цяпер бядак, убогі, выклікае толькі жаль. Ці ж зачынены дарогі у той край, у тую даль, дзе здабыць ён можа долю, шчасцем, талентам здабыць? Ён жаданнем дае волі, ён, як людзі, хоча жыць, Азірнуў ён і абмерыў далі ветлыя палёў, сіле ён сваёй паверыў, зову новых галасоў. І Сымонка азірнуўся, кій крывулю свой узяў, у бок дому павярнуўся, Ганну ў сэрцы павітаў. Будь шчасліва, краска зорка, не пагардзіла ты мной, і ў маёй ты долі горкай будзеш зданню дарагой. І вы будьце ўсе здаровы, будь і ты здароў, дзядок, няхай к вам з набыткам новым новы з'явіцца дзянёк. Я пойду, адзін пойду я, вольны ветер хай гадуе мае думкі, мае мары, мае песні, казкі, чары. Я пойду, міну лясочкі, што чарнеюць, нібы бровы, там пабачу я свет новы, там пацешу свае вочки, там другія ўчую словы. Я міну лясочкі, за лясочкамі, за гаем далі, лёгшы сінім морам, вабяць душу мне прасторам і чаруюць новым краем, клічуць к нейкім новым зорам далі, злеглыя за гаем. На прасторы сэрцу люба прывітаюць мяне краскі і мне будуць баяць казкі, мне усміхнецца постаць дуба, чараў поўная і ласкі, на прасторы сэрцу люба. Пабяжыць у свет дарога праз узгоркі, праз лагчынку, будзе ветры гнуць былінку і навеюць думак многа. Мне пра мілую дзяўчынку далі тыя і дарогі. Я пайду, адзін пайду я, няхай дзед сабе сярдуе, я яму цяпер не служка. Сам сабе хачу быць панам, разлучыцца ўжо пора нам. Вольным быць хачу, як птушка. Ціхай ранічкай да сонца хлопчык выбраўся з двара, ідзе ён у свет бясконцы пашукаць таго добра, каб змяніць свой лёс паганы, новым спосабам зажыць, каб увагі і пашаны перад ёю заслужыць. У Сымонкі планаў многа. О, ён слаўна зажыве, гэта новая дарога родзіць мары у галаве. Па баках палі ляжалі, пападаліся гаі, і дарогі прабягалі чыста срэбра ручаі. І шчасліва беглі далей між высокіх беражкоў, гаманіла хвалька з хваляй спевам роўным галасоў. Хлопцу ў душу закідалі водгук згоды і спакой. Іх алешыны віталі і ад сонейка хавалі, стаўшы дружнаю сцяной. Беглі сцежкі між жытамі па пагорках, па лугох, і ззяў гожа васількамі поля жытняга разлог. Шоў Сымон адзін, свабодны і не звязаны нічым. Чуўся ён і полю родным, і тым хмаркам веснавым, і вітаў іх, ім смяяўся падарожны малады і ціхутка ў іх пытаўся: « А вы, мілыя, куды? Дзеткі сонца і зямлі, клопат, думкі, ўсё пазбыта, вас нягоды абышлі, а дарога ў пятні так павіваецца, бяжыць, наабапал з ёю жыта каласкамі гаманіць. І бягуць, бягуць малюнкі поля, лесу і лугоў, і ляжаць бы тыя стрункі, зелень засевы шнуроў, а вось там на павароце, дзе высокі крыж стаіць, яблык вежы па залоце зяе ў небе і гарыць. Хлопчык дальш ідзе дарогай. Сонца стала прыпякаць, разважаць пачаў убогі. Дзе б спажывы пашукаць? У бок сцежка павярнула, лёгшы зграбнаю дугой, а з-за дрэў страха зірнула і два коміны на ёй. Падышоў Сымон. Карчомка са стадолай і дваром. Добра ўсім вядомы Шлёмка быў даўно тут карчмаром. Шлёму лаялі і білі, ды не моцна, не са злом, бо яго такі любілі, не міналі яго дом і то, як з ім не паладзіць, як бы ты не быў з ім груб, і пасудзіць, і парадзіць, ды і выпіць даць не скуп, абы толькі былі грошы, няма грошай — на павер. Адным словам, быў хорошы, толькі ты яму адмер. Дык не дзіва, што да Шлёмы плыў народ, як у касцёл, шоў і свой, і незнаёмы, з хутароў ішлі і сёл. Тут пасэсар, арандатар, дробны шляхціц, важны пан, хто папіць, гульнуць аматар, кожны міл быў і жадан. Затрымаўся тут Сымонка. Ці зайсці яму, ці не, паглядзеў: пуста скарбонка. А што зробіцца тут мне? Хоць не смела, ды ступае на карчомны ён парог і са страхам азірае гэта логава бярлог. Удоўж сцен стаялі лавы, за сталом гурткі людцоў, на сталах сляды патравы, хлеб, агрызкі селядцоў, пры бутэльках гоман яркі, там і цесць, і сват, і кум, з рук у руки ходзяць чаркі, а ў галовах бродзіць шум. Пах гарэлкі, дым махоркі звіс пад столлю, як туман, і ад смеху і гаворкі дрыгаціць карчма майдан. О, музыка тут, музыка! А ну, хлопча, траля-ля! Патанцуем, сват Грамыка, каб аж бухала зямля. А музыка дух у пятах, як залучаць тут, бяда, людзі п'яныя, вар'яты, аж бярэ яго жуда. Але тут падскочыў Шлёма. Ну і чаго збаяўся ты? Тут у карчме мы ўсе дома. А ты ж, можа, не святы? Ідзі далей, месца хваціць. Ну, не бойся, не з'ядуць. Пайграй жа, пане браце, у кішэню накладуць. Павярнуў Сымонка круто. А чаго ж баяцца тут? Міг адзін, адна мінута, талент вынесе на суд. Выняў скрыпку, смык падмазаў, ды і па струнах як павёў. Ціха стала ўсё адразу. Моўкне бура галасоў, павярнуліся галовы ў той бок, дзе граў Сымон, і спыняе ўсе размовы гэтых струн прыўдалы звон. Поўна карчма таго звону. Ён яе рве берагі і ківае ў так Сымону, то адзін тут, то другі, а як пусціць лад вясёлы, забірае рух мужчын. Разгарнуў Грамыка полы, казака ідзе сам адзін, і самога нават Шлёму забірае гэты рух, падае кіўкі другому, а сам кажа толькі: «Ух, выйшла хава, дзіцяняткі пазбягаліся сюды, ходзяць плечы іх, лапаткі на вясёлыя лады». Кончыў граць, скідае шапку, даказаў сваё ж такі, і працягвае ён лапку. Зазвінелі медзякі. Адараюць хлопцы шчыра і грашыма, і добром, а Грамыка даў паўсыра і десятку серабром. А в агульным шуме крыку выхвалялі яго ўсяк. Чый ён жэўжык? Ось музыка, ось пся кроў яго мастак. Першы крок — пачатак справы. Слова Шлёмы самого, штось прамовіўшы да Хавы, ідзе Шлёма да яго. Слухай, хлопча, мой малойчык, хочаш нештачка ты знаць? Да мяне зайдзі ў пакойчык, маю штось табе сказаць. Што ж ён скажа? На цікава трохі цяміць і Сымон, бо і на лад выходзіць справа, і ў пакойчык ідзе ён, зашчаміўшы грошы ў жмені, ён увайшоў той пакой, у пакоі страхаў цені мільгатнулі талакой, вочы ўзняў ён. Што за дзіва, а які ж там гэта дзед? Чаго ён глядзіць так скрыва, і дзіўны ж такі партрэт? Пойдзе ўлева, стане ўправа, рабін поглядам жывым так і цягнецца за ім. Вось праява дык праява, хіба ўгневаны ён чым, але валіць тут кагалам племя Шлёмава ў пакой, і пастала цесным валам, і гудзе на перабой, то з Сымонкам, то з сабою, а з іх самы дасціпны бярэ скрыпку і рукою дакранаецца струны. І не рад Сымон той чэсці і кампаніі такой, хоць бы ногі як унесці, горш астрога той пакой. А той Хаім змайстраваўся, каб і смыкам павесці. Тут Сымон усердаваўся ды стаў Хаім адтрасці. Хаім толькі скаліць зубы, скрыпку ўжо бярэ Абрам. О, Абрам, каго, мой любы, скрыпка кажа цірарам. Ой, ён да скрыпкі здольнасць мае. Ну, пайшлі вы вон авек. Шлёма новы тон прымае, Шлёма спрытны чалавек. Вось паслухай мяне, Шлёму. Знаю, хлопча, я твой хлеб. Кепска жыць вось так, без дому. Я ўсё бачу, я не слеп. А ты б мог жыць так, як трэба, мець прыпынак, пэўны кут і па бораду мець хлеба і не мець вось гэты бруд. На табе ж адно лахмоцце, ой, які халат рызман, на цябе зірнуць страхоцце, і сам высах, як таран. Трэба ж справіць і адзенне, і мець боцікі ў запас, і да квасу мець, і квас трэба ў грунт пусціць карэнне, трэба ж нешта мець на мэце, калі маеш тут цара, а не шворыцца па свеце, у двор ходзячы з двара. А што выхадзіш? Нічога, просто нельга тут маўчаць. І пачаў малога, як той бацька, навучаць. Хочаш быць ты чалавекам? Хочаш мець прыпынак, кут? Заставайся ў мяне тут, под маёю будь апекай. У мяне бываюць людзі, ды непростыя паны, любяць музыку яны. Вечарынка часам будзе, а ты возьмеш сабе скрыпку, цім-та, цім-та, ці-лі-лі. Шлёма рукі ўскінуў шыбка, як бы струны там былі, а ён сам мастак, музыка. Аж Сымона бярэ смех. Ну, турбота невяліка, і адмовіцца тут грэх. Дык якое твоё слово? Ну, подумай і скажы. А што ж, граць мне ўжо не нова, скрыпка, смык мне не чужы. Я згодзен быць у пана. Я застацца тут гатоў. Так Сымонка негадана там прытулішча знайшоў. Дом карчомны быў вялікі, месца хваціць хоць каму, а тым болей для музыкі. Чаго ж трэба больш яму? Кухня будзе 7 на 10, там ёсць печ, за печчу кут, хоць прусы там куралесяць, але Шлёма сказаў: гуд. Што там добра, цёпла, сухо, спі сабе, як добры пан. А што ходзіць прус псяюха або злодзей таракан, пагадзіцца з гэтым трэба. Многа ў свеце валацуг, жыць дазволіла ім неба, іх не возьмеш на ланцуг. У той кухні меў пасаду Шлёмаў парабак Яхім. Хлопца ўзяў ён пад уладу і памог яму сім тым. Ось цяпер ты князь, ды годзе пазайздросціць сам прусак, той, што ў шчыліне гасподзе век праводзіць небарак, жартаваў Яхім з музыкі, як абладзілі пасцель. І сам Шлёма пан вялікі, яшчэ большы ён круцель. Так не будзе з сваёй хавай і ў пярынах спачываць. Так казаў дзяцюк рухавы, бо любіў пажартаваць. Агню няма, у кухні цёмна, спіць Яхім. А думкі дым плывуць сукромна, як і цьма, не спіць Сымон. Карчма варожа, рабін там і Шлёма сам, тут нейк нягожа, не ідзе сон, але дарма, пяройдзе ночка, будзе дзень і нікне цень, у тым куточку нікне цьма, яркім светам, агняцветам свеціць штосьці то яна і з усмешкай думак сцежкай прыйшла ў госці бы вясна. Скробат мышкі, крокат вышкі, кашаль сценны, звон крыла, а яна з ім ходзіць разам, блескам дзённым прэчы мгла. Яны ўсюды толькі ў пары, але імі повен свет, песні гуды, думкі чары, яе імя агняцвет. І падхопяць зноў Сымонку думкі мары, мыслі сны, ды ў яе нясуць старонку, дзе спаткаліся яны. У вачох садок прыветны, ён навеяны добром, звіс над ім спакой сусветны дыяментавым шатром. А ў шатры тым зор блісканне, спеў музычнай цішыні, мілы голас, вобраз ззянне, вочак промені агні. А ва ўсім тым карагодзе думак, вобразаў і мар выкрадаецца, як злодзей, цемнік сон, сон уладар. І хлапчынка ўжо не знае, дзе тут сненне, дзе тут яў, дзесь далёка дух лунае, крыллі сон яму разняў. У аправе кос іскраных дзень выходзіць з-за зямлі, яснавокі, румяны, паліць свечачкі ў галлі і пучочкамі скрозь лісце разлівае ззянне смех для супольнае карысці і для радасці і ўцех. Ён зірнуў і ў кут Сымонаў і сказаў, відаць, па дружбе, што Сымонка тут на службе, каб службовы доўг выконаў. Ён пасцельку прыбірае, думак поўна галава, ён над службай разважае. Што ж за служба, якава? А тым часам выйшла хава, дае такі загад: кухню вымесці рухава, на двор выгнаць куранят. Так зачаўся дзень тут новы. На паслугах хлопчык наш. Ён па воду, ён па дрову, ён і ў пограб, і ў салаш, і сам Шлёма дасць работу, бо ўсё згодзіцца ў жыцці, на ўсё трэба мець ахвоту, каб свой потым лёс знайсці. Праўда, хлопца прыадзелі, далі Хаімаў каптан. Шлёма з Хавай аглядзелі і сказалі: «Ну, як пан». І Сымон быў рад і з тога. Зубаскал жа той Ехім тут пасмейваўся з малога і пацвільваўся над ім. Падарунак, браце, хвацкі, ты цяпер пан лапсярдацкі. Эх, ярмолачку б дадаць, кім ты стаўся б, не згадаць. Адна ганьба, што аблезлы, а так добры лапсярдак. Хоць Яхім быў хлопец не злы, ды на кеплі быў мастак. Хлопцу все было тут нова. Шлёма, Хава і іх дом, звычай іх, жыццё і мова, іх трусенне над рублём. У карчомцы быў асобны свой уласны жыццялад, свой рахунак брудна-дробны, права, звычаі і ўрад. Карчма рэдка пуставала, чуць развідніцца, сюды хоць чыя душа вітала, шоў стары і малады. Цэлы дзень рыпелі дзверы, і былі такія тут, што ніяк не зналі меры і, сагнуўшыся, як склют, вартавалі цярпяліва кампанейскіх малайцоў, пазіралі так лісліва на заезджых тут людцоў. Так было тут у дзень будны, а ў святы і не прайсці, брата, бацькі было трудно тут разгледзець і знайсці. Але ўлетку то нічога. Вось зімой зайдзі ў карчму. Тут падзівіся, нябога, збудзеш смутную думу. Тут падчас трасуцца сцены, лавы крышацца, як соль, часта ў ход ідуць палены, як разыдзецца тут голь. Сёмка тут пачне казанне, як Мацюта лез на плот, як Чылін спяваў літанне, як жаніўся лысы Дот. Пра шаўца пачне ён казкі, а як скажа, смеху ляж, як у хасі з яго ласкі нарадзіўся Масыяш. Два Антосі, Лузун, Лата пацяшаюць тут усіх, а Базыль, Карусь, два браты, зводзяць двух братоў другіх. Тут зубамі крэпкі Сыса ступу тоўстую насіў, а вар'яту Янка лысы пуза ботамі мясіў. А той жылы ўсе напружыць, голы выпучыць жывот, Янку носіць ён і кружыць, смеху поўзае народ. Тут бывала ў карк Піліпа жонка гнала з карчмы вон, і аб сына стары Клыпа чапялу ламаў ці млён. Тут і грышчы адбывались перад святамі зімой, і трасліся, калыхалі сцены, дошки под ногой, дзецюкі, пабраўшы пары, тут ляталі, як віхры, як у полі на папары у гіс бегаюць валы. Верцяць девак бы круцёлак, на паветры іх несуць, сцены, прыпек і пяколак іх хвальбонамі мятуць, аж падлога под нагамі гнецца, крэхча і рыпіць, і агонь у тахт з рубцамі ў лямпе з подскакам гарыць. Патамяцца, папацеюць дзверы насцеж на мароз, покі лбы пахаладзеюць і пачне сінецца нос. Танцавалі маладыя, весяліліся, пілі, для іх скокі, гульні тыя многа радасці няслі. А Сымонка, як пракляты, ім да трэціх пеўняў граў, толькі ён не ведаў свята, светлай радасці не знаў. Без ахвоты, захаплення ускідала смык рука, не хапала і цярпення, сіл падчас у бедака граць праз цэлых 3 гадзіны несканчоную кадрыль. Марнаваўся век дзяціны, талент друзіўся на пыл. Рана хлопчык падымаўся, то каморкі падмятаў, то пры кухні завіхаўся, Шлёму, Хаве памагаў. І так кожны дзень заняты. А каб час не марнаваў, ад Сымонкі Шлёма кляты смык і скрыпку адбіраў. «Так, мой браце, так, Сымоне, — падбаўляў агню Яхім, — не ў гуморы ты што сёння, Шлёма, кепскі твой айчым, ты падкухцік, ты музыка, падмятайла, ваданос, лупіць Шлёма з цябе лыка, як коня за прог у воз. Бедны ты, браты, няшчасны, без кароны стаўся цар. Над скрыпулей, над уласнай ты цяпер не гаспадар. Няма ў Шлёмы к табе ласкі, не згрунтуеш ты, брат, з ім. Цяжка жыць з чужой папаскі. Лепш ідзі к бацькам сваім. Сэрца бацькава не камень, бацькаў хлеб смачней віна, і не зломіць табе рамень праца бацькава гумна. А ты служыш вось, Яхіме. Ну, то я, другая справа. Шлёма мне духоў не выме і не возьме ў руки Хава. Я, брат, знаю, што мне трэба, у мяне ёсць пэўны план. Я возьму кусішча хлеба, а не зношаны каптан. Я салома, ён мякіна, мне гарэць, а Шлёме гніць, і салома сіраціна з вольным ветрам паляціць. Толькі ўскіну я вачыма, мой погляд робіць след. Ты пачуеш пра Яхіма і сам родзішся на свет. Эх, Сымон, ды ты не пара, не таварыш ты мне, друг, мой таварыш воўк поджары, а быть можа, і ланцуг. Праўду кажа ці жартуе, ці наводзіць ён туман, а мо шайку дзе гуртуе ён, разбойнік атаман? Не, у карчме штось няладна, а той рабін, ён дзіўны, вочы злосны, неспагадны і нянавісці паўны. Ляжа хлопчык у куце тым, сон не ідзе, ён там адзін. Эх, нямала тых гадзін аддае ён думкам гэтым. План гатовы, зложан цвёрда, воля горда, непарушна, у свет новы за дубровы, бо тут душна. Сустрэнь поле, прытуліты, я пазбыты твае ласкі, хочуць волі, просяць долі песні краскі. Сустрэнь лесе ясным смехам, гучным рэхам загукай і ў завесе тваіх шатаў голас братаў мне падай. Глянь ты, сонца, з-за аблокаў добрым вокам, я твой сын, я ў палонцы лёдам скуты, я прыгнуты, я адзін. Разгарнуць хачу я крылле, я ў свет вольны палячу, бо мне тут не па плячу, бо я тут жывы у магіле. Я пастаўлю сілу сіле, волю сам я ўзяць хачу. Так, даволі, досыць здзеку, не, павук, я больш не твой, зведаў я тваю апеку, час квітацца мне з карчмой. Хітры ты, шынкар у шлёма, скрыпку ўзяў маю ў палон, каб не кінуў твайго дому, каб быў звязаны Сымон. У Сымонкі ўсё гатова, абмеркавана даўно, ён жыццё пачне нанова, гляне ў новае акно. Праўда, ён не так і бедны, грошай мае рублёў тры, да дзве грывенькі з гары і траяк яшчэ той медны, і ён тыя заработкі панясе, аддасць бацьком, хоць на момант на кароткі завітае ў родны дом. Эх ты, родненькі куточак, ці ж не думаў ён аб ім? Многа думаў, не спаў ночак тут, слугуючы чужым. Сніўся родны дом хлапчыне, вабіў моцна бы святло, млела сэрца па айчыне, хоць і цяжка ў ёй было. Ды хто ведаў гэты смутак, тугу хлопцу гаруна? Хіба гэты вось закутак, печ да немая сцяна? Але гэта ўсё пазбыта, ён не служка тут больш, квіта, ён гадае аб дарозе, сніць яе штоночку ў сне і яшчэ аб кімся грозіць, ці ж ён дом яе міне? Так гадае наш музыка, планы строячы цішком, толькі вось дзе закавыка: скрыпка ў шлёмы пад замком. І ці ж гэта справядліва? Ашуканец ён і лгун, каб той хаімка саплівы смеў кранацца яе струн. Эх, не раз агонь пякучы па ўсіх жылах прабягаў, калі Хаім скрыпку мучыў, а Абрам дапамагаў. Не знаходзіў хлопец месца. Зубаскал жа той Яхім, як заноза ў сэрцы, уесца, кеплі строячы над ім. Эх, Сымоне, моя рыбка, ну, пропала твоя скрыпка, раз да Хаіма попала, лічы смела, что пропала. Раве, чуеш, як корова, а ён, падла, б'е за вуха, як тым цэпам, як абухам, ну, не грае, коле дровы. А ўсё рабін той насаты, а ўсё рабін, это ён зацягнуў цябе ў палон. Ох, лахудра, ох, пракляты, не стрываў раз ён балюча. Ён туды бяжыць з калом, а там шлёма за столом. Каб не шлёма, была б буча. Твоя скрыпка будзе цэла. Я ж гляджу яе тут сам. Граць і тромкаць яе дело. Ну, больш Хайму не дам. І Сымон не робіць шуму. Хоць вяліка тое зло, ён стаіў у сэрцы думу, каб дагадак не было. Як жа вызваліць з палону скрыпку, сэрца яго часць? Як прабрацца за заслону? Хто памогу яму дасць? Там і дзеці, там і Хава, шлёма сам і той вядзьмак. Не прыступіся ніяк, не, нелёгкая то справа. Ляжа ў запечку хлапчына, абмяркоўвае свой план. Можа здарыцца часіна, як заедзе які пан і музыку затрабуе. Як бывала тут не раз, шлёму ў лапці і абуе, скарыстае гэты час. Ды калі яно што будзе? Толькі час звядзеш дарма, а ты ўсё служы, паскудзе, покі прыйдзе зноў зіма. Ды зноў будзь усю ту зіму, абівай яго парог. Расказаць хіба Яхіму? Ён, напэўна, б дапамог, але не. Яхім жартлівы, смешкі будзе строіць, кпіць. Можа, Хаім той саплівы, яго можна падкупіць. Ой, не, не, ён скажа Шлёму, тады будзе шмат трудней. Не казаць тут лепш нікому, лепш зрабіць усё самому, так надзейней, спакайней. Але як? Вось дзе загвоздка, асцярога трэба, спрыт. Ну ты, Шлёма, ну, псякостка, ашуканец, жываглыд. Але як бы не было там, ён паставіць на сваім, ён пралезе хоць бы кротам, бо пад Шлёмавым тут ботам ён не хоча быць зусім. Ходзіць хлопец, выглядае, вухам ловіць кожны крок, цягне хлопца шафа тая, што замкнёна пад замок, ён прыслухаўся, нікога. Ён у той пакой бягом, сэрца стукае ў малога ў вушах, гудзе, як гром. Ён паслухаў, ціха ўсюды, нібы вымерла карчма, на дварэ дзесь Шлёма руды, Хавы такжа тут няма. Да дзвярэй ён крок ступае, ён немее, прыліпае скрозь шчылінку ў замок, той пакойчык аглядае. Стукнуў хтось. Ён раптам скок, прытуліўся ў кут у цёмны, дух стаіўшы, ні мур-мур. Скуль жа стук той патаемны? Ці прабег дзе проста шчур? Да дзвярэй ён зноў шыбуе, міг адзін і клямка брась, а скрозь цішу грабавую хтось крычыць яму: «Не лазь!» Але хлопец не зважае, ён да шафы под замком, стукнуў злёгку кулаком, стук на смерть яго пужае, а на стук той скрыпка бом! Струны ціха зазвінелі, адгукнуліся яны, бы агонь прабег па целе, трэпет палкі і дзіўны. Так вось дзе яе няволя, але ідуць. Ён вобцас вон з карчмы выскачыў на поле, а ў вушох той струнны звон, і свідруе мозг пытанне: ці замецілі, ці не? Момант страху і хістання хлопца томіць, хлопца гне, ён на карчму пазірае, каб пытанню даць адказ, а яна маўчыць, старая, пэўны маючы выраз. Не, там ціха, мёртва глуха, там нічога не чутно, толькі Шлёма ў нейкім руху. Што б то значыла яно? Выйшаў хлопец за стадолу, дзень надвечары, цяплынь, а на полі панад долам жыта гойдаецца плынь. Там дарога так знаёма, унь і дуб той, і той клён, ён стаіўся нерухома, да стадолы ідзе Шлёма, невясёлы, смутны ён ходзіць, чухае чупрыну, штось мармоча, бы дурны, штось сказаў Абраму сыну, і кудысь ідуць яны. Пастаялі на дарозе. Шлёма зноў ідзе назад, Хава, хлопцы все ў трывозе. Ці што ён іх зрушыў лад? Ці не знаюць, што ў каморцы быў ён з замерам ліхім? Але чуе ў іх гаворцы словы Ганов і Яхім. Пачынае хлопец цяміць, знік Яхім кудысь з канём. Асвятлілі яму памяць тыя словы, як агнём: «Я, брат, знаю, што мне трэба. У мяне ёсць пэўны план, я возьму кусішча хлеба, а не зношаны каптан. Толькі ўскіну я вачыма, мой погляд зробіць след, ты пачуеш пра Яхіма і сам родзішся на свет». Так, прыйшла яго часіна, ім цяпер не да яго, але трусіцца хлапчына, каб не вынікла чаго. Абыходзіць ён стадолу, ідзе ў кухню, са двара погляд кідае наўкола, бачыць постаць карчмара, аглядае ўсю дарогу, а з ім Хаем і Абрам, самы час прарваць аблогу, толькі рабін адзін там. Ён паддосак бярэ ў руки, каб з тым справіцца замком, ідзе ціха, ані гуку, бы кот крадзецца цішком, стаў, паслухаў: мёртва глуха, дзверы штурхнуў, шусь туды. Прылажыў яшчэ раз вуха, поўны страху і жуды. Ціха ўсё, а рабін строгі са сцяны глядзіць стражэй, ці то вушы, ці то рогі, бровы сунуты ніжэй, погляд злосны і нямілы. Тут да шафы хлопец скок, штурхнуў дверцы з усёй сілы, брась там зашчапка, кручок. Разышліся дверцы самі. Чуе ён знаёмы гуд: «Скрыпка родная, ты тут!» Ён дрыготнымі руками скінуў з вешалкі сурдут, скрыпку бордзенька знімае, скрыпка з ім. Цяпер гайда! Ён скрыпулю абнімае. Ты, рабін барада! Крок ступіў і на канапу кулаком яму патрос. У ты, чортавая лапа! І дзве пстрычкі даў у нос. Страшнавата, сцішна ўночы, нібы ходзіць хтось, шалпоча, пустым смехам дзесь рагоча. Ці то плача, можа, Шлёма? Не ўсё добра ў яго дома, а там нешта бы рухома, ці то вочы, тыя вочы. Страшнавата, сцішна ўночы, ноч так зманна, так варожа, спатайку наскочыць можа нехта страшны свайго ложа, а там что там? Двое, трое, клубок страхаў, там іх роі, і не злічыш ты іх зброі, многа іх, ён іх не зможа. Ноч так зманна, так варожа, хоць бы месяц выплыў з хмары, асвятліў бы ён абшары і развеяў тыя чары. Месяц выплыў, пасвятлела, змроку цэркаўка бел-бела, як і ён глядзець не смела, болей страху на іх твары. Месяц, лепш схавайся ў хмары, бо ў тым блеску асвятленні больш замецен, менш збавення, страшна гэтае суценне. Ці з кары старога дуба нос высоўваецца, губа, смех ды страшны, рот бяззубы, хтось вылазіць з-пад карэння, ці то помста зневажэння? Страшна гэтае суценне, хлопцу сцішна і маркотна, ноч цянюецца дрыготна. Дзесь хтось свіснуў траякротна. Свіснуў хто? Для якой мэты? Ці то знак які, прыметы, ці то страшны рабін гэты, ці то пташка мімалётна? Хлопцу сцішна і маркотна, ноч глыбее, поўнач скора, свецяць у небе бледна зоры, а карчма з-за касагору выглядае так жалобна. На астрог яна падобна. Ён Яна стаяць асобна, яны разам былі учора. Ноч глыбее, поўнач скора, крыкнуў певень дзесь далёка. Ды так глуха, так глыбока, так нясмела, адзінока, ціш, глухота, нема ўсюды, у вушах бы енкі, гуды, у вачах той рабін руды. Што там бачыць яго вока? Крыкнуў певень дзесь далёка, але блізка час світання, знікнуць страхі ўсе да звання, дык жыві ж ты, вандраванне. Мрок радзее, ноч святлее, ночы добрай быць умее, жывіць душу зноў надзея, сэрца цешаць песні рання. Блізка, блізка час світання. Дрэмле чутка ў полі ніва, выступае лес маўкліва змроку чорнаю пілою хмарак. Шоўкавая грыва рассцілаецца гулліва агнячырванай мятлою. Тыя ж зоркі, бы дзяўчаткі, дзесь бягуць у свае хаткі, апошні раз іх вочки шлюць свой усмех развітання, промень ласкі і кахання да наступнай яснай ночкі. Дзень праз цёмныя заслоны падымае сцяг чырвоны, каб сагнаць з зямлі туманы. Чырвань льецца на загоны, нішчыць тьмы пасады, троны, дню складаюць гімн паляны, хлопец чуе адраджэнне, ноч прайшла, пазбыта тьма, волен ён, канец мучэнню, не гняце яго карчма. Так прывольна, так прасторна, што было, прайшло, як дым. Ён ідзе, ідзе напорна, крокам смелым, маладым, ён вітае яснасць неба, сакаўное поле, лес, пах зямлянай свежай глебы, каласкоў жывы навес, мнагадумныя прасторы і шумлівыя бары, у не хвоі ў жытнім моры, бы дзве родныя сястры. Ён пазнаў іх, ён ім рады, ён замеціў іх тады. Скоро будуць і прысады, ці не іх вунь то рады. Ён ідзе, падходзіць сонца, лес агортваецца ў сінь. Будзе горача бясконца, хоць садзіся, адпачынь. У бок глянуў, там сунічкі бы каралі на траве. Ну, прыпынак невялічкі, ён збярэ іх жменькі дзве. І лясок тут такі слаўны, так і горне той лясок, і дзесь дрозд знаёмы даўны падае там галасок, як бы ў госці заклікае. І Сымонка не чакае, ён з дарогі зварачае і на сонцы пад кустом прысядае, спачывае, потым моцна засыпае, распасцёршыся пластом. Доўга спаў ён, як забіты. Сонца ўстала на паўдні, і гудуць над ім сярдзіта дзеці лесу, авадні. «Устань, любы, — шэпча сонца, — уставай, — шуміць дубок, — абудзіся, галубок, — кажуць травак валаконцы. А ён вочы раскрывае: дзе ж то я? Глядзіць вакол, перад ім сцяна жывая, над ім шапка баравая, лес, зялёны частакол, і адразу ясна стала: вольны ён. Ён не слуга, разышлася і прапала эта сонная смуга. Але што то? Здань ці дзіва? Ці то лес навёў туман, мільгатнула штось маўкліва, промень кінуў смех шчаслівы, бы ажыў унь той дзірван, вочкам бліснуў дурасліва. Не, не можа быць, то зман, то быў вобраз искразянны. Момант радасці, надзей, сэрца гімн агнём паранным, песня зорак, санцавей. Знікла здань. Так сон знікае, але водгуллі яе у вачох яшчэ бліскае і спакою не дае. Дык якая ж то праява? Сон не ўспомнены ці яў, ці русалчына забава, ці лясун пажартаваў? І задумаўся хлапчына. Сон такі прысніў, знаць, я. Над ім гэтая хвіліна вее чарамі жыцця. Махнуў Сымон рукою, каб ход іншы думкам даць. Не мне з доляю такою аб ёй марыць і гадаць. Сеў, і з клунка ён вымае рыбу, хлеб, кладзе на дол. Няхай шлёма прабачае, шабасовы гэта стол. Будзе снеданне быў пана на пахучым мурагу. Што за цуд? З таго дзірвану хтось азваў: «Сымон, агу!» Ён ускочыў, азірнуўся, галавой абвёў вакруг, бачыць, куст узварухнуўся, і адтуль бы светлы дух, тварык мілы выглядае, здаваленне, смех на ім, шчасце, радасць маладая зяе сонцам веснавым. Ганна, родненькая Ганя! Крок наперад ён ступіў, так здзівіўся і ў тым стане рукі смешна апусціў. Ай, Сымон, які дзіўны ты! Ганна смехам залілася. Смех бы зорамі спавіты, і галоўка самавіта з траўкі зелені ўзнялася. І бліскаюць яе вочки, як у жыце васількі. Голас срэбраны званочак, шчокі макавы лісткі. Дзе спаткаліся, Сымонка? Як жа ты папаў сюды? А як зыгнуў ад нас гонка, помніш тую ноч тады? Ганна борзда гаварыла, распытоўвала сябра, нават трошки пажурыла, што іх выракся двара. Я збірала тут суніцы, зірка ж, бачу, нехта спіць. Я спушалася, дурніца, злодзей, думаю, ляжыць. Я ўжо бегчы прэч хацела, ды дай, думаю, зірну на разбойніцкае тело. Крок ступаю я нясмела, голькі ціхенька гарну, як зірнула ж і пазнала. І так шкода тебе стала, не пасмела я будзіць. Не гадзіны дзве чакала. Няхай, думаю, паспіць. Ці здароў жа, як жывецца, скуль ідзеш, куды? Зачым? Сядьма тут. Она смеецца і садится радам з ім. І так добра стала ў лесе. Ён бярэ яе руку, а зязюлька на суку у жывой зялёнай стрэсе ім варожыць штось: ку-ку. Ён глядзіць дзяўчынцы ў вочы, ён маліцца ёй гатоў, ён сказаць так многа хоча, ды не знойдзе толькі слоў, аж той дрозд з яго рагоча. Сымон. Ах, Гануська, як я рады! І вось, Ганя, што дзіўно, мяне гнала штось з прысады і шаптала мне адно: «Ідзі ў лес зайдзі, адпачынь там, пасядзі». І так выйшла ўсё да ладу. Ганна: Ты ж адкуль ідзеш, Сымонка? Сымон: Я ў карчме служыў, ды ўцёк. Ох, карчмар мне так дапёк, ну, хоть кідайся ў палонку. Ганна: Бедны, бедны, а ты вырас. Ну, зусім дзяцюк другі, і няма тае смугі, а ў вачох той самы выраз, след нязбыўныя тугі. А скажы, ты помніў нас і мяне ці ўспомніў зраз? Сымон: Не было тае часіны, таго вечара і дня, каб і ты, і твоя радня не прыйшлі мне на ўспаміны. Я ляжу адзін, бывала, ноч зацятая, жуда і смяртэльная нуда, кіпці выпусціць і джала, але ўспомні аб табе я, чымся добранькім павее, забываецца карчма. Зноў абудзіцца надзея, што ў жыцці не вечна цьма. Ганна: Дык ты помніў, што ёсць Ганна дзесь на хутары у глушы? Сымон: Ты была ў маёй душы заўжды міла і жаданна. Ганна: Ты, здаецца, за сняданне думаў сесці. Снедай, дружа, чаго тут сціскацца дужа? Абы меў на то жаданне. А то хочаш, будем разам мы спраўляць маёўку тут. Сымон: Я скажу, як шлёма, гуд. Ганна: А мой полудзень под вязам. Баль устроім, як паны. Там з суніцамі, з баночак, сыру смачнага кусочак і грачанікі бліны. У цяньку старога дрэва селі, снедаюць яны, і іх сэрцы згоды, спеву, светлай радасці паўны, не змаўкае іх гаворка. Расказаў Сымон аб тым, як жылося яму горка, хто быў Шлёма і Яхім, як ён рабіну ліхому там папомсціўся за здзек, як пойдзе ён дадому, ён з грашамі чалавек, памандруе ў свет скрыпуляй. Песні будзе ён складаць, ён людзей добром атуліць, каб палёгку людзям даць. Потым сціх Сымон панура, смутак злёг яму на твар, так змаўкае перад бурай поля стомлены абшар. Ганна голову схіліла, смуткавала і яна, бы адным крылом акрыла іх мысль нейкая адна. Сымон: Што ж мы змоўклі? Эх, Гануся, як падумаю, што зноў я адзін павалакуся, просто ў сэрцы стыне кроў. Я нядаўна быў шчаслівы, не гадаў я ні аб чым, не палохаў свет жахлівы, як бы я не жыў у ім, бо ў той міг перад сабою меў цябе. Цябе адну. Сэрца білася табою, бы сваю знайшло вясну в свеце гора і блукання. Ды канец ёсць усяму. Наша скончыцца спатканне, і мой дзень у сум змяркання зноў апусціцца быў цьму. Мы разойдземся, дарогі нашы розна пабягуць, поміж намі ёсць парогі, І нам іх не абмінуць. Мы, Гануся, каляіны, адной скрыпкі дзве струны. Іх аднакі скрозь пуціны, ды не сходзяцца яны. Ганна, кінь, Сымонка, смутак гэты. Ты не ў родных каранёх. Многа ў свеце ёсць дарог, дык шукай жа свае мэты, а парогі прэч з дарогі. Ты паслухай, хай у полі роўна колейкі ідуць, няхай дзве струны, дзве долі песню ў згоднасці вядуць. Пойдзем вось да нас у госці, не цурайся нашай хаты, а для мамы і для таты многа будзе весялосці. Сымон, я зайду да вас, Гануся. Я найду к табе дарогу, я прыйду к твайму парогу, дом пабачу і вярнуся. Залатыя твае слоўкі, моя песня ў час вандроўкі. Ты як бы дала мне крылле, многа радасці дала, і забудзе чарнабылле, краскі згледзеўшы, пчала. Ганна, ну то хоть на развітанне поиграй, Сымонка, мне, каб мінута расставання нам казала аб вясне. Слухаў ён, мацнеў душою, свет хацелася абняць, на калені стаць прад ёю, ёй жыццё сваё аддаць. І чароўна зыкаў хвалі, паліліся, пацяклі, а зязюлька кукавала ім аб радасцях зямлі. Частка чацвёртая. Дрыжыць агонь, як смех крывавы, дрыжыць агонь у цьме густой, у цьме варожай і пустой, як адбіццё даўнейшай славы, і зліўся змрокам дым бялявы над гэтай плямкай залатой. Дрыжыць агонь, як песня жалю, дрыжыць агонь у цьме начной под адзінокаю сасной, як плеск апошняй рэчнай хвалі. У мроку нікнуць сон надалі, крычыць сава в цішы лясной, дрыжыць агонь, як плач прашчальны, дрыжыць агонь, забыты тут, скрозь мрок нямы, скрозь чорны мут, як звон жалобы пахавальны, як песні голас развітальны, як струн дрыгучых ціхі гуд. Гарэў агонь, былі тут людзі, вянок плялі яму з галін. Цяпер загас ён тут адзін. І цёмна стала на тым грудзе, ніхто і ведаць знаць не будзе яго апошніх тут гадзін. Цянюе мрок густы, як сіта, на месцы тым, дзе быў агонь, і ветер попел знёс на гонь, ад лесу дзьмухнуўшы сярдзіта. І ўсё вакол у цьму спавіта, гарэў агонь, пагас агонь. Ганна. Ну, мой мілы, хоць і цяжка, што ж, бывай здароў, бывай. Чаму я, чаму не пташка, паляцела б я ў твой край? Ну, хай будзе час прыўдалы долю добрую спаткаць, каб лёс гэты занепалы на лёс светлы памяняць. Я ж у думках сваіх буду жычыць шчасцейка табе, каб яно спрыяла ўсюды, каб верх меў ты ў барацьбе. Выйду я ў садок вішнёвы ясны месячык спытаць: дзе Сымонка, як здаровы? Папрашу яго заслаць мой паклон і прывітанне. Сам на месячык зірні, а ў цяжэнькі час блукання ты наш дом успамяні, не забудь жа нашай хаты. І мяне не забывай, ну, бывай, будь шчаслівы, будь багаты. Сымон. Так вось і ён, час развітання. Бывай здаровенька, бывай, бацьком паклон мой перадай, ды так да новага спаткання. І помні, Ганначка, ніколі я не забуду аб табе ні ў светлы час, ні ў час нядолі, ні ў смутку, радасці, журбе, ты мне будзеш запамогай, сіл крыніцаю жывых. Я табе злажу дарогай песню красак веснавых. Між зялёных нівак поля, дзе калоссем звісла жыта, бегла сцежачка сукрыта, ты глядзеў туды, саколя. Ходзіць ветрык на прыволлі, носіць шолах мнагадумны, бае казку лес разумны аб няясным аб раздоллі. Ты глядзіш туды, саколе, дзе імкнецца бег пуцінкі. Не відаць ужо дзяўчынкі, дзесь схавала яе поле. Пахаджае ветрык вольны, нібы лічыць ён загоны, няма хустачкі чырвонай, стаў маркоцен прастор польны, у бязмежным сінім доле віснуць хмаркі, бы пушынкі, сном паўднёвым спяць былінкі, а ты смуцішся, саколе. У той час ён, як ніколі, боль расстання адчуваў. І пустэляй стала поле. Лес і гай з ім смуткаваў, і пачула сэрца страту, як не чула ўжо даўно. Ні па матцы, ні па брату так не смуціцца яно. Слухай, хлопча, што, каханы, ты тут робіш? Зірк Сымон, гость прад ім неспадзяваны, спужан хлопец і здзіўлён, па абліччы пан, не просты, а з вялікіх знаць паноў, і ў адзенні, так і ў росту, так і ў тоне самых слоў. За плячыма дубальтоўка, і ладуннік ёй дадан, а шырокі пояс лоўка аціскае крэпкі стан, боты спрытны за калені, рог бы чортава рабро, завершала ўсё адзенне тое гордае пяро. Вочы грозны і уладарны, вусы ворагам на страх, а пры ім з найлепшай псярні псіна шворыцца ў нагах. А паведай мне, каханы, хто тут граў? пытае пан чарнавусы, надзіманы, шыты золатам жупан. Што сказаць на запытанне, ну, які тут даць адказ? Вось спатканне дык спатканне, у бяду ўляціш якраз. Хлопец топчацца і мнецца, а нарэшце прызнаецца: Я. На рамень хлапчука тая панская рука, тая белая кладзецца. Гэта ты граў? Ты, каханы? Хлопцу ў вочы пан зірнуў, нібы пан той рахманы, хоць вачыма нейк бліснуў. А ты хто ж такі, каханку? Я вандроўнік, ну, жабрак. Я хаджу ад ганка к ганку, хто дасць хлеба, хто траяк. Ага, так. Ну, ходзь за мною. Зрушыў пан, у лес ідзе, а за ім Сымон ступою. Лес штось ціхенька гудзе, хлопец мысліць сам з сабою: куды ж ён мяне вядзе? Што рабіць са мною будзе? І глядзіць у лес хлапчук, пан спыняецца на грудзе, стрэльбу вешае на сук. Хлопцу страшна і цікава, што замысліў гэты пан, это доўгая халява, шыты золатам жупан. Пан узяў рог пакручасты, пазалочаны, блішчасты, важна выставіў нагу, галаву крыху адкінуў ды расправіў грудзі, спіну і ў ражок той тру-гу-гу. І пабегла гучна рэха ад сасонкі да дубка і замерла тонкім смехам, мяккім покатам клубка. Чуць заціхлі гукі ў лесе, як ім голасна ў адказ рог дрыгучы раз па раз загрымеў у тым навесе, дзе сучо развесіў вяз, а дзесь збоку яшчэ далей грае гучная труба, нібы срэбранаю хваляй з гушчару плыве журба. Пераводзіць хлопец вочы то на пана, то ў гушчар, дзе ражок, труба якоча. Што рабіць з ім пан тут хоча? Ён, відаць, тут гаспадар. Вось праява негадана, не чакаў такіх навін, ці не зызнуць лепш ад пана, покі ён стаіць адзін? Вось джагнуць разок два лоўка ды ў кусты пісаць вуслы. Але ў пана дубальтоўка, да і сабака можа злы. Не, брат, позна, валяць з лесу два паны і леснікі, уцякаць тут не з рукі, няма сэнсу, інтарэсу. Пан прысеў на пень дубовы і чакае тут паноў. Ён падняў на хлопца бровы, вочы блікснулі нейк зноў. «Праша сядаць тут, панове, — кажа пан у панскай мове, як прыйшлі сюды паны. — Я злавіў у той дуброве штуку добрай дзічыны». На Сымона, як на дзіва, пан паказвае паном, а Сымон стаіць маўкліва, знаць, не трапіць у свой дом. Ой, пан нешта замышляе, закід робячы дзіўны. А мо добры лёс трапляе, дапамогуць тут паны. Ён гадае так і гэтак ды глядзіць у гушчарняк, як ваўчок, як той аблетак, ды не вырвацца ніяк. А ну, хлопча, мой каханы, поиграй, як ты іграў. Хлопец злёгку задрыжаў і ўзяў скрыпку паслухмяна, струны звонкія наладзіў, раз другі смычком правёў і аддаўся ўвесь абладзе чарам струнных галасоў. Льюцца гукі у леснай цішы срэбраплынным ручайком. Лес замёр, стаіць, не дыша, не варушачы лістком. Прыпынілі спевы птушкі, скрыпцы ім не ўзяць у тон. Толькі пчолкі, чмель і мушкі далучаюць сюды звон. Ён іграў аб тым спатканні, аб дзяўчынцы яснавокай, волі вольнай, шырокай, аб сваім іграў блуканні і аб долі адзінокай. Ён іграў аб родным дому, аб жыцці сваім бязлетным, аб імкненні тым сусветным, што чуваць у буры, грому, і стаялі нерухліва і паны леснікі, вусы пан спусціў маўкліва, іх пакусваў канчукі. Дасканала. Дасканала. Вось дзе талент захаван, але здольнасць, якіх мала, адгукнуўся адзін пан, а другі маўчаў здзіўлёна ды ўсхапіўся сакалом, і трактуе ён Сымона. белым срэбраным рублём. А пан першы, пан вусаты, да музыкі кажа так: «Ну, каханы мой хлапак, на жупан ты зменіш латы, і ты болей не жабрак. Ты ж рабі, што загадаюць. Я бяру цябе ў свой двор». Пан гаворыць, вагу маюць, чэшуць слова, як топор. Смутна ў лесе, нібы чары напусцілі тут паны. Дзе ж лятункі, дзе вы, мары? Адабралі ўсё яны. Мільгатнуўся вобраз Ганны, такі родны і жаданы, і чаму ён не ішоў з ёю? А цяпер гадай, бядуй. Хлопца штурхнуў хтось рукою: «Руку, галган, пацалуй!» Шыі выгнуўшы дугою, дружна коні дол сякуць, толькі пыл курыць трубою, насустрэч палі бягуць, адзінокія курганы, вёскі, фольваркі, крыжы, лес смугою чуць засланы, сіняй далі рубяжы. Эх, дарога, як прыемна на арлох тваіх ляцець, не гадаць, бажаць дарэмна, думак клопату не мець, а сказаць: «Будь што будзе», і не думаць ні аб чым, толькі чуць, як лёгка грудзі дышуць полем веснавым, а ў разлогах аксамітаў дрэвы пышныя ўстаюць, і дрыготна хвалі жыта плыўка дымныя бягуць. Першы раз скрыпач убогі зведаў гожасць той язды. Эх, дарогі, вы куды ідзяце? Куды? Унь і замак, бачыш, вежы, пугаўём махнуў Хурман. А вось тут быў лог мядзведжы, дзікі тут хадзіў кабан. Тут пладзіліся і сарны, тут вадзіліся зубры. Эх, бары былі, бары, але ім прыйшоў час марны, і ўздыхнуў Хурман стары. Можа, вспомніў век пражыты, маладыя свае дні, вечар мрокам апавіты, жыцця зніклыя агні. Эй, вы, конікі малыя, сакалы мае ўдалыя, што прысталі? Лейцы ён падцяў, махнуў, коні шыі заламалі, бы агонь іх жахануў, і панеслі. Брычка скача мякка, бубенцы звіняць, ці не песня ў іх бядача, доля горкая чуваць? А Сымон глядзіць на вежы і на гэты замкаў пых. Эх, чужыя гэта межы, не для іх ён, не для іх. Але трохі і цікава, хоць нагледзецца ўсяго, калі ж кепска будзе справа, хто ўтрымае там яго? А дзянёк у цішы, разважанні на спакой адыходзіць павольна. Задуменне ляжыць у блісканні, як той усмех апошні расстання, як той погляд кахання супольны. І вялікі ж дзянёк у прыгодзе. Надарыў ён Сымонку багата. Эх, дзе раніца тая зачата, эх, дзе поўдзень прайшоў, яго свята, эх, дзе вечарам з думкамі ходзіць? А на замку пазалота грае ў чырвані, гарыць, а галота, дзе ж галота? Сланяецца каля плота, у гразі яна ляжыць. Мрок ачнуўся, скулься глянуў і пасунуўся рупліва з таго лесу праз паляну насустрэч якраз туману, што з нізіны стаў маўкліва, слепавочна баязліва. Мрок няветлы і зацяты, жмурыць вочы з-пад карэння, уздымае хіп кудлаты, па палёх раняе латы і край неба тчэ ў суценне, каб развесіць свае шаты. Хмаркі, неба, лес, зямліца, усё сціхла, зоры чутка. Штось замысліў мрок сляпіца. З горак сходзіць багравіца, дзесь галосіць, плача дудка. Будзе сцішна, будзе жутка, калі зляжа ноч чарніца, замак грозны і варожы, так пануры яго вежы, і хоць ён здалёк похожы на царкву, касцёл, дом Божы, ды з залочанай адзежы вее чымся злым і рэжа, коле вочы ў падарожжы. Блеск у вокнах, смех фальшывы, ён не вабіць, ён не грэе, тыя вокны — вочы змея. Пазірае замак скрыва, і ён душыць, гне маўкліва: «Куды ж еду? Дзе ж я, дзе я?» Хлопец думае тужліва. Вось гара, прыціхлі коні, колы рэжуцца ў пясок, а з гары, як на далоні, разам выплыў гарадок з яго цэрквамі, дамамі розных постацей, ладоў, з мураванымі сцянамі, з яго купамі садоў, вязаў пышных паўнацелых, ліп разлошыста густых і крыжоў, даўно збуцвелых на магільніках старых. Захад з чырвана-ружовы, дзень пахованы ўжо ім, бы замерлі яго словы на крыжы на залатым, і страх нейкі беспрычынны душу хлопчыка абняў, бы ён руку самачынна на той горад падымаў. Ці ж яму, палёў дзіцяці, сыну лесу і дарог, на дарозе панскай стаці, жыць у замку, гарадох? І ў Сымонкі прад вачыма сталі родныя куты. Хата бацькава, радзіма, грушы дзікія, платы. І якая гэта доля — ласкі мацеры не знаць, казкі, песні свайго поля на чужыя памяняць. Дык не век быць пад прыгонам, ён на свой лад зажыве, думкі ёсць у галаве. Не жартуйце ж вы з Сымонам. А тым часам коні гулка б'юць па бруку капытом. Вось масточак і рачулка сітняком і чаратом. Ідуць домікі радамі за каніцамі, садамі, каля вокан геаргіні, ружы кусцікі і мак, і гарошак бледна-сіні, між тых красак бы прымак. А там далей камяніцы, рынок, крамы, пустыры, манастыр, касцёл, капліца і муры, муры, муры. Ад касцёла іх дарога ў бок круто павярнула, на падмурку мільгатнула постаць нейкага святога у сутане, руки ўздзеты, вочы ўзведзены кудысь. Бы за грэшны замак гэты шле малітвы ён увысь, перад ім, як талерка, ціха кругліцца, блішчыць, зяе возера люстэрка, а над возерам стаіць замак грозны, замак хмуры, валы, бойніцы відаць, непрытульна і панура сцены гэтыя глядзяць. Замак меў адну дарогу, вузкі насып між вады. Тут не выйдзеш, як з астрогу. Эх, куды папаў, куды? Так Сымонка сам з сабою, к замку едучы, гадаў, нейкім страхам і жудою гэты замак патыхаў. Вось і ўезд у двор замковы, у мурох нібы нара. Гучна стукаюць падковы, бы дае тут знаць гара, што сюды хтось уязджае, госць няпрошаны чужы. Вось збяжыцца стража злая, калі вораг ты, дрыжы. Але зараз ціха стала, грук замёр ад капытоў, а ноч косы расплятае, мрок вылазіць за кустоў і на ліпы воўну сцеля, іх мяняючы абрыс. Нібы з прасніцы кудзеля, голькі спушчаны на ніз. Ціха ў замку і нялюдна, бы ён вымер, бы пусты, сном заснуўшы неабудна, як той волат закляты. Ды дарожкі ўсе ў парадку і праведзены пад шнур, гожы клумбачкі, градкі розных выглядаў фігур, і такі ідзе дух пахучы. Чуть-чуть ветрык патыхне, а там дзесь у старане то патухне, то мільгне нейкі блеск, агонь бягучы. Дзіўна ўсё пад гэтым мрокам, без канца вялікі двор, не акінуць яго вокам, шырыня, разгон, прастор. Брычка двойчы павярнула, тры ўжо мосцікі мінула і спынілася. Конец. Ну, пабудь жа тут, хлапец, я на момант невялічкі у кантору забягу. Яна там он на рагу, ліст аддам. Хурман злез з брычкі, ідзе, ногі распраўляе, бо дарога ж немалая. Хлопцу ж цішна з непрывычкі. Знік хурман у сутуненні, і заціхлі яго крокі, а Сымонка адзінокі ловіць зыкі ў натужэнні, ды ўсё ціха, дзесь блізютка прамільгнуў кажан вушасты, у кустох лісток зашастаў, нешта піскнула ціхутка. Тыя ж дрэвы, нібы здані, пазіраюць грозна строга ды цікуюць на малога у маўклівым разважанні. Тут знаёмы толькі зоры, і прыветны з ім лагодны, той жа вобраз мілы, родны, той жа блеск іх у прасторы. Ша ідуць, замёр хлапчына, глуха тухкае хурман, а за ім ідзе мужчына, незнаёмы нейкі пан. «Ну, — сказаў хурман, — злазь, сынку, тут табе і хлеб, і дом, дык служы ж цяпер паном. Што ж, у добрую часінку», — і спытаўся пан замковы: «Гэта ён музыка ёсць?» Ён самая гамосць. Ну, сынок, бывай здаровы». Злез Сымонка і са скрыпкай за ягомасцем ідзе. Пан ягомасць паліць піпку, сам сабе пад нос гудзе. А калёсы мерным стукам, коні гучным капытом адклікаюцца адгукам, як апошнім тым звяном, што злучала хлопца з полем і з прасторамі лугоў. Зашчымела сэрца болем, зноў чыясь чужая воля, улада новых абцугоў. Колькі крокаў шлі маўкліва, потым пан пачаў пытаць з насмяханнем і жартліва, дзе вучыўся хлопец граць, як натрапіў ён на князя, як дабіўся ласкі там. Ды яму ва ўсякім разе трэба помніць, што ён хам. І з сабою пан мармоча: «Ну, пабачым, што за жох, як ён заўтра засвяргоча і капусту, і гарох». Хлопец толькі гляне скосу. Ой, відаць, нягодны гад. Хоць цяпер бяжы назад, але сціхнуў шум калёсаў. Ён адзін тут з гэтым панам, і куды ён завядзе? Лепш памерці пад парканам, чым служыць такой брыдзе. Але ідзе за ім пакорна, штось заныла на душы, як і ночка, думкі чорны, толькі зорачкі ў вышы над пагнурым замкам зяюць, блеск іх ветла так дрыжыць, зоркі хлопцу спагадаюць. Ну што ж, трэба тут пажыць. Вось і домік мураваны выплыў раптам з-за раслін. Ну, шапенты калашманы, ты тут будзеш не адзін. Там пры кухні жывуць людзі, як і ты, усе яны. Там прыпынак табе будзе. Заўтра знімем лахманы. Там і ложак ёсць свабодны, раздзявайся, спі ўсю ноч. Калі ж часам ты галодны, дык на кухню сам заскоч. Адчыніў Сымонка дзверы і адразу крок спыніў. Такой чыстае кватэры ён не бачыў і не сніў. Ну, зусім пакой прасторны, светлы, чыста пабялян, ніжэй столі пасак чорны, мусіць, пальцам правёў пан. На адной сцяне рысункі, хтось наклеіў іх з газет, роўна цягнуцца, як стрункі, то не рабінаў партрэт, непакой таго зладзюгі, воч не зводзіць ён сцяны. Калі ж так жывуць тут слугі, то ўжо як жывуць паны? Абудзіўся хлопец ранам. Ён не спіць ужо даўно. Промень сонца з-за каштана зазірнуў яму в акно. Сонца всюды ходзіць з ласкай. Сонца свеціць роўна ўсім. Сонца радасць, сонца казка, што зганяе з сэрца дым. У Сымонкі думак многа, не запішаш нават іх. У іх ёсць свая дарога, сцежак тысяча крывых. Перадумаў ён нямала, многа ўспомніў тут чаго, і пытанне вось займала: што патрэбуюць з яго? Тут усе яму чужыя, і ён тут усім чужы, толькі кухар таўсташыі з ім бы трошкі падружыў, хоць прамовіў хлопцу слова, хай сабе на свой фасон. Тут усё для хлопца нова, як бы сніць ён нейкі сон. А мо гэта і ёсць данне, і ўсё знікне, як туман. Аж тут зараз па сняданні заклікае хлопца пан учарашні, пан Галыга, ды куслівы ж ён, псялыга. «Ну, музыка саматужны, пакажыся, што за грач». Жарты, смех пранёсся дружнай. «Стасю, Вітак, Ян, пабач, што за сурдут адмысловы або майткі. Як се маш, пан вяльможны, краль замковы? Нашу просьбу, пан, заўваж». Так сустрэлі там Сымона хлапчукі і гэты пан, бы прыбілася варона у лебядзіны панскі стан. Які з яго музыка, што за фаца-то знайшлі? А ці можа быць вяліка вартасць з гэтакага лыка, сына торбы і зямлі? Ды Сымон не паддаецца, скрыпку ён сваю бярэ, струны, звон чароўна льецца, то дужае ён, то мрэ, адгукнуліся пакоі, падхапілі гожы зык, спалі жартаў тых настроі, прыкусілі ўсе язык. А Сымон іграе, творыць, ён забыўся, ён не тут, з ім цяпер той лес гаворыць, а там вочки чыесь зораць, разліваюць нейкі цуд і вяселяць струнны гуд, адчыняюць ім прасторы. То не музыка, натхненне, сэрца жар, агонь душы, залатаіскрые імкненне, песня зорная вышы. Пан Галыга збіты з тропу, і не верыць ён вушам. Ён вачэй не зводзіць з хлопа, чарам тым паддаўся сам. Цікава, ну, здзіўленне, але тэхнікі ёсць брак. Праўдзівы ты мастак, пан сказаў у заключэнне. Ён музыкам быў у замку, капельмейстра меў пасад. Ты, відаць, хлапчына цямкі. А цяпер такі загад. Я зайграю на раялі, а ты ў тор мне падбяры. Вочки ў хлопца забліскалі, слухаў ён хвілінкі тры, потым зразу ў тон цаляе, падбірае гэты ўтор, тахт ні разу не губляе, смеласць чуецца, прастор. «Маладзец, — сказаў Галыга, — а ты грамотны ці не?» «Дзе ж было вучыцца мне? Абмінула мяне кніга», — хлопец кажа ў засмучэнні. «А што гэта вось, панок?» «Гэта нотавы станок, але, хлопча, без вучэння пуста будзе тлумачэнне. Это ёсць такое поле, дзе арэ, але не плуг, дзе скародзяць, ды не ролі, дзе сявец, ды не пастух, і ён сее не насенне. Тут пакінуў след натхнення іншы сейбіт, творчы дух, а збірае гэта жніва, — зазначае пан пыхліва, — той, хто ведае навукі. Слухай вось, глядзі, малы». На раяль кладзе пан руки, і марш грымнуў удалы. Льются гукі гучна, бурна, віхрам кружацца, плывуць, выкрунтасіста, бравурна, аж паветра тое рвуць. Чуў, што ў знаках тых замкнёна? Бач, як ноты ажылі. А Сымон глядзіць здзіўлёна і не чуе той зямлі. Вось дзівота дык дзівота! У пыл зражаны Сымон, то на пана, то на ноты пераводзіць вочы ён. Ну ці ж гэта не здзіўленне? Гукі робяць там сляды, а той пан у здаваленні вус пакручвае руды. «Ну, что скажешь? Ой, паночку, я хацеў бы ведаць ноты. Пашкадуй мае цямноты, навучы, скінь з мяне ночку, каб і я мог чытаць кнігі і па нотах граць, як пан». Хлопец гне прад ім свой стан, не шкадуе той фатыгі. Пан Галыга ўставіў вочы, нібы крануты быў ён. Вучыцца ты ахвочы». Сам цяпер ён быў здзіўлён. «Ну, ты вольны, там побачым». Ідзі ў сад сабе, гуляй, але, хлопча, памятай, помні ты свой лёс жабрачы. Выйшаў хлопец на дзядзінец, ясны дзень, багацце, пых, а ён тут адзін, чужынец, ён адзін сярод чужых. А ў душы бы вір віруе, новы свет устаў прад ім. Ён так горне, так чаруе новым выглядам сваім. Уваччу ўсё тыя ноты, кропкі, хвосцікі, кручкі. Ох, як многа ў ім ахвоты расчытаць тыя значкі. Як жа выканаць жаданне, як заслону тую зняць, што хавае свет пазнання, як заклятая пячаць? А тут што ні крок, то дзіва, нібы баечны то кут. Хлопец стаў, глядзіць маўкліва: хараство, багацце, цуд, а той замак, ух, махіна, мур адзін наводзіць страх, і не ветла яго міна, перад ім ты муха, прах. Страшны замак, цяжкі, грозны, пара вежаў як адна, а навокал роў глыбозны, і не згледзіш яго дна. Колькі ж трэба было працы, каб тут вырасла гара? Хто дбаў князю на палацы? Хто назнёс яму добра? Хто выводзіў тыя вежы? Хто той замак будаваў? Златаблескія адзежы хто для сцен яго саткаў? Чые руки з мазалямі тут знеслі свае дары? Потам, кроўю і слязамі сцамантованы муры. Колькі роскашы, страхоцце, а на што яна? Каму? На сваё зірнуў лахмоцце. Чаму стала так? Чаму? І гарчэча адчуванне у ім кідае свой мут, і ўстае ў душы пытанне: А дзе ж тая праўда тут? Ім усё, а нам нічога. Адным жыць ды панаваць, а другім адна дарога — сваё жыцце марнаваць. Не, недобра тут, журботна і нейк воража маркотна. Ён ад замка ідзе ўлева, парк. У парку весялей і прыветней, святлей, там гуторыць з дрэвам дрэва, між іх чуешся смялей. А дарожак тых як многа, і раўнюсенькі ж яны, слаўна тут, няма нікога, толькі спеў чуваць дзіўны. Ён прыслухаўся: гудзенне, мяккі звон і роўны шум, сугалоснае злучэнне невыразных песень дум. Ён успомніў ноты пана і мелодыі ў знаках. Ці не тут песняр нязнаны ноты склаў у тых лістках? Ён паслухаў: у гайданні гэтых голек спеў чуваць. Зноў гарыць у ім жаданне мудрасць кніжную пазнаць. Ой, які б ён быў шчаслівы, каб меў мудрасці той ніць. Ён пайшоў бы ў свет маўклівы людзям вочы адчыніць. Слаўна ў парку, а там далей лесу кудзерка відна, збоку хвоя краля краляй, так купчаста зелена. Прыпыніўся пад той хвояй, лес успомніўся другі. Лес далёкі, дарагі,. У тым лесе яны двое. Была рада так Ганулька. Дрозд спяваў на ўсе лады, кукавала што зязюлька, мо лічыла ім гады, ды якія? Хто згадае, варажыла, ды пра што? Эх, вясна ты маладая, хто не ведаў цябе, хто? Заглядала ціш лясная на льняныя дзве касы, толькі ён да сонца знае гэтых спеваў галасы. І знайсці ён хоча слова, многа слоў і слоў жывых, каб ты гукаў сэнсы мова ясна выліліся ў іх. Бліснуць у бяздонні вячэрнія зоры, зямлю чуцявее таемная ціша, імя тваё ў сэрцы мне думка напіша, імя тваё скажуць мне тыя прасторы, дзе срэбраны серп пазірае са ўзвышша. І вочы твае мне паказваюць зоры. Калі ясным ранкам адвечнае сонца запаліць у росах мільёны вясёлак, я чую твой голас у шолаху зёлак, я чую твой голас у спевах бясконцых травы прыбярэжнай, дзе мыецца золак. І усмех твой ясны адсвечвае сонцам і поўдзень, і вечар, і ззянне дзяніцы, прасторы надзем'я, ружовыя далі у моманце кожным сустрэчанай хвалі. Пакінуў мне вобраз твой след бліскавіцы. З табою я ў шчасці, з табою і ў жалі, ты ўсюды мне зяеш блісканнем дзянніцы. Ты моя радасць, маё летуценне, ты песня натхнення, ты зорак блісканне, ты голас світання, ты краскавых струн дрыгаценне, ты водгук сэрца, душы парыванне, ты выплыванне вясёлкі агністай, ты блеск прамяністы, ты сонцавых косак блукання. Быў у замку дзед Данілам, родам дзесь з-пад Мазыра. Ласка князя прыхіліла деда тут паміж двара. Бацька князя маладога на Палессе наязджаў, вепра біў, ласёў біў многа і мядзведзяў паляваў. Але раз быў зроблен воступ. Пушча цемра ў зімні час чула рог і людскі поступ за ўсё жыцце першы раз. І пакрыўдзілася пушча. Хто ступіць смеў у яе? І знак грозны невідушча верным служкам падае. Устае мядзведзь, вылазіць і, угнуўшы галаву, садзіць просценька на князе: «Разарву, моў, разарву!» І як бура націскае. Князь злажыўся, і бах, бах! Звер на лапы прысядае, зубы выскаліў, і шах! Хто быў блізка, прэч з дарогі, князю некуды ўцякаць. Аман, думае нябога, стрэльбу некаму падаць, а мядзведзь вось-вось аблапіць, на два крокі ўжо падбег, падабраць ён князя квапіць, ды ў той момант шусь у снег. Кінь ты, княжа, сваю жынку, каб не смела пудлаваць. Вось дзе стрэльба паядынку, стаў Даніла выхваляць. Хай звязаў я лыкам рулю, але пудла не дала. І глядзі, якую дулю чмыс зверу паднясла. Князь Данілу абнімае: «Ты жыццё мне дараваў, як аддзякаваць не знаю, што табе даць?» — запытаў. Паляшук ляснік абцёрся. Выняў люльку з капшуком, крок назад ступіў, прыпёрся ён да хвоі плечуком. «Памяняйма, князь, на люлькі, — кажа просто Паляшук. — А ў прыдачу да крывулькі я табе, князь, дам капшук». Засмяяўся князь, вымае сваю люльку, аддае, а Даніла разглядае, рады, цешыцца з яе. З таго часу ўжо ніколі князь яго не забываў, і пасаду, лес і поле ён яму падараваў. Прыязджае князь, бывала, на Палессе паляваць, па Данілу пасылалі князя ў лесе праваджаць. І ніхто так, як Даніла, не знаў пушчы той, лясоў. Гадавала і ускарміла і Данілу бы звяроў, шыр балотаў несканчоных, пушчаў дзікіх гушчары, і ў яе таемных лонах чуўся панам у двары. Потым князь забраў Данілу, прыпісаў яго ў свой двор, хоць яму і больш быў мілы бор палескі, родны бор. Дед Даніла парк вартуе, службу верно ён нясе, всё агледзіць і прачуе, все куты ператрасе. Тая ж вопратка мужыча, світка рудая і брыль. Дед Даніла ціха смыча, сам з сабою штось мармыча. Мо Палесся казка быль деду думкі ўзварушыла, пушча ў памяці ўсплыла, і душа па ёй тужыла. Паляцела б, каб магла. Дед пад хвоей штось зважае, павярнуў, ідзе туды. «А ты хто такі? — пытае. — Баравік ты малады?» «Я замковы, дзедка Божы, ці не можна тут пабыць? Тут так добра, гэтак гожа, лес, што з небам гаманіць». Усміхнуўся дзед Даніла: «Любіш, хлопча, лес? Эге ж, хараство ў лясочку, сіла. А ты тут даўно жывеш?» «Эхе, моя дзяціна, — уздыхнуў Даніла дзед. — Падрабнела і людзіна, падрабнеў цяпер і свет. А лясоў тых настоящих, бачу, хлопчыку, не знаў, нетры, нерушаў лядачых, дзе табе, не сустрачаў. Ты падумай толькі: пушча, дзень ідзеш і два ідзеш, і такая табе гушча, вокам цемры не праб'еш, і такія дзеравякі ты натрапіш, брат, у ёй, што прад імі стане ўсякі падзівіцца іх красой. Тоўшч і веліч страх праймае, волас дыбам устае, а як пушча загуляе, зашуміць ды запяе, вось дзе музыка, паслухаць. Але пушча больш маўчыць, ды не ўсякім носам знюхаць, што ў нутрох яе ляжыць. Не быў ты ў вялікім лесе. Войдзеш, свята вее ў ім, а ў гары зялёнай стрэсе цягне спевам маладым, і заўваж, мой хлопча, колас. Дрэва кожнае ў бары мае свой асобны голас, а зацягнуць у гары спеў выходзіць самавіты. Эге ж, хлопчыку мой, так, лес гаворыць, а скажы ты, не павераць аніяк. А лес, хлопча, хоць ён дзікі, але мудры і дзіўны. Сэнс ён мае патайны, асабліва бор вялікі. Дзед прымоўк у задуменні і, панізіўшы свой голас, зноў гаворыць: « Вось здарэнне. Ты паслухай, што было раз. Знаў я пушчу на Палессі. Што за дзіва? Стаў я чуць нейкі шум у яе стрэсе, незнаёмы, асаблівы, голас жаласны, тужлівы, дрэвы смутна нейк гудуць. У другіх лясох нічога, там звычайны гоман, шум, а ў той пушчы плач нябога. Я гадаў і думаў многа, так і гэтак браў на вум, не разблутаў той загадкі, так аб ёй і я забыў. Раз зімою пад калядкі зноў я пушчай прахадзіў. І што ж? Пушча тым жа ладам шум цягнула свой тужліва, ну, аж просто брала дзіва. Дзе прычына гэтым звадам? Што ж ты думаў? Тую пушчу адкупілі гандляры, і праз сэрца яе гушчу перайшлі іх тапары. І дзед раптам замаўкае, ды на хлопчыка глядзіць, палец к чолу прыціскае. Ну, як будзеш тут судзіць? А вам, дзедка, не здавалось, вы не думалі аб тым, што ў лесе адбівалась, як адбілася ва ўсім? Жыццё, дзедку, адчування. Я так думаю, дзядок, што на свеце ўсё дазвання, нават камень і пясок мае думкі і настроі. Толькі ж нам іх не згадаць. Трэба чыстым быць душою, каб іх тайнасці пазнаць. Дзед у хлопцаў тарапіўся. А цікавы ты хлапец, разважаеш, як мудрэц, бы старэчым ты радзіўся, азірнуўся дзед таёмна. Стаў я штось тут прымячаць, ж, хлопча, ночкай цёмнай штось дзіўное тут чуваць. Штось тут творыцца ўночы, сам пачуеш ты, эге ж, ці то жарты патарочы, ці то знак які прарочы, ці там што, не разбярэш, не натрапіш тога следу, не налучыш ты на троп. Пазіраў Сымон на дзеда, на маршчыністы той лоб, і так слухае ўнікліва, захапляе хлопца дзіва. Сымон: А якая ж тут праява? Дзед Даніла: Эге ж, хлопча, дзіўна справа. Хтось цярэбіць тут дарогу. Будзе змена, ідзе новае калена, яно тут каля парогу, бо на свеце ўсё не вечна, і зямля свой твар мяняе. Хваля хвалю паганяе, пераходзіць бераг рэчны, усё ў стане пераходу, а тым болей, хлопча, людзі. Яны самі сабе суддзі, хто згадае іх прыгоду? Сымон: А скажы мне, деду любы, чаму так на свеце стала, што адным даецца мала, а другому аж да губы? Хоць бы тут раскошства, пыха, а багацця, ох, багацця. А другі ў ярме закляцце шле і цягне сваё ліха. Хто багацце размяркоўваў, той дзяліў несправядліва, не для ўсіх зямля ўрадліва. Чыя ж гэта воля, змова? Дед Даніла. Эге ж, хлопча, у тым справа, што няроўны людзі ў свеце. Слабы, цёмны жыве ў смецці, а дужэйшы правіць права. Ездзіць, лейцы ўзяўшы ў руки. Эге ж, сіла ў гэтай штуцы. Але, хлопча, лейцы рвуцца, а без іх няма панукі. Сымон. А чаму ж бы іх адразу не парваць, дзядок, і квіта? Дед Даніла. Іх часіна не пазбыта, не настаў той час заказу. Сымон. А хіба ж ён сам настане? І наогул, сам ці прыйдзе, і ці будзе канец крыўдзе, калі ждаць другога стану? Дед Даніла. На ўсё ёсць свая часіна. І ўсё прыйдзе ў сваім часе, і заслона ўжо ўзнялася, дзе хавалася прычына. Ёсць у свеце розум нейчы, ён і піша ўсім законы, накладае забароны, час вартуе кожнай рэчы, ён знімае кароны. Што ідзе проці яго волі ці не ў часе выступае, тое нішчыць цьма сляпая, тое жыць не мае долі. Сымон. А як стане неўтрыванне, і тады чакаць пакорна, покі стане жыць прасторна, а змаганне, дзе ж змаганне? Ой, не, дзедку, проціў сілы можна ставіць толькі сілу. Калі хочаш ты ўстаць з пылу, калі цягнуць цябе жылы. Дед Даніла. О, хлопча, ты гарачы. Ну, а ў замак як папаў? Сваёй воляй прытрапаў. Э, не, мусіць, іначай. Дзе ж было твоё змаганне? Толькі ў думках, так ці не? Адлажыў, здаецца мне, ты свой момант паквітання. Не, мой хлопча, нічагутка ты не зробіш без пары, а надарыцца мінутка, тады ўсё тваё бяры. А ты, хлопчыку, музыка, гэта скрыпіца твоя? А ну, хлопча, папілікай, маладым быў, граў і я у тым парку радавітых, тых князёў багатыроў, хвалі гукаў самавітых, смуткам, скаргай апавітых, цёмных пушчаў і палёў паліліся, задрыжалі, як бы срэбра рассыпалі у галінках тапалёў, і здавалася, жывое нешта ішло ад гэтых струн, быў згоды і спакою, чараўнік, які вяшчун натыхае ім дрыготным, каб высока душу ўзняць, каб вясёлым і маркотным чары гукаў паказаць. Слухаў дзед акамянелы, апусціўшы вочы ўніз, а пад вусам пабялелым губы ціханька траслись. Часы жыткі маладое, родны кут, далёкі край, гоман пушчаў, голас хвояў, дзе ўсё гэта? Не пытай, не вярнуцца ім ніколі. І цяпер бы скрозь туман устае прад ім і поле, і балоты, і курган. Дед Даніла. Здольны ж ты, мой дабрадзею. Ты навёў туман чароўны. Гэты гоман струн бясслоўны так расчуліць сэрца ўмее. А дзе ж ты спыніўся ў замку? І спытаць было няўцямку. Там, пры кухні, дзед Даніла, а ты б, можа, перайшоў ко мне, нябожа. Там душы агонь затухне. Не люблю я псярні панскай, палупанкаў, ахмістрынь, дух падлізніцкі паганскі, прападзі ён там і згінь. А мой дом, унь, бач, альтанка. Будем там мы жыць удвух. Хай сабе не мураванка, ды ў ёй наш сялянскі дух. Сымон: Шчыра дзякую, дзядок, вельмі рад. Пайду ахвотна, бо мне, дзедку, там маркотна, там ступіць баішся крок. Дед Даніла: Вот то ж бачыш, а со мною будзе лепш табе ж. З дзедам ты не прападзеш, як за добраю сцяною. Дзедава альтанка зроблена з аполкаў, чыста ў ёй, светла, печ, як маці ветла, горне, як каханка, дзедава свяцёлка. Хораша і проста дзед Даніла з густам. І палок выгодны, блізкі сэрцу родны, сплецена з бяросты кайстра густа-густа, у сцяне лапчасты рог, мабыць, ласіны, стрэльба паядынка і труба старынка, спрытна выгінаста зроблена з лясіны. Ёсць тут і ашэстак, і лучнік пры печы, словом, свая хата селяніна брата. Многа блізкіх вестак кут дае старэчы. І застаўся тут хлапчынка. Знікла тая марката, з дзедам кожная часінка так ці іначай занята. То гамоняць між сабою, то майструюць што-нибудь, або важнаю ступою у абход у парк ідуць. Падзівіцца ж тут было чым, разважаць было аб чым. А Даніла быў ахвочы волю словам даць сваім і даць нават тлумачэнне свайго погляду знацця неразгаданным спляценнем, з'явам цёмнага жыцця. Раз увечар дзед з Сымонам выйшлі ў парк у свой абход. Сутунела, дзесь за клёнам месяц чырваніў усход, выступаючы в абходы, што прызначаны яму. Зоры з неба вокам згоды углядаліся скрозь тьму. Было ціха і лагодна. Стой, паслухаем, дзядок. Дзесь іграюць, дзедка родны. Выйдзем унь на той грудок. Это, хлопча, тут не дзіва. Эге, тромкаюць паны. Хлопчык гукі ловіць хціва, ім валодаюць яны. Зноў гарыць у ім жаданне тайнасць нотаў пасягнуць і заслону адгарнуць, каб развеяць ноч нязнання. Ён ідзе на тыя гукі, ён стаіўся пад акном, зашчаміўшы моцна руки, ён не смее вайсці ў дом. Там паны, а ён басота, сын мужычы, ён псякосць, паднявольны ён тут госць, яго месца каля плота. Эх, няроўныя дзве часці, ён нікчэмнасць, ён друза, і з вачэй гатова спасці крыўды горкая сляза. Эх, для панскае пацехі і для забаўкі паноў вы саломенныя стрэхі марна траціце сыноў. Дзедку, глянь, А што бліскае там, дзядок, каля крыніц? Блізь і зараз жа знікае. Што за з'явіна такая, што за забаўкі начніц? Эге ж, хлопчыку, зман гэта, на такі агонь не ідзі, ні цяпла ў ім, ні прывету, лепш туды і не глядзі, не шукай агню такога, не даецца ў рукі ён, бо над ім вісіць праклён. То спакуса для дурнога, то праявіна ліхога, каб забраць каго ў палон. Это грошы заклятыя, іх замовіў чараўнік, неадступны вартаўнік там вартуе грошы тыя. Ноч у парку. Ціха, цёмна, неба зорамі дрыжыць, а той замак патаемна штось затойвае, дзяржыць і жудою патыхае. Ад сляпых яго акон цяжка замак спачывае, і трывожны яго сон, а ў мурах у тых часамі глуха штось зашарахціць, то сярдзіта за сцянамі нейкі гук затарахціць, то застогне ў сценах, трэсне, як бы хто ў іх кашляне, то пачуецца там песня, то в акне крыло махне. А што гэта, дзедку мілы, там снуецца над акном? Нейкі шолах мяккакрылы. Гэты замак — страшны дом. А то, хлопчыку, кажаны, толькі змеркне на дварэ, і цянюе рой паганы, нейкі рух яго бярэ. Скуль іх толькі назлятае, піск, гармідар, лопат крыл. Іх тут нешта прыцягае. Вось ім замак гэты міл. Э, хлопча, нешта чуюць. Замак, хлопчыку, стары, многа ўжо вякоў вякуюць тыя цёмныя муры. Іх не дождж і не марозы не размочваюць, не б'юць, бо скрозь іх, мой хлопча, слёзы крыўды, здзек людскі цякуць. І пакуль не перастануць слёзы гэтыя цячы, да тых часаў сцен не крануць іх разбурання ключы. Э, мой хлопчыку, каб замак мог, як людзі, гаварыць, колькі цёмных плямак мог бы людзям ён адкрыць. А ты чуў, што людзі баюць? Э, ж, я табе скажу, можа, людзі выдумляюць, то і я табе салжу. Кажуць людзі так, што ў сцены тоўстых замкавых муроў, каб абходзілі іх змены і не брала плынь вякоў, як будынак закладаюць, замуроўваюць жывых. Так, мой хлопча, людзі баюць, так пяецца ў песнях іх. Вось затым жа, хлопча, страхі там здараюцца не раз. Вось і тут. У позны час ходзяць чорныя манахі, нейкі носячы абраз. І чагось яны шукаюць, так бывае раз у год. Ноч паходзяць і знікаюць, каб у свой прыйсці чарод. Звоны звоняць дзесь тут самі, самі паляцца агні за глыбокімі равамі, у паўночнай цішыні чутны песні пахавання. Там працэсіі ідуць, а ў труне ва ўсім убранні галаву чыюсь нясуць. І вось дзіва, галава, як гамоняць тут, жыва. Пазіраюць злосна вочы, зубы ляскаюць сярдзіта, губы ходзяць прагавіта, а сама ўсё штось бармоча. Можа, байкі, хлопча, гэта, можа, праўда, не скажу, але ёсць адна прымета. Пойдзем, хлопча, пакажу. Цёмна ў парку і нейк пуста. Дрэвы жудасна маўчаць, а пад імі густа, густа цені чорныя ляжаць. Страшна хлопцу мімаволі, прабірае яго жуть, а высокія таполі змроку зданкамі ўстаюць, і чым далей, больш глушэе гэты цёмны парк стары. Тут сапраўдным лесам вее, страшна ў цёмным гушчары. Зварачае дзед з дарожкі, мрок гусцей над імі звіс, месяц тоненькія рожкі чуць скасіў, схіліў на ніз. У лагчыне перад імі сталлю возера блішчыць, дзесь за вербамі старымі у траве бугай бубніць. Сам між вербы, як бабулі, нейк набожненька стаяць, штось зашэпчуць: «Чулі, чулі, чараты», ды зноў маўчаць. Крэхча роўна, аднатонна жабак смутны харавод, то аераў казка сонных, скарга нейкая балот. След бліскучы, слуп агністы лёг ад месяца ў вадзе, дол вільготны і расісты, нікагусенька нідзе. Ну, вось тут. І дзед спыніўся ды паказвае ў гушчар: штучкі строіць там штукар. Але сёння штось спазніўся, і стаў слухаць дзед уважна. Во, дзесь у гушчары нібы шум прайшоў працяжна. Хлопца штурхае стары: «Эге, чуй!» Аб той пары там сякеры стук нясецца. Сам сабе не верыў я, думаў, можа, мне здаецца, ці там забаўка чыя. Дзед змаўкае. Стукі глуха раз па разу чутны ў ім, то адно прыложыць вуха, то паслухае другім, і Сымонку дзед ківае. Дзедку, што гэта? Сякуць? Праява тут другая. Ось дзе розум і маруць, хлопча, у тым справа, што сячэ не чалавек, праўда, хлопчыку, цікава. Варт здзіўлення дрывасек. І прыкінь на розум, хлопча, што парубак там няма і травы ніхто не топча. Так работа надарма, і дзіўны гук непрыемны. Ці ён тут, ці ідзе здалёк, невыразны, патаемны, стукне тут, адыдзе ў бок. Потым, выбраўшы мясціну, дзесь запыніцца, гудзе, але глуха, бы ў судзіну, ходзіць рэха па вадзе. І ўжо доўга не змаўкае. Гак, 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 гак. Нібы дрэва падсякае і кладзе там нейкі знак. Потым раптам шум панёсся, заскрыпела штось там кра. Бы пад стукам тапара волат дуб стары затросся, і павольна шумам, гукам стаў хіліцца ён галлём і, за сук чапіўшы сукам, воддзем гукае камлём. Паваліў, а дрэвы цэлы. Зараз зноў пачне там сеч, любіць, бачыш, гэта дело, не шкадуе сваіх плеч. Праўда, зноў гудзе сякера глуха, бы з-пад каранёў. Ну, постой жа ты, псявера! Брамку ў стрэльбе дзед узвёў, прылажыўся ён і бахнуў. Бліснуў іскрамі агонь, як пярун стрэл гэты трахнуў. Рэха бы той лёгкі конь па-над возерам пабегла незлічонай процьмай ног і коня свайго распрэгла, дзесь прапаўшы ў чаратох. Толькі гул пайшоў з балота, бы узбудзіўся вадзянік. На міг спынена работа, стук на момант там унік. Што, злякаўся недаверку? Усміхнуўся дзед у вус. Ці не трапіла ў манерку, ці не выскачыў дзе гус? Няхай стрэльба не ламанка, але стрэліць, зробіць знак. То не стрэльба, а каханка, нават старасць ёй не брак. Дзедку, што ўсё гэта значыць? Кажаш, там няма слядоў, хоць сякера там і скача, крышыць комлі гушчароў, і чуваць, як дрэвы гучна шумам валяцца надол, чалавеку неспадручна. Ты ж пільнуеш неадлучна і гаворыш: цэл і кол, не патоптана травінка, між тым работа ідзе, і няма ёй тут упынку. О! І зноў тапор гудзе так няўцямна і таёмна. Праўду ты казаў, дзядок. Цёмна справа, дзеду, цёмна, нейкі зблутаны клубок. Э, ж, хлопчыку, на свеце многа розных ёсць загадак. Ды для іх ёсць свой парадак, іх ключы у іх прымеце. Аб іх ветер нам гаворыць, і шумяць аб ім лясы, і глядзяць яны з расы, аб іх кажуць неба зоры, воды ў рэчках і азёрах, ліст на дзераве і цвет. Многа, хлопча, тых прымет. Нават звер у сваіх норах носіць іх адбітак, след. Так і тут, мой хлопча, браце, не так, гэта не так, гэта ёсць прымета, знак. Толькі трэба адгадаць іх. Вось за тым жа чалавеку і той розум, хлопча, дан, каб ён мог зганяць туман, што гняце яго спрадвеку, і каб змог ён позна рана зняць неведанне пячаць, а той напіс неўчытаны растлумачыць, адгадаць. І нядарма ж на Палессі чуў ад сталых я галоў, што ў жыцці мы, як у лесе, пад уладай нейкіх слоў. І казалі яшчэ людзі, што нічога на зямлі патаемнага не будзе, дзе б загадкі не зляглі, як бы дзей сваіх не блутаў, не хаваў сваіх канцоў. Здзеку, голас, боль пакуты не схаваць і ў мгле вякоў. І зямля ў тым паклялася людскім горам і слязьмі. Так і прыказка вялася між разумнымі людзьмі. Эге ж, хлопчыку, так кажуць людзі практыкі, не лгуць. Чыесь руки сеці вяжуць і на замак іх нясуць. Не дарма ж гудзе сякера. Чуе парк тут свой канец. Для ўсяго свая ёсць мера, свой у кожнага ганец. Частка пятая. На свет прабілася вадзіца, што век стаяла под гарою, под цяжкай цёмнаю карою. Яна заззяла бы зарніца у цьме вячэрняю парою, калі над стомленай зямлёю. Навісне ночка чараўніца. Яе з'яўленне ў той краіне для ўсіх было вялікім святам, для ўсіх жаданаю была там рачулкі плынь бліскуча сіня. Палям, лясам і той даліне, дзе дуб асілак звесіў шаты, дзе бусел меў дом на галіне. Лагодна, дружна і шчасліва жыццё зайграла каля рэчкі. У ёй паліла сонца свечкі, і к ёй імкнулася маўкліва і кальва жыцейка, і грэчкі, аер, чарот, лаза, парэчкі. На хвалях ветрык плыў жартліва, і нават з неба зоркі ўночы у ёй купалі свае косы і мілы усмех свой дзявочы. А гэты месяц безгалосы, ідучы небам на ачосы, зірнуцца ў рэчцы быў ахвочы. Такія мела рэчка лёсы. Адзін мароз не знае жалю, не любіць радасці і волі, прыйшоў, зірнуў, сказаў: «Даволі!» І б'е на рэчцы свае палі, ды піша розныя крамзолі, бо сам тут хоча стаць на чоле і кайданы куе на хвалі. І стала мёртва ў той мясціне, хоць шчодра клаў мароз там чары, асілак дуб не сцерпеў кары, і кажа ён сухой галіне: «Спадзі на ніз, як пярун з хмары, разбіты скрэп халодна-сіні. Няхай ізноў гуляюць плыні, няхай жывуць ізноў абшары». Падняўся ветер, эй, да зброі, каб даць жыццю тут вызваленне. Мы знішчым холаду насенне і лёд паганы ўвесь раскроем, паб'ём холоднае скляпенне і рэчку збавім замярцвення, і новы лад мы тут устроім. Шуміць, кіпіць, бурліць змагання за шчасце, волю і свабоду, і лес зваліў на лёд калоду, разбіў яго тут скрэпы тканне, мароз ізноў марозіць воду. Я ў лёд схаваю всю прыроду. Моя тут воля, панаванне. Глядзела сонца ў засмучэнні на калатню варожых станаў. Не вырваць злу ад зла кайданаў. І шле яно на ніз праменні, заведа згоды б замірэння, каб сцішыць ласкаю буянаў. І гэта ласка з дабратою спыняе тую трасяніну і зноў выводзіць на пуціну добра і згоды цеплатою. І жывіць рэчка зноў краіну, вакол згуртоўвае расліну і ззяе шчасцем і красою. Ажывіўся замак хмуры, бляск святло, гараць агні, зіхацяць там вокны, муры, ззяюць вежы ў вышыні, парк жыве, гарыць і дыша, як каралі на шнурах скрозь дарожак ззяе, пыша і калышацца в агнях срэбра лісцяў на галінках старасветскіх ліп, дубоў. То маёўка, вечарынка, то банкет, гульня паноў. І спакойна, ціха, роўна блеск ліюць свой ліхтары і сплятаюць так чароўна святло цені на кары комляў тоўстых нерухомых, на галінках, на суках, бы застыў тут веснік громаў, блеск маланак на камлях. А ўгары над гэтым бляскам звісла ноч яшчэ цямней, а з глыбінаў неба казкай. Поўнай чараў ціхай ласкі пазіраў яшчэ ясней гожы месячык няпоўны, чуць пачаты баханок, і яму ноч з хмарак воўны белы выткала вянок. Уміраць ім тут не трэба, ім тут рай і ім тут неба, думаў моўчкі дзед Даніла, збоку стаўшы ад паноў. Што ім той свет? Ім тут міла, а памруць, па іх жа зноў будзе пышнае маленне, з пыхам гроб іх панясуць, з раю светлага збавення, як і тут нас адапхнуць. А паны сабе балююць, п'юць заморскае віно, для іх робіцца яно, і ім лёкаі слугуюць, як тут водзіцца даўно. Між адвечных жаралістых і растрэсканых камлёў, тоўстых клёнаў і дубоў, кругам стаўшы бы маністы, стол даўжэразны аж гнецца ад закусак дарагіх. Там віно шуміць і льецца, мова хмельная вядзецца, смех паненак маладых, разубраных, як у маі кветкі тыя на лугах, як вясной бярозкі ў гаі, як валошкі на палях. І якіх убораў толькі на паненках не было. Анталяжыкі ў дзве ролькі, а іх белае чало абвівалі кудры гожа, лён завітых валасоў, а іх тонкіх галасоў і музыка зграць не зможа. Завушніцы і пярсцёнкі так і зяюць і гараць, як у восак стан іх тонкі, вочы зорамі глядзяць, шчочкі тыя, ну, сунічкі, эх, дзяўчаткі, чараўнічкі, лепш на вас не пазіраць, а прамовіць заспявае, пан шалее малады. Чорт яго і бацьку знае, што з ім робіцца тады. То прыскочыць, то прыгнецца, то рукою павядзе, плечы ўскіне, засмеецца, як матыль над лямпай уецца, як над краскай чмель гудзе. Эй, панове, у гурэн шклянкі, піем здоров'я свай коханкі! Песню пан які заводзіць, драбязіць бы той казёл і вачамі ўсіх абводзіць, чаркай стукае аб стол. Віват, ксёндз наш вяльможны! І ўстаюць ураз паны. Момант, чаркі ўсе парожны, князя гушкаюць яны. Тут музыкі, лознік гібкі, падымаюць хто кларнет, хто басэтлю, а хто скрыпкі, каб аздобіць той банкет. Як утнулі ж, як уцялі з дысканта, а хто з баса, аж, здаецца, задрыжалі лісці дзерава краса. Кіраўнік на часці рвецца, пан Галыга, адзін рух, то да скрыпак ён памкнецца, то заверціцца вакруг. Ходзяць рукі, як пружыны, адбівае тахт нага, лоб збіраецца ў маршчыны і сам гнецца, як дуга. А дзе хлоп, што ладна грае? Эй, музыку завалаць! Падгуляўшы, князь гукае. Ураз хлапа ка мне падаць! Сціхлі госці і музыкі, з іх застылай грамады праціскаецца на клікі наш музыка малады. Выйшаў ён і пакланіўся, кінуў погляд на паноў. Эх, і дзе ж ён апыніўся? Пых такі! Яму і не сніўся, колькі блеску і агнёў. Ну, зайграй жа нам, каханы! Князь крутнуў свой чорны вус і на белы той абрус ставіць локаць над дзіманам. Граў Сымон ужо нямала, а чаго ж яго рука так парыўна задрыжала? пад узлётамі смыка. О, каб мог агнём пякучым ён ім душы апаліць, болем вострым, негаючым думкі іх усе авіць, каб адчулі крыж няволі, заняпаласць прасцяка, зыркі свіст вятроў у полі і лёс гэты бедака. І ён зайграў, і струны горка адклікаліся, гулі, аддавала іх гаворка гневам, крыўдаю зямлі. Скончыў граць ён. Паны ў ладкі запляскалі як адзін. Мабыць, панскія парадкі вымагаюць такі чын. Вус у князя зварухнуўся. «А скажы, каханы мой, што ты выказаць мануўся? Думку, песню ці настрой?» «Я скажу, вяльможны княжа», і пачаў Сымонка так. Хто пра гора тое скажа, дзе памрэ і ночка зляжа, чорны ўздзеўшы андарак, а дуб будзе смуткаваці, бо няма яго дзіцяці, бо такая доля іх. Уміраў дуб, верх быў голы, тоўсты комель яго кволы, шум лістоў яго заціх, і была на ім галінка, маладзенькая дзяцінка, на галінцы жалудок. Я, сыночку, умираю, я ў табе надзеі маю. Падтрымай наш род, сынок. Ты моя адна надзея, сына песціць дуб і грэе, сок апошні аддае. На сухіх галінках дуба вольнай пташцы сесці люба, пташка песні там пяе. Раз паны там палявалі і пад дубам балявалі, справы робячы свае. Ох, ліха ж ты сіла ўража! Хтось з іх жолуд той заўважыў. Ну, ці знойдзецца стралец, хто галінку зніжа кулей? Для іх забаўкі і гулі, а дуб чуе свой канец. Вось адзін з іх абабраўся, стрэліў, дуб той захістаўся, чуць заслаўшыся дымком, куля роўна паляцела і зрабіла злое дело, збіла гольку жалудком. І галінка ў рэчку упала, і вада яе пагнала разам з дубавым сынком. Плача голька, жолуд ные, бераг рэчкі жальба крые, а тым плачам чужаніцы забаўляліся дурніцы, спрытнасць хвалячы сваю. Эх, заплача паляўнічы. Стрэліў ён не па той дзічы, жолуд вырасце ў гаю. Бура ўсходзіцца, завея, згіне гэта пыха, бо хто зло, няпраўду сее, пажынае ліха. Ой, вяліка воля княжа, тое свята, што князь скажа. Князь магутны, асвячоны, скарбы ў князя незлічоны, аднаго ж і князь не можа. Хоць казаць пра то нягожа. Князь не мае волі, улады вольнай думцы даць парады. Думка ходзіць, дзе захоча. Ад зямлі да зоры сонца няма думкам забаронцы. Думка праўду кажа ў вочы і вялікім, і малому: гора будзе твайму дому. Свежы іншы ветер вее, хоць ён вее ціха. А хто зло, няпраўду сее, той жынае ліха. Волі. Волі і прастору, прэч граніцы. Жыве ў сэрцы плынь крыніцы, дух жывы, агонь дзянніцы. Гэй, угору, волі, волі і прастору, не зайздрошчу вашай долі, багацеі. Вы крыўдзіцелі, зладзеі, вы разбілі мне надзеі, дык даволі, не зайздрошчу вашай долі. Як здабылі рай свой панскі, чым купілі? Сэрца ваша поўна гнілі, бруд у кожнай вашай жыле, дух паганскі. Як здабылі рай свой панскі, згіне ваша тут багацце, панаванне, і вам будзе час змяркання, ён нясе вам біч выгнання і пракляцце. Згіне ваша тут багацце. Зачынілі вы нам дзверы, свет закрылі, каб не даць разняць нам крыллі, каб не ўніклі ў вашы былі. Але мысль не ў вашай сіле, эх вы, зверы, мера вам па вашай меры, беглі дні, міналі леты, так прайшло тут 3 гады. Эх, музыка малады, не дасяг ты свае мэты. Жыў Сымонка тут надзеяй, і так марыў ён аб тым, што панове дабрадзеі ласку будуць мець над ім і навучаць чытаць кнігі, ноты тыя разбіраць, сам бы ноты стаў складаць. Граў бы ён не горш Галыгі. Ён аб гэтым думаў многа, з дзедам радзіўся не раз, ды, вядома, у старога быў старэцкі і адказ. Кінь ты, хлопча, абэцадлы, лепей плюнь на іх, эге ж. Кнігі розум сушаць, падлы, у сухоты ты ўпадзеш. Знаў я кніжніка такога, што ўсё ведаць, знаць хацеў, начытаўся гэтак многа, што скураты ён сох, нябога. І што ж думаў? Звар'яцеў. Ды і вучыць цябе хто стане? Дзе ты бачыў? Ты мужик. Трэба выламаць язык, тваю ж мову апаганіць, хай зямля іх тут апране. Дзед старога ўжо закалу, зразумець не можа дзед прагавітага запалу пасягнуць навукі свет. І надумаўся хлапчына да Галыгі завітаць, хоць ён жорсткі, як дубіна, і станоўку ўжо прыстаць. Каб вучыў яго чытаць, хоць у тыдзень, ну, хвіліну. Ось, набраўшыся адвагі, ён ідзе туды цішком, а Галыга да сярмягі зварачаецца смяшком. Ну што скажа пан музыка, саматужны мой Шапен? Просьба, пане, і вяліка. Што, пакрыўдзіў стары тэн? Не, прыйшоў прасіць вас, пана, паказаць навуку мне. Без навукі жыць пагана, яе сню, панок, у сне так хачу я знаць навуку, за яе паддаў жыццё, хоць бы першае знаццё. І цалуе пана ў руку. Пакажы мне, панок, ноты, растлумач мне, як і што, а за панскія турботы хай жыве пан гадоў 100. 100 гадоў не кепска плата, што ж. Распіску дай ад Бога, 100 гадоў яму нічога, у яго гадоў багата, справа добрая, навука, славу, хлеб яна дае. Але, хлопча, дзе парука, што не згінеш праз яе? Ты разумен без навукі. Помніш, князю, што сказаў? Ты б язык свой прытрымаў, за такія, браце, штукі у мех садзяць, каб. ты знаў. Ось затым сама прырода вас пускае слепаком, каб з вас меньше была шкода. Раз мужик, будь мужиком, маеш хлеб і жуй цішком. Будь доволен сваёй долей, што ж з ім гутарыць тут болей? Сорам хлопцу, так аплёван у жаданнях, у імкненнях, як жа так, каб у праменнях ды знявагі бруд быў схован? Не, праменні чысты самі, струны чысты, дух што будзе, але людзі і іх брудзяць. Топчуць іх у гразь нагамі. Горка стала тут Сымону. Не ж ён будзе век сляпым і не будзе век разгону гэтым марам дарагім. А дзе праўда, браце мілы, справядлівасць тая, дзе? Хто ў пагардзе да магілы лёс мужычы наш вядзе? І чыя рука ліхая, чый жа гэта жорсткі суд мне каменнем высцілае жыцця гэты цесны кут? І чаго я тут прыдбаю? Разважаў цяпер Сымон. Права людскасці не маю. У твар сунулі ражон. Дык чаго ж я марна трачу між чужынцаў дні свае? Светлай волечкі не бачу. Песні вольныя мае. Эх, пора нам у дарогу. Зачакаўся ты мой кій, сэрца б'е сваю трывогу, ветер, голасна завый, бо хачу я ў спевах буры аднавіцца і аджыць і дажджом грымотнай хмуры замку фус і бруд абмыць. Волі, волі і прастору прэч граніцы, ёсць жывыя там крыніцы, зяюць зоры, бліскавіцы, гэй, у гору! Поле шырокае, роднае поле, і збожжай кашаты, прастор мнагадумны, разумны. Хай жа спаткае нас шчырая воля, асветліць і хаты, і гумны. Я выгнаны сын ваш, так, я бадзяга, без ласкі, без долі, я колас без нівы маўклівы. Хай жа адна нас атуліць сярмяга, той ветер у полі шумлівы. Эх, лес цёмнакудры, мілы мой лесе, у думныя дрэвы, зялёныя шаты, мой брат, ты. Там лісцейка дуба высока ўверсе выконвае спевы заўзята. Там весело, вольна, ціш там лунае, краіна другая, і фальшу няма там, як з братам гутарыць краска з табою лясная, і ты, дарагая, была там, сонейка ты маё, радасць моя ты, дзе ты цяпер, дзе ты? Ты дух мой будила, жывіла, не міну, не міну твае хаты, хоць, можа, мяне ты забыла. А тут павуццё пана магната, панурыя сцены і валы акопы, затопы. Много ахвяр тут. Эх, як багата ламалі рамены тут хлопы, ткаў прагавіты павук свае сеці, і вязлі ў іх мухі і мошкі малыя, сляпыя. Але ёсць праўда, ёсць яна ў свеце, ёсць страшныя рухі, жывыя. З кожным днём мацней штось гнала хлопца дальш ад гэтых сцен, і душа яго жадала новых з'яў і новых змен. Эй, ж, хлопча, іншы рады панству ў замку слугаваць і цярпець, знасіць іх здрады, толькі панскі стол лізаць. Адзін быў тут дзед Даніла, з кім Сымонка сябраваў, адзінота іх радніла, голас волі іх злучаў. Дзед любіў балот разлогі, глуш лясоў, дзе ён узрос, дзе хадзілі яго ногі летнім часам і ў мароз. Хоць бы раз яшчэ, здаецца, на Палессе мне зірнуць. Так душа туды і рвецца, пушчы роднай спеў пачуць. Недалёк мой час змяркання. Там жа увесь мой род ляжыць, і адно маё жаданне — там навекі супачыць. Жыццё ў замку ішло без змены, раз заведзены там лад, не парушваўся бы сцены, цвёрды чыйся быў загад. Ды на свеце ўсіх здарэнняў не прадбачыць і мудрэц, а прыходзіць разбурэння. Дзе пачатак, дзе канец, дзе іх схованы прычыны, не ўсім сцяміць і згадаць. Але грозныя навіны сталі замак засмучаць. Князю ліха налучылась, князь забіт бы неўзнарок. Чыясь куля памылілась і прабіла яму бок. Страх у замку заснаваўся. Змоўк там шум, вясёлы жарт, і над вежамі падняўся чорны ўвесь, як ноч, штандарт. Вось што, хлопча, гук сякеры, што мы чулі, азначаў. Для няшчасця ў замак дзверы хтось уночы прасякаў. Ну, цяпер разруха пойдзе, геш, так, адна бяда спадарожных сабе нойдзе і ў кампанні цэлай войдзе з ёю бед тут чарада. Мы ж цяпер з табою мошкі, непрыметныя для воч. Можам смело ў путь дорожку, з замка выбрацца мы ўпроч. Ноч у замку варам дыша, парнасць вее ад зямлі, і паблісківае, пыша хмара цёмная ўдалі. Віхар вогненны гуляе і рве мрок узлётам крыл, і гарыць і палыхае за лясамі небасхіл, а ў касцеле звоны звоняць, гукі жудасныя роняць, позна правіцца імша. Нагла зніклая душа, грэх знявагі, уціснення, што ад роду ўжо і ў род гнуў людскія пакаленні, крыўдзіў знішчаны народ, замаліць цяпер жадае. Ноч гатова агарнуць, невядомы лёс чакае, ждзе яе нязнаны путь. І яшчэ страшней у замку, бы з адвечных тут муроў паспадалі часаў клямкі, каб папомсціцца за кроў. Час нам, час у пуцявішча, ждзе на возеры чаўнок. Неспакойна неба блішча, навальніца ідзе, сынок. Рэжа човен вода ў лона, след палёт тае стралы, слізгаціць чаўнок шалёна, гоняць два яго вяслы. Далей замак з кожным разам, блізь маланка, ён бы змей страшным і плывае выразам, ты ў мрок спусціцца чарней. Нібы грозіць і сярдуе на сваіх няверных слуг. Човен дном пясок шаруе, цішыня і мрок вакруг. Дзед з Сымонам пад вярбою селі буру пераждаць. Жах маланка, а за ёю біць пярун пачаў, страляць. Дзед, глядзі, унь вежа збіта. Бач, агні як абвілі. Эй, ж, хлопча, не забыта тая праўда на зямлі. Не, не ведаў ніхто, скуль паўстала яна, гэта думка нябёс і зямлі. Эх, убралі ж яе светлы май, вясна, златаблескаў хмурынку сплялі. Пазірала яна, зачароўвала ўсіх шаўкаруннымі пасмамі кос. Радасць, моцны прываб адбіваліся ў іх, і шчаслівым здаваўся іх лёс. І ляжала вакол без канца берагоў гэта даль, задумення пячаць. Хмарка хоча паплыць па бязмежжы святоў, каб жыцця свайго радасць пазнаць, бо для шчасця свайго і для ўцехі зямлі была выткана сонцам яна, і да думкі такой усе згодна прыйшлі, неба высь і зямлі нізіна. Але ветер падзьмуў, падняліся віхры, там, дзе вечны здаваўся спакой, здрыганулася высь, узыгралі віры гэтай багны надземнай пустой. І холодны віхор, бурагон сухавей эту хмарку красуню чапіў, летуценне яе, радасць светлых надзей паламаў, пакрышыў і пабіў. Ой, як ночанька яснютка, у ноч гэту грэх і спаць, як прыгожа, як святлютка шыбы у месячку блішчаць. Хоць прысяду на пасцелі, пасяджу каля акна, спяць усе, як бы памлелі, толькі я не сплю адна. Ганна коўдру адхіляе, штось на плечы накідае і садіцца на пасцель. За акном агнямі ззяе, іскрыцца снегу бель, стынуць вербы, бы змярцвеўшы, чэ мароз ім свой узор, бы кахае іх, адзеўшы чараўны на іх убор. У іх косах месяц зяе, зоры сінія гараць, і княгіня, хоць якая, так не зможа шчагаляць. Эх, мароз, эх, дзед жартлівы, ты аматар і штукар, распісаць на шыбах дзівы, гоства поўныя і чар. Халады, віхура свішча, хаты ў снезе аж да стрэх, у тых комінах ігрышча, плач надрывісты, смех. Лес да ніткі абадраны, як за подаці мужик. Замест лісця у бель убраны, іней чэяму башлык. І палёў змярцвелі гоні, снег бы посцілка ляжыць, пуста, гола, і вароне трудна корму дзе спажыць. А мароз і не шманае, як бы ён тут і не лыс, і на вокны накідае свой малюнак рукапіс. І маляр ніякі ў свеце паспрачацца з ім не можа. Хто напіша так прыгожа аб тым ясным светлым леце? Тут свабодны ўзлёт малюнкаў, тут шырокі светазор, тут і пальмы ўсіх гатункаў, і каралі ясных зор, і дарожка тканкі тонкай, ручаінкі беражок. Тут бяжыць у дзве старонкі зорна-роўны ланцужок. Тут цукровыя чароты, лісце буйнае дубоў, спелых нівак пазалота, сноп нажатых каласоў. Тут плятёнкі завітушкі, стрэлы гонкія, шчыт, лук, тут і пер'е райскай птушкі, і ўсялякіх многа штук. А як сонца блеск агністы гляне з усхаду ў акно, загуляе жар іскрысты, шугне полымем яно. Зяе шыбка, шырдзіцца, грае чырвань пераліў і стварае столькі дзіў, што не можаш надзівіцца. У ноч месяц той чароўна ткань марозу серабрыць, мілай казкі гожа роўна чэпляце за ніццю ніць. Ганна ў думках пазірае у холоднае акно, ноч далёка рассцілае снягоў белых палатно. Ціха, мёртва і тужліва, толькі лускае мароз, толькі зрэдку баязліва бы па твары колькі слёз і не скінецца з галіны зачарованай вярбы. Дзе ён, мілы мой ядыны, дзе бяздомнік любы мой? Дзе ён ходзіць, лёс шукае паднявольнік галубок, кут прытулачак ці мае? Ёсць ці не яму хлябок? Хоць прыходзіла б вясенька ды павеяла цяплом, пад жывым яе крылом жыць і болей весяленька, хоць бы лецейка любое надыходзіла хутчэй, доля, жыцце, хоць ліхое, летам чуецца лягчэй. Эх, мароз, мароз траскучы, шклечкі краскамі ты ўбраў, толькі ж холод твой пякучы, краскі ў полі все пабраў. Чэш красёнцы ты прыўдала, лёд асновай вуток, снег і цэўкі сукала, іней зоры твой чаўнок. Для чаго ж у зімні холод ты красёнцы лета чэш і пад свой холодны молат сэрца жар мой ты кладзеш? Месяц, ты блінок ясненькі, ходзіш ты ў далёкі край. Дзе ж музыка маладзенькі, хоть ты вестачку падай. Ганна, што табе не спіцца? Час за поўнач, а яна села там і не лажыцца, як прышыта да акна. Маці Ганну аклікае, прымушае дочку спаць і чаго сама ўздыхае, а чаго, адной ёй знаць. З таго часу, як музыка тут убогі пабываў, змена з Ганнаю вялікая, бы яе прычараваў. Ганна стала больш маўкліва, зойдзе ў сад, сядзіць адна, штось там думае яна. Просто матку брала дзіва, гэта змена так відна, паскупела і на словы, ні яе тут распытаць, не пачуць яе тут мовы, ну, дзяўчыны не пазнаць. А надыдзе ёй мінута, зараз песню завяла, і душа ёй разамкнута, бы дзень майскі весела, ды дзіўная ўсё ж дзяўчына. Песні складвае сама, а да песень малайчына, ну, ёй роўных тут няма. Ці ўрадзілася такою, ці яе тут ураклі і часінаю ліхою насланое навялі. Ці пара яе такая, час дзявочае вясны? Матка думае, гадае, і нішто не памагае, ні знахар, ні шаптуны. Час прайшоў, паспакайнела, а спаткала яго, зноў штось у сэрцы зарунела, не астыла тая кроў. Так за днямі ішлі дзянёчкі, распускаўся сад, лясы, зацвіталі вяночкі той дзявочае красы. Ганна, красачка дзяўчынка, рост у меру, тонкі стан, пазайздросціць ёй былінка, што аздобіла курган. Вочы Ганніны, дзве зоркі, броўкі, выгібы крыла, грудкі, дзве блізніцы горкі, як сад Ганна расцвіла, ды часамі задуменне ценем зляжа ёй на твар. Сэрца ведае тамленне, сэрца знае слодыч мар. Надыходзіць тройчы лета. Ждзе яго, ды ждзе дарма. Няўжо ж тая песня спета, і ёй водгулля няма? І чаму ён, вось пытанне, Ганна думала не раз, і в апошні той наш час, у той мілы час спаткання, не схацеў зайсці да нас. Нейкі жаль бярэ дзяўчыну, сэрца смуціцца яе, тры вясны спарытае. Не, напэўна, ёсць прычына. Абяцаўся ж ён так шчыра, як той родны, як той брат. Паляцела пташка ў вырай, пташка вернецца назад. Жывяць зноў яе надзеі, думкі светлыя ўстаюць, зноў у сэрцы санцавеі ёй красёнцы шчасця ткуць. І так любы думкі тыя, што гутораць ёй аб ім. Чары мары веснавыя, іскры сэрца залатыя, вы знікаеце, як дым. Ды каму агнём ружовым не свяцілі вы ў жыцці, хто не верыў вашым словам у шчаслівым забыцці? Жне Гануся ў полі жыта, сонца цешыцца з яе, конік гожа самавіта песню ёй сваю пяе. Ганна ж песню заспявае, яе слухае лясок, тую песню пераймае і той звонкі галасок. А як пройдзе дождж шумлівы, сеть працягне па зямлі, загрыміць раўчук бурлівы, стануць лужынкі ў раллі. Ідзе жнейка праз гаёчак, спыніць лужынка яе: «Ты пацешся сваіх вочак, глянь на брованькі свае». І прыпыніцца дзяўчынка, каб адбіцца ў люстры тым, дзе глядзіцца і ялінка верхам пышным і густым, дно той люстры чорна-чорна, як растопленая смоль. Там блакіт нябёс надгорны быў глыб кінутая столь. Ганна схіліцца над лужай, косы звесяцца з пляча, там садовай свежай ружай адбіваецца дзяўча. Усмех шчасця, здавальнення, Ганна цешыцца сабой. «Ты прыгожа на здзіўленне», — люстра тое кажа ёй. І па нейкай тут прычыне, нібы ўсплыўшы з глыбіні, сон успомніўся дзяўчыне, сон забыты, сон дзіўны, і ёй нават страшна стала, то, напэўна, сон ліхі. Яна ў цёмны вір упала, голас чула там глухі: «Я зраблю цябе русалкай, для цябе свет прападзе, белой кветкаю купалкай будзеш гушкацца ў вадзе». Расступіўся вір шырока, мільганула яго дно, і згусціўся мрок глыбокі, свету сонца не відно. Захапіла дух Ганусі: «Я тут кінута на здзек. Ой, ратуйце, захлынуся, ой, пропала ж я навек». Ноч дзяўчыну агарнула, завярцеў яе той вір, цяжкім сном яна заснула, а пасцель — холодны жвір, аж пачула, грае скрыпка, скулься музыка плыве: «Ганна, Ганна, я тут, рыбка». Гэта ён яе заве: «Ты не бойся, я с табою». І падаў ён ёй руку. Ён змагаецца з вадою: «Смела, смела ідзі за мною». Вось яны ўжо на гаку, знікла тая небяспека, свет адчынены ёй зноў, цёмны вір шуміць далёка, вір не выйдзе з берагоў, а ён зорыць ёй у вочы. І так добра стала Ганне, быў салодак час спаткання. То, напэўна, сон прарочы. Думалася ўсяк дзяўчаці, знала яснасці смугу, заўважала яе маці гэты смутак і тугу. Ох, дачушка, ты дзіўная, ну ці ж можна рабіць так? Выкінь з дум яго, дурная. Ён вандроўнік, ён жабрак, сам без хлеба, сам без хаты. Мо разбэсціўся адзін. Ты пільнуйся лепш Кандрата, гаспадарскі гэта сын. Ці ж я, мама, вам абрыдла? Ці шкадуеш ты мне хлеба? Мне сватоў гэтых не трэба. Многа ёсць такога быдла. Ой, глядзі, змяняеш быка, ды змяняеш на індыка. Хіба зловіш ветру ў полі? Ветер ветрам быў і будзе. Ды што скажуць табе людзі? І мне рупіць твоя доля. З-паміж хлопцаў кавалераў быў адзін такі тут жох, што сябе занадта мерыў і ў хлапцоўскасць сваю верыў і меў рызыкі на трох. Стаў за Ганнай валачыцца, хвалька гэты Дамянік, на каханкі ён навык, абы толькі падражніцца. Толькі ж тут не пашанціла. Як ён лістам ёй не слаў, як рука вус не круціла, як вачыма не ўскідаў. Ён з сябрамі закладаўся сэрца Ганны паланіць. У 2 тыдні пахваляўся: Ганна будзе дух раніць, будзе з ім шукаць спатканне і паступіцца ўсім і ўсе выпаўніць жаданні, хоць у пекла пойдзе з ім. Зачалося ўсё з пустога, але скончылася так, што наш дока Зух і Гога сам уклюкаўся, бядак, жабраком хадзіў за ёю, ёю жыў і сніў яе. Ён не ведае спакою, мысль аб ёй жыць не дае. Ух, дурніца ж я, дурніца, вось дастукаўся чаго. А Гануся чараўніца пасміхалася з яго. Ці ж ты хочаш маёй мукі, ці не бачыш, як тужу? Я на ўсё пайду, і руки на сябе я налажу, і сябе са мной загубіш. Да таго ты давядзеш, але той, каго галубіш, не прыйдзе, не прыжджэш. У іскрах змяркання ружовага ззяння дзянёк на спакой адплывае. Дзянёк замірае, дзянёк спачывае з усмехам ясным кахання. І вочы Венеры праз цёмныя дзверы зірнулі лагодна, прыветна, і ноч незаметна, бы ўдоўка ўсясветна, у вэлюм адзелася шэры. Выпоўзваюць мрокі на тыя сутокі, дзе неба злілося з зямлёю, ідуць грамадою, трасуць барадою, бы страшаць дзянёк яснавокі. А месяц двурогі з далёкай дарогі спусціў на зямлю свае ніці, блішчыць на ракіце, і ціха па жыце туман прапаўзае без ногі. Зямля занямела, у лесе нясмела ачнецца лісток на галіне, і знічка ў глыбіне мільгне і загіне, пагасне слядок яе белы. І мрок, і блісканне, спакой і дрыжанне зліліся ў суладныя тоны, у цемры знікання ёсць іскры світання, разумнае волі законы. Чырвань захаду цямнела, над зямлёю мрок нясмела калыхнуў сваім крылом. Вол у полі скончыў дело, шоў дамоў з гаспадаром. У спакойных небясох зоры чуть-чуть мігацелі, бы застылі, занямелі у мяккіх водблесках агнёх. Тканкі хмарачак ружовых, лёгкіх, тонкіх бы шаўкі, і з вадзіцаю ў размовах спачывалі беражкі. Косы чорныя маўкліва распусціла ноч па свеце, на лістку, на кожным квеце волас звіс яе жычліва. І было спакойна, ціха, толькі дзесь сава начніца, бы якая чараўніца, выклікала людзям ліха. Між кустоў лазы кудлатай бегла сцежачка, вілася, а па сцежцы той плялася постаць нейча ў цьме зацятай. Бы туляга, бы той злодзей, ідзе, сунецца фігура, азіраецца панура, каб ёй хто не перашкодзіў. Збоку сцежкі чорным пасам бегла рэчачка лажком. Хто ж ідзе тут позным часам, выкрадаецца цішком, як начніца ці начнік? Гэта зух наш Дамянік. Ён ідзе да варажэі, каб параду сэрцу даць, бо разбіты ўсе надзеі сэрцам Ганны заўладаць. Ён ідзе, а мрок гушчае, ноч становіцца чарней, песню ў лозах зачынае над рачулкай салавей, а ў трушчобе за рачулкай свішча жудасна пугач, і нясецца рэха гулка, бы дзяціны смех і плач. Сцежка влево забірае, ды і шыбуецца ў гару, каля цёмнага яру хатка туліцца старая. У акенцы ўроўняць з долам цьмяна свеціць начнічок, бы купальскі светлячок блескам смутным, невясёлым. У той хатцы заняпалай, трошкі воддаль ад сяла, бабка знахарка жыла і жыла тым, што гадала. Ідзе хлопец па-над ярам, у яго адна дума: хай навучыць бабка чарам, іншых спосабаў няма. Хлопец сохне ў вачавіткі, ён не волен над сабой. У аконца варажбіткі хлопец стукае рукой: «Хто там?» «Гэта я, бабуля». «Хто такі ты?» «Дамянік, я да вас, бабка Аршуля», кажа ён, і дух унік. Скрыгнуў засаў, клямка двойчы тут закашляла ў дзвярах. «Ну, заходзь. Заходзь, малойча», і тым засавам рах! За Аршуляю нясмела ідзе ў хату Дамянік, цьмяна лямпачка курэла, то скакаў агонь, то нік, густа пах стаяў ад зёлак і дурманіў галаву, разлажыла на пяколак бабка розную траву, і пучочкі ўсякіх кветак тут развешаны былі. Бабцы подаць даў падлетак луг і лес яе зямлі. Хатка чысценька прыбрана. Сама бабка акуратна, а як знахарка выдатна, так давно аб ёй казана. «Ну, малойча, у чым справа?» «Сэрца, мусіць, не лады. З ім дзяўчынка не ласкава. Ну што, праўда, малады?» «Так, бабуся моя, пакахаў я дзяўчыну. Пакахаў, як нікога ніколі. Праз яе я папаў у няволю, праз яе мне няма, бабка, долі. І хацеў бы я кінуць яе. Ды не кіну. Праз яе чарадзейку я гіну. Дай жа ты, Радачку, мне избавенне, я не ведаю сну і спакою, каб яна так хадзіла за мною, як хадзіў і хаджу я за ёю. Дай папомсціцца мне за яе зневажэнне. Вырві з сэрца суздром насланое насенне. Ну, напэўна ж, ёсць прычына, калі кпіць з цябе яна. Ай, хлапчына, малайчына, справа штосьці тут цямна. Вось пабачым. Бабка ўстала, вады конаўку ўзяла, пашаптала, паплявала, страх на хлопца навяла: «Я бяду навяду, я бяду адвяду на лясы верасы, на бары абшары, на горы, на моры, на пусташ аблогі, на безлюд дарогі, у пушчы, у гушчы, у чыстае поле, у гіблыя ролі, у нетры глухія, у багны нямыя, ад сэрца, ад дому ліхое ліхому». Мармытала заклінанне бабка у паўгалоссе. Будзе, хлопча, табе зданне. Дамянік затросся. На воду паўглядайся. Вочы ты цяпер заплюшч. Што не здасца, не лякайся. Стань сляпы, як дзень відушч. Строга кажа варажбітка, зноў затросся Дамянік, з плеч на землю спала світка, і прыліп яму язык. Тьфу ты, ліха, што са мною, што за чортава чмута? Хтось рукою касцяною пастрашаў мяне з кута, бачыў, з лесу хтось дыбае, і святлела ў тым баку, яна яго любая, чараўніца гэта злая, падае яму руку. Між табою і дзяўчынай хтось мілейшы ёй стаіць, і цябе па той прычыне ёй ніяк не полюбіць. Смерць іх толькі і разлучыць, так злюбіліся яны. Не паможа, не навучыць знахар самы увіхны. Чмуціш ты і лжэш, старая, гвалтам я яе возьму. І пабачым, хто прайграе, трасца будзе ў бок яму. Раз пад вечар між жытамі Ганна з поля ішла адна, з каласкамі, як з братамі, забаўлялася яна. Жаўтацвецень красавання аздабляла каласкі, ім казалі аб каханні нітак срэбраных жмуткі. Варажыла тут дзяўчынка на калоссях аржаных. Сашмаргнуўшы з іх шчацінку, апытала так у іх: «Калі ён мяне кахае, зацвіце мой каласок». У касу яго хавае, пазірае і, о радасць, зацвітае новы срэбраны пучок. Так ідзе адна, гадае, аж зірнула, дух унік. На пярэсцягі ёй з гаю шусь пануры Дамянік. Сэрца ёй так і апала, азірнулася: ціш, глуш, і Гануся задрыжала. Што замысліў гэты вуш? Не дарма ж ён сярод поля выкрадаўся цемаком. Погляд дзікі, так і коле, так і рэжа, як ножом. Анна сэрцам тут пачула гразь душы яго і бруд. Дзеўча ў жыта шмыганула, агібаючы той кут, азірнулася. Умлела, валіць следам ён, як дым, толькі жыта шарахцела і ламалася пад ім, глуха поле адбівала грук і тупат пары ног. Ганна плацце падабрала, на прасткі бяжыць у лог і, як сарна, за которой улягаюць ганчакі, неадступнай злою сворай бяжыць Ганна то разорай, то мяжой праз раўчакі, азірнецца, ўсё нырае тая ў жыце галава, цяжка дыша, зрок бліскае, іх адлежнасць раздзяляе не больш верадняў на два. Стой, гадзюка чараўніца, стой, насенне ведьмака, будешь помніць ты, начніца, як зняважваць дзецюка. То ён злосны тон мяняе: «Стой, Гануська, стой, дурная Ганна, Ганна, я жартую, ну, спыніся, не ўцякай, хоть разочак пацалую, Ганна, рыбка, пачакай». Чуе Ганна, таюць сілы, блізка ж дзікая пагонь, разрывае кроў ёй жылы, смажыць ёй нутро агонь, спала хусткай развіты дзве шаўковыя касы, бы русалка ў моры жыта, поўна спуджанай красы, бегла бедная і упала у глыбокі калдабан. Стаць хацела, ды не ўстала, вочы ёй заслаў туман. Дамянік пранёсся міма, бег, шуршэлі каласы, стаў, іх змоўклі галасы, і дарма шукаў вачыма постаць Любачкі красы. Ён рвануўся злосна крута у другі бок, на лясы. Не, не знаць табе красы, бо яе схавала рута і ржаныя каласы. А Ганусю ночкай цёмнай знайшлі ў полі непрытомнай. Развітаўся хлопец з дзедам, зноў ён лесу, поля сын, і старым знаёмым следам ідзе, вольны і адзін. У яго пуцец гатовы, ён у сэрцы моцна лёг, і Сымонка помніць словы на яе ступіць парог. Але справа тут не ў словах, словы можа сцерці час, а ў другіх зусім умовах. Вузел быў прычын якраз. Абудзілася ў ім песня, гімн, жыццёвы чараўнік, той няясны клік прадвесня, той юнацкі сэрца клік. Прагла сэрца маладое, сэрца водгулле пачуць, і даўно ў ім гарыць тое, чаго нельга абмінуць. Тым агнём душа сагрэта, свет аздоблен тым агнём, з ім без лета светіць лета, з ім і ноч здаецца днём. Ён чаруе сваім словам, спевам вечна маладым, але ў полымі ружовым ёсць і горкі, едкі дым. І каму сноў не складалі чары мары летуны? Эх, насілі вашы хвалі нашы гонкія чаўны. Лес, той самы сінякрылы, ён лісцём бы п'е віно, пазалота нівак мілых, хмарак лёгкае руно. Пад зялёнаю накідкай голькі песцяцца ў цяпле, жупіць ветрычак з ракіткай, гуд у дубавым дупле, а сам дуб у нейкай думе разгарнуў сваё лісцё, тут у кажнай з'яве шуме сваё чуецца жыццё. А ў падножжы лясных шатаў, дзе каліна расцвіла, легла пышна і багата тканка цені і святла. Ён спыніўся, лес знаёмы. Лес наводзіць многа дум. Эх, зялёныя харомы, Сэрца ведае ваш шум. На курганчык той, дзе колісь развіталіся яны, дзе іх сцежкі раскалолись тры таму назад вясны. Зноў цяпер Сымонка ўсходзіць месца тое павітаць, ставы поглядам абводзіць даль палёў, нябёсаў гладь. Унь дарога між прысады двух радоў старых бяроз, ён шчасліў тут быў і рады, ён душою тут узрос. Страх, развага і сумнення сталі хлопца пашыбаць. Што ён знойдзе, што сустрэне, што ён мае ёй сказаць? Мо даўно ён там забыты і для Ганны стаў чужы, бы той зеллем апавіты цяжкі камень на мяжы. Ды сярод тых думак горкіх, праганяючы ўвесь страх, вочки Ганны, як дзве зоркі, хлопца клікалі на шлях і так гожа пазіралі, так смяяліся яму, што бясследна разганялі гэтых думак чорных цьму. Што ж тут думаць? Смела, браце, не, назад няма дарог, гайда, покі сілак хваціць, на прасторыну разлог. Гоніць хлопец прэч трывогу, як паганы які сон, і з кургана на дарогу зварачае зноў Сымон. Сталым крокам між бярозак сябрам кіем ён ідзе, а з ім лісце ў гушчы розах мову згодную вядзе. Іх там ветрычак гайдае, песціць іх бытых дзяток, збоку ветру тахт спявае гутарлівы ручаёк. Песні з'явы падарожжа, колькі мар і чар у вас! Што мілей размовы збожжа на палёг у летні час, што прыемней даляў гэтых, апавітых у туман, і лясоў, смугой адзетых, горак сіні караван? Што цікавей хмар страшэнных, громаў гучных іх сыноў і маланак слух нязменных, грозных страшных перуноў? Што таемней зор бліскучых, зор дрыготных бы жывых, што в асобку або ў кучах свецяць з багнаў векавых? Вось дорожка ў бок ад шляху павіваецца між ніў. Хлопец стаў, цясней пад паху скрыпку друга прытуліў і гарнітур апраўляе, шапку гне крыху на бок, пыл дарожны абівае, гразь даўнейшую пясок, бо ўжо блізка, і з узгорку іх гаспода ўся відаць, нават нейчая гаворка, ці не з іх двара чуваць. У не хата, сад вішнёвы, як разросся той садок. Хлопцу вспомніўся часок іх спаткання, іх размовы, смех і звонкі галасок і час нейкі бы прыкуты, ён стаіць, глядзіць туды. Прайшлі цэлыя гады. Жывы ж гэтыя мінуты. Ну што ж, досыць разважання. Ідзе ўзмешкам на прасцяк, лёгкі трэпет хвалявання адчувае ўсё ж юнак, і вось бачыць ён, з-за хаты ідзе жнейка ў яго бок, у руцэ глячок пузаты, на плячы крывы сярпок, прыглядаецца, хто ж гэта? Маці Ганніна, яна! Пастарэла, страх кабета, а чаму ж ідзе адна? Гаспадынька бы не тая, так змянілася яна. Добрым днём яе вітае і пытае: «Ці пазналі ж вы блазна?» Прыпынілася жанчына, углядаецца ў хлапца, а журботныя маршчыны леглі ў поперак лица. Не, галубок, не пазнала я, памяць моя заняпалая. Да ці можа быць, Сымонка? Спала мне з вачэй пялёнка, а пазнала ж па вачох. Ах, саколік, маё сонка, зноў у нашых ты краёх, а як вырас, ох, мой любы, а у нас тут бяда, напасце, ды такое ўжо няшчасце, што і не будзе горшай згубы. Ой, якое ж гэта гора! Наша Ганна навек хвора, збіла краску бы марозам, памяшаўся яе розум. Хлопцу раптам цёмна стала, пабялеў, як палатно, сэрца ў ім як бы апала, свету тога не чытно, і асеў бы птах бяскрыльны на мурожную траву, і рукамі моцна шчыльна ён сціскае галаву. Ён не плача, не галосіць, ён сядзіць як бы ў агні, а кабета гляк падносіць, нахілілася і просіць: «На, вадзіцы палыкні». А дзе ж Ганна? Яна ў хаце? Супакойся ж хоць ты сам. Няма долечкі дзяўчаці, марна згублена краса. Лепш хай смерць яе атуліць, як вар'ятам быць дурным. І заплакала матуля плачам ціхім, нутраным. Пакажыце мне яе вы, яна мусіць ачуняць. Трэба мрок той адагнаць, знішчыць цёмныя навевы і з душы заслону зняць. Ён гаворыць быў натхненні, вочы іскрацца агнём, а кабета ў засмучэнні на яго глядзіць маўчком. А мо станецца тут дзіва, хоць малая то надзея, маці думкай сэрца грэе, ды ідзе ў хату з ім рупліва, ідучы казала маці: «Ноч, адна ноч загубіла. Яна ж так цябе любіла. Ды не лёс майму дзіцяці, людзі злыя і без сэрца, загубілі век блазнерцы. Яны в сенцах, вось і хата, тая хата, той парог, а тут хтось яго сцярог, як бы тая рука ката, мухі роем, цемнавата, унь той кут, унь той палох, а яна. Да ці што Ганя?» Нерухліва і глуха, у яго бок і не гляне, косы збіты, як страха, руки звязаны у няшчасны, прывязана сама, каб не білася дарма ў вар'яцтве буры страшнай. Губы скусаны і сіні, у вачох імгла, туман, твар яе зямля пустыні, сонцам спалены дзірван, а цяпер у час знямогі яна туліцца ў куце, нейкі страх і біч трывогі б'е дзяўчыну і гняце, пазірае кудысь дзіка, падаецца ўся назад, ты як крыкне немым крыкам: «Жаба, жаба, ты гад!» І ўсім целам затраслася і жахаецца: «Гах, гах!» Жмецца, кідаецца ў страсе, а ўваччу нязмерны жах. Анямелы, страхам скуты, відам зражаны яе, ён глядзіць, і боль пакуты і на ім свой след кладзе. І што сталася з дзяўчыны, што зрабіла з яе цьма? Адна форма, стан руіны, а Ганусі ўжо няма. Ён бліжэй. На крок ступае і ў няясным парыванні зазірае ў вочы Ганне, а яна як бы сляпая, згас румянец, твар упалы, на ім след пякельнай мукі, боль неведанай дакукі, цяжар страшнае навалы. А ён сам быў памяшанні, на яе глядзіць бачліва, вочы ўскінула пужліва з патаемным садрыганнем. У тым поглядзе на мгненне блеск знаёмы мільгатнуў і ў мрок зацьмення зноў бясследна патануў. І ён разам тут памкнуўся, у натхненні бы агні і дзяўчыны дакрануўся. Ганна, Ганначка, зірні. Ён глядзіць ёй пільна ў вочы, бы увесь жар, агонь цішы перанесці ў мыслі хоча яе зломанай душы. Ён глядзіць, як бы чаруе. Ён шукае тую ніць, каб заслону цемраную ёй адсунуць, адсланіць. Мутным поглядам дзяўчына пазірае на сцяну, ёй вар'яцтва павуціна густа сцеле пеляну. Потым вочы мімаволі пераводзіць на яго і глядзіць з адбіткам болю. Каго бачыш ты? Каго? Яна разам задрыжала, нема крыкнула і упала і застыла нерухліва. Ганна, Ганна не жывая, ой, дачушка дарагая, плача маці праразліва. Ша, не плачце, будзе жыва. Глядзіць маці на Сымона, а ён сам нібы шалёны. Зрок той бегае блукліва. Ганна упала ў сон глыбокі. Ноч прайшла, прайшоў і дзень. Аджываюць яе шчокі. З яе твару нікне цень. Ён вартуе сон дзявочы, навявае ёй спакой, заглядае ў яе вочы з нейкай любасцю нямой. Спі, моя рыбка. Спі, залатая. Сонейка ўзыдзе. У блеску святла знікне, загіне імгла. Промень бліскучы да нас завітае. Мрок ён адгоніць узмахам крыла, знішчыць дыханнем цяпла. Спіць дзяўчына моцным сном, цемнакрыліць ноч другая, мрок цярушачы крылом. Ноч памочніца благая, ноч стаілася пры лесе, а лес знізіўся унік, месяц паліць свой лучнік, кужаль сцелючы на стрэсе, зоркам белячы ручнік, і маркотна, так маркотна, што нясе ёй гэты сон. Мімавольна, мімалётна тую ноч успомніў ён, і тут нейк само сабою напаткалася яму выйсці ў сад, як той парою, і парушыць ночку цьму. Можа, Ганна скрыпку чуе, можа, звонкая струна яе душу пацалуе, ускатурхае да дна і разгоніць ноч зацьмення, знойдзе ў сэрцы тую ніць, што паможа памутненне адагнаць ці праясніць. Ён ціхутка бярэ скрыпку, адчыняе ў сад акно, на дзяўчыну сваю рыбку, сэрцу родную даўно пазірае ў засмучэнні і ёй шэпча быў натхненні. Ты пачуеш голас мае песні, мыслі твае праясняцца, згіне цемра, як гінуць туманы блеску сонца. Зыдзе ў душу тваю успакаенне, выплыве сонца зацьмення. На яе твары збялелым нейкі проблеск мільгатнуў. Усмех ціхі і нясмелы яе вусны ўскалыхнуў, бы зарніца цені ночы, ён шчасліў, бязмерна рад, ён цалуе яе ў вочы і з надзеяй ідзе ў сад. Выбірае там мясціну, як тады ў тую ноч. Адратуе ён дзяўчыну, мрок з душы адгоніць проч. Кінуў погляд ён нясмела у бок цёмнага акна, і натхненна зазвінела звоннаплыўная струна і гамоніць, як жывая, у зялёным салашы, нібы срэбра разлівае, рухі сэрца адбівае, звоніць водгуллем душы. Галубком ляціць над борам, пчолкай зумкае ў галлі і імкнецца к ясным зорам палкай просьбаю зямлі. І здаецца, сама ночка гэтай просьбе спачувала. Яна нават не гайдала ні галінкі, ні кусточка, ні былінкі, ні лісточка, ні на ніве каласочка. І выразней свае ніці месяц звешвае ў дно цьмы і затрымлівае ў жыце смех няясны, смех нямы. І раптоўна моўкнуць струны, задрыжаў увесь пясняр. У акне скрозь змрок чаруны вырысоўваецца твар. Ён глядзіць у аняменні, ён застыў, акамянеў, дух надзеяй зарунеў, дух агорнут у сумнення. Ганна. Ці то сон, ці то здань? Чула музыку я. Не, то мара моя. Ах, адстань ты, адстань, сэрца мне не тумань. Ноч, адчынена аконца, сад, ён цёмны, ён глухі, а мне смутненька бясконца, сон гняце мяне ліхі, вір я ў віры, я русалка, а як пеніцца вода, як гуляе на ёй скалка, ой, бяда будзе, бяда! Сымон. Ганна, Ганначка, не бойся, гэта я, не зман, не сон. Ганна. Ты? А хто ты? Сымон. Я Сымон, той музыка. Заспакойся. Ганна. Дык то праўда? Что со мною? Дай успомніць, душыць жвір, адабраў мне памяць вір, зацягае глыбінёю. Сымон. Вір? Ён знік. Яго няма. Паглядзі. Святлее ўсход. Месяц кончыў свой абход, ноч праходзіць, нікне цьма. Ты трывожышся дарма. Ты, Гануська, была хвора, просто трызніла ты ў сне, ты заснула пазаўчора, а цяпер твой вір засне. Ганна. Сон? Ты кажаш? І цяпер сон? І ты сон? А праўда дзе? А што гэта так гудзе? Страшно. Ох, як свет забэрсан, дай мне руку, ну, во гэтак, гаварыш мне, будь со мной, чуць хачу я голас твой. Бо твой голас — песня кветак. Сымон. Ганна, рыбка, ты не бойся. Заспакойся і засні. Ты стамілася. Галубка, сохлі губкі, ты в агні. Спі, я сон твой павартую, я цябе пакалышу. Спаткі трэба малышу. Люлі, люленькі, малую, казку Ганнацы скажу я, вочки зоркі патушу. Раз сышла з нябёс вясёлка і ступіла на зямельку, ды ўраніла там кудзельку кудры ранічнага золку на зямлю пасцельку. Спрала зорачка кудзелю, зладзіў месячык красёнцы, а дзянёк саткаў на сонцы з нітак красачку лілею, гожую бясконца. Хараством лілейка зяе, як дзянніцы абучэння, яе белае адзенне навакола разлівае златаблеск ірдзення. Усміхалася ёй неба, пазірала вокам ласкі, ёй складалі байкі казкі лес і поле, морам хлеба ёй спявалі краскі. І была яна шчасліва, бо любілі ўсе лілею. Пчолка зумкала над ею, штось казала ёй жычліва гутаркаю тэю. Лесны жаваранак вольны, снуючыся ў яснай сіні, песню пеў у жытнім кліне і будзіў прастор наддольны і пяскоў пустыні. І бывала, калі ў небе чуць прыжмураць вочки зоры, ён імкнуўся ўжо ў прасторы, пеў ён песні роднай глебе і яе разорам. А лілейка у блеску росным ад тых песень замірала і лісточки расчыняла, ды ціхутка, безгалосна песняра зазвала. Ён зірнуў на травы руні, што рунелі на тым полі, і спускаецца на ролі, дзе расла яна, красуня, у пясчаным доле. «Чуеш казку ты?» — пытае, а яна пад той шумок спіць салодка. Дзень вітае, тьма расходзіцца густая, радасць суліць ім дзянёк. Спіць Гануся ціха, роўна, ружавеюць яе шчочкі, нікнуць з твару цені ночкі, а ён цешыцца бясслоўна. Вось за лесу стала сонца, рассыпае каснікі, залатыя ручнікі і цалуе праз аконца збітых кудзер валаконцы жылкі сінія рукі. І ў адказ на тое ззянне смех ёй вусны асмятліў, то яе душы світанне, сілы свежае прыліў. Я Развітаюся з Сымонам. Тут круг замкнут адзін, а там сваім звычайным ходам, гонам пачнуцца новыя кругі, яшчэ далёкі берагі, аб іх раскажа повесць вам ужо не я, а хто другі. Пайшоў Сымон сваёй пуцінай, бо ён прыроджаны пясняр, панёс ён людзям песень дар, агонь душы і сэрца жар, панёс пяснярскай каляінай. Рука ў руку з ім і з ахвотай дзяўчына мілая ішла. Пад сховам дзеўчага крыла гарнула далі пазалотай, і не кранала іх журбота, не засмучала іх імгла. І ўжо ў пуці, ідучы з ею, як надышоў той час, пора, дакончыў казку пра лілею і пра пташыну песняра.